Валер Гапеев. Пазл. Роман. Фрагмент 32. Змітер Карпека, журналіст. Змітер, уласны карэспандэнт незалежнай газеты, атрымаў за месяц заробак. Выйшаў на вуліцу пасля доўгіх цесных лесвічных пралётаў, дзе і змрочных, пешкі з 8-га паверха. Хацелася ўдыхнуць напоўніцу і рукі раскінуць. Такі настрой быў, што і лісце на дрэвах выглядала зелянейшым, чым 20 хвілін таму, і людзі вакол быццам заусміхаліся. Напружаны месяц выпаў не зусім не з-за вялікай колькасці заданняў. У тым і справа, амаль не было заданняў, круціўся сам на 3 раёны, шукаў тэмы, вышнырваў. А тут, як на ліха, у палітыцы спячка поўная, ні дэкрэта новага, ні ўзрушэння хоць нейкага. Той ратаваўся каровамі на фермах па калені ў брудзе, разбітымі дарогамі. Пашанцавала натрапіць на выпадак. Нейкі мужчына, як аказалася пляменнік, аформіў догляд ветэрана. У таго старога няхата акуратнік, ды дажыў бы, колькі там яму адмерана, а пляменнік хуценька дакументы сабраў і давай перабудоўваць дзедаву хатку. У таго родных дзяцей не засталося, сын адзіны загінуў у маладосці. Пазней, каб усялякія пытанні зняць, якія маглі раптам бурбалкамі выпхнуцца ў заваранай кашы, звазіў дзядзьку на абследаванне. Тут родная сваячніца дапамагла, яна ў той камісіі працавала. Дзеду паставілі дыягназ «дэмэнцыя». Значыць, поўная прыдуркаватасць старэчая. Ну, вядома ж, перад гэтым стары ўсе патрэбныя паперы аб перадачы сваёй маёмасці пляменніку падпісаў. Хата дзедава без даху лета стаяла, стары ў самым сапраўдным хлеўчыку жыў. Пляменнік яму есці варыў 2 разы на тыдзень, бо сам у горадзе побач жыў і жонка ягоная з дзіцём. Суседзі, як пабачылі, што са старым, як самым звычайным сабакам абыходзіцца пляменнік, пачалі да ўлады стукацца, а што ўлада па дакументах парадак. Прыехалі, зірнулі, пляменнік дзеда супам корміць, халадзільнік стаіць, сасіскі ды салам маюцца. Ёсць догляд, а як жа, а далей камісію пляменнік і не пусціў, праў не маеце. У дзеда, пытаецеся, хіба ён скардзіцца? Той не жаліўся, калаціўся над сваёй міскай, у якой пабачылі ўладныя людзі, курынае крыльца боўталася, з тым і з'ехала камісія. Змітру пра гэты выпадак сябар распавёў за півам, сутыкнуліся выпадкова ля кавярні, так між іншым расказаў, маўляў, не дай бог во такой старасці. Змітер загарэўся, дзе, у якой вёсцы, а пазней паехаў да таго дзеда, вартаваў, каб пляменніка дома не застаць, бо сябар папярэдзіў, той гарачы мужык. Фотаздымкаў нарабіў, суседзяў распытаў, пра гераічнае мінулае ветэрана згадаў, што знайшоў у падшыўках раённай газеты. Матэрыял атрымаўся, пахвалілі, от каб яшчэ нешта падобнае, ды знойдзецца дзярмо ў гэтай краіне, з любой вёскі рэпартаж рабі. Вось трэба даведацца, у якім калгасе зарплату хутка даюць, і пад магазин пад'ехаць. Сама тое будзе, а далей нешта прыдумаецца. Пайшоў у бок паркоўкі, ужо дыстанцыйна адкрыў сваю машыну, як пабачыў побач знаёмую постаць. Таксама карэспандэнт на месцы працуе, больш па культурніцкіх праектах. Знаёмыя з год неаднойчы сядзелі за півам, амаль аднагодак, Олег. Парукаліся. Па грошы? Ага, атрымаў. І ты? Ну так, ты дадому адразу ці патусіш. Ды не варажыў надта, прызнаўся Змітер. Бо куды і заваліўся б, у мяне законны адпачынак ад сям'і. Дык давай, мне праз 2 гадзіны на адну тусу ісці рэпартаж рабіць. Там чакаецца добрая вечарынка, пайшлі. Дарэчы, дзяўчаткі будуць во такія, прапанаваў Олег. Якія такія? Ды такія, смелыя, разняволеныя, без комплексаў, сучасныя, карацей, падахвочваў Олег. Разумніцы, не курыцы нейкія, сам пабачыш. А перакантавацца можаш у мяне, таксама вольны, мае старыя на лецішча з'ехалі. Ды ў мяне цётка тут прымае як роднага, дзякуй, згода, да тусы, каб дзе пасядзець. То паехалі да мяне ўсё ж, кінем машыны ў двары, я клікну нашага аператара, забярэ нас, а назад неяк вернемся.
Зміцер згадзіўся, праз паўгадзіны яны з Алегам размаўлялі пра палітыку, заробкі ды кошт масла і фільтраў, не аб чым па сутнасці, пацягваючы халоднае піва ў кавярні, якая месцілася ў сутарэнні. Было файна, на мерапрыемства ледзь не спазніліся, балазе яно само пачалося з затрымкай, чакалі, як выявілася, нейкіх жанчын з замежжа. Усё ладзілася ў былым заводскім цэху з трохі падмазанымі чорнай фарбай сценамі, з-за чаго ён займеў права называцца арт-прасторай. Зміцер агледзеў нутро будыніны з расстаўленымі ў цэнтры некалькімі дзясяткамі крэслаў, няўцямна павярнуўся да Алега, збіраючыся спытаць, якое тут свята чакаецца. Алег адмахнуўся, няма калі, памкнуўся са сваім аператарам наперад, Зміцер уладкаваўся ў апошнім радзе. Здзівіла вялікая колькасць маладых жанчын і дзяўчат кубкамі ўздоўж сцен, між якімі часам пракідваліся бызелле ў градах добрай гаспадыні мужчыны ці юнакі. Але не гэта выклікала вясёлую няўцямнасць, а тое, што ў абсалютнай большасці жанчыны былі апранутыя, быццам збіраліся на які суботнік ці на бульбу ў калгас. Ніякіх сукенак і спадніц, хіба на 2-3 больш паважанага веку бы яны настаўніцы. Джинсы, штаны доўгія і кароткія. Здаецца, і цёпла на вуліцы. Галіна, жонка з метра, джинсы ў гарачыню ніколі не надзене, кажа, ліпне ўсё. Агульны збор студэнтаў перад адпраўкай на бульбу нагадвала і адсутнасць касметыкі на тварах жанчын ці якіх упрыгожанняў на шыях. І практычна ва ўсіх кароткія валасы, а як доўгія, дык ззаду па-свойскі схоплены нябачнай гумкай у хвост. Карацей, усе былі апрануты вельмі па-простаму, свята, відавочна, не прадбачылася. Хоць праз які час Зміцер мусіў спыніць свае насмешлівыя думкі пра апранахі дзяўчат і бульбу. Прынамсі, па-першае, тут не было неакуратнасці і заношанасці, па-другое, хай і не спецыяліст ён у шмотках, ды прыгледзеўся. Джинсы і іншыя штаны і штонікі, відавочна купленыя не на яго райцэнтраўскім рынку, а некаторыя рэчы мо ў якіх буціках, куды ягоная жонка ні разу не заходзіла. Ну і трэцяе, Зміцер не разбіраўся ў жаночым убранні ні наколькі. Забі яго, ён не зможа адрозніць прыгожыя туфелькі ад непрыгожых, а ўжо як казаць агулам пра жаночую моду, то ён дакладна лепш арыентаваўся ў будаўніцтве ядзерных рэактараў. Таму стала трохі прыкра. Пакруціўся па баках, раптам пабачыць знаёмы твар, мо якая аднакурсніца. Але адно прыкмеціў у праёме дзвярэй, з'явілася аўтамашына з будкай і адтуль выносілі на пачатку мінералку ў бутэльках, нейкія скрынкі. Калі ўжо пачалася сама дзея, дзеля якой сабраліся, ён кратком паварочваўся назад і паглядаваў, як за іх спінамі расстаўляюцца сталы і застаўляюцца розным. Тое парадавала. Нарэшце расселіся, і дзея пайшла. Ці то лекцыя, ці то дыскусія з адным галоўным вядучым і адначасова перакладчыкам. Дзяўчынай гадоў 25, высокай, у чорным балахоне і спартовых шараварах, бялюткіх красоўках, і госцяй, якая была хударлявая цётка гадоў 40, апранутая гэтаксама па-спартыўнаму, з рэдкімі выбеленымі валасамі, вострым носам уніз і такім жа вострым падбароддзем, якія імкнуліся зліцца, што надавала яе твару падобнасць да вялікай хіжай птушкі. Вобраз дапаўнялі вялікія, круглыя, у чорнай аправе акуляры з тоўстымі шкельцамі. Яна і прамаўляла словы, рыхтык энергічна нешта хапала дзюбай. Казала па-нянаску, пакрысе да Змітра дайшоў і сэнс, і тэма гутаркі. Правы жанчын. Разгубленая усмешка нейкі час блукала па ягоным твары. А хто ў нас гэтыя правы і чым абмяжоўвае? Але ў адзін момант азірнулася дзяўчына паперадзе, і ў яе позірку Зміцер пабачыў выразнае жаданне падысці і прыдушыць яго. Ён сагнаў усмешку з твару. Стала сумна, прамова сівой савы была доўгай, перакладчыца спатыкалася, пакутліва шукала ў сваёй памяці неабходныя спецыфічныя слоўцы. Пасля лектарцы пачалі задаваць пытанні.
Мозг Змітра фонава рэагаваў на новыя для яго слоўцы: харасмент, мэнспрэндінг, больш знаёмыя, сексізм, аб'ектывацыя, а думкі былі занятыя іншым, ці ўдасца неяк асцярожненька ўстаць ды выйсці, бо выпітае піва запатрабавала наведвання прыбіральні. Зміцер скоса пазіраў на публіку, заўважыў да сваёй радасці, як падняліся ціха дзве дзяўчыны і рушылі да выхаду. Ён счакаў з хвіліну і падняўся сам, далікатна адставіўшы крэсла, каб тое не шкрабанула жалезам ножак па цэментавай падлозе. На шырокім двары размясціўся перасоўны кіёск, побач чырвоны пластыкавы столік і некалькі такіх жа крэслаў. Мужчына гадоў 50, мажны, амаль лысы, пацягваў піва з бутэлькі вольна, бы гаспадар. Зміцер купіў піва, спытаў дазволу прысесці, мужчына згодліва кіўнуў. Нейкі час маўчалі, мужчына закурыў, выпусціў з уздыхам дым і пацікавіўся ў Змітра. Ну як, няпроста зразумець цяперашніх жанчын. Зміцер ціскануў плячыма, гэтаксама палез па цыгарэты, адказаў унікліва. Дык навошта разумець жанчыну да рэшты? Тады яна робіцца нецікавай, у кожнай павінна заставацца крышачку загадкі. Мужчына весела засмяяўся. Малады чалавек, толькі не выкажыце сваё бачанне вось гэтым. Мужчына павёў галавой за спіну. Феміністкам, бо вас абзавуць сексістам і тут жа прынясуць у ахвяру. А чаго яны хочуць? Ну, увогуле, чаго? Пасля глытка напою запытаўся Зміцер, бо мужчына выклікаў давер, ды і відавочна меў розум. Той крэкнуў у адказ. Калі пералічыць іх пажаданні, можна з глузду з'ехаць. Многа глядзіш на жанчыну, сексуальны пераслед, мала глядзіш, таксама відаваты, ужо ігнаруеш. Ну, гэта калі не лічыць нечага сапраўды разумнага, якое ў крымінальным кодексе запісана. Ёсць, да прыкладу, зразумелае ўсім згвалтаванне, а яны хочуць увесці ў практыку так званую посткаітальную нязгоду. То бок яна згадзілася на секс, а потым кажа: я памылілася, аргазму не было, лічыце за гвалт. Як была п'яная, тут, безумоўна, так, цяміце, малады чалавек. Вы з ёй пераспалі па згодзе ўзаемнай, а яна раніцай заяву ў пракуратуру. Мяне згвалцілі, бо не было чаканага задавальнення. І вы не усміхайцеся, сумна заўважыў лысы. У свеце такія выпадкі былі. Вой, страшна жыць, напаўсур'ёзна выказаўся Зміцер. Канешне, задумліва згадзіўся мужчына. З жанчынамі цяпер наогул страшна, непрадказальна. Мой сябра, прафесар, інтэлігент у 3-м калене, чытаў лекцыі за мяжой. Абедаў ва універсітэцкай сталоўцы, там усё вельмі дэмакратычна, студэнты, прафесура, кіраўніцтва, усе разам. Ягоная галантнасць у крыві. У той групе, з якой меў адносіны, была толькі адна жанчына, прафесар ёй нібыта і апекаваўся. Падасць, прынясе, увесь ветлівы, паслужлівы, як сям'я выхавала. Праз нейкі час выклікаюць у суд, на яго напісала заяву гэта жанчына. Бо ў прафесарскай галантнасці яна пабачыла прыхаваны ціск на яе. Прафесар нібыта падкрэсліваў яе слабасць, няздольнасць пражыць без старонняй дапамогі. Акрамя таго, у ягонай выхаванасці былі заўважаныя прыкметы сексуальнага пераследу. І сябра выплаціў немаленькі штраф, усе заробленыя чытаннем лекцый грошы. От так, з незнаёмымі лепш паводзіцца, быццам вы не мужчына і вас не цікавіць іх пол. Нейкі час памаўчалі, пілі піва. Зміцер задумліва пакруціў бутэльку ў руках, вывучаючы надпісы. І ўсё ж шкада, шкада, ахвотна падтрымаў Змітра субяседнік. Прырода ад пачатку мела мужчынскі і жаночы пачатак, адно Бог самотны. Для майго пакалення жанчына заўсёды была жанчынай, калі аб'ект дык не сексуальны, а найперш эстэтычны. Прыгажосць і таямніца жанчыны былі без перабольшвання галоўным рухавіком у мастацтве, культуры ўвогуле. А цяпер кляймо сексіста можа атрымаць любы і кожны, хто паглядзіць на жанчыну з захапленнем. Чаму? Адкуль? Узрушыўся Зміцер. Не, я разумею тыя краіны, дзе іншых праблем няма, а ў нас жа, на самой справе, для нас фемінізм актуальнае пытанне?
Лысы дапіў сваё, зірнуў на шырокія дзверы, адтуль выходзілі слухачы лекцыі, таму адказаў сцішана з сумнай усмешкай. Ды ўсё проста, малады чалавек, грошы. Недзе ў Еўропе ёсць арганізацыі, якія маюць грошы на прасоўванне сваёй ідэі за межы. Адшукваюцца патрэбныя людзі ў нас і з'яўляецца магчымасць нядрэнна жыць колькі гадоў, займаючыся вось такой грамадскай дзейнасцю. Усякі фемінізм для жанчыны заканчваецца, як заканчваюцца грошы на такія мерапрыемствы ды семінары за мяжой, ці яна пакахае па-сапраўднаму. Як казаў Ніцшэ, у жанчыны вельмі шмат загадак, ды разгадка адна — цяжарнасць. Колькі заўгодна доўга падманавай сваю адвечную сутнасць, але перамагчы яе не ўдасца. Не цямлю, у каго гэтулькі грошай, каб траціць іх на такія ідэі, дзе сэнс? Самі падумайце, малады чалавек, свет абмяркоўвае менавіта такія цалкам пустыя для нас праблемы, і некаму такое выгадна, калі адначасова з гэтым, дзеля прыкладу, вынішчаецца зараз курдскі народ. Народ, які не мае сваёй дзяржаўнасці і даў свету столькі паэзіі, столькі паэтаў, пачынаючы з 13 стагоддзя. Іх зараз вынішчаюць, супраць іх ідзе вайна, як вайна супраць этнаграфічнай групы, разумееце? Як некалі нацысты забівалі яўрэяў толькі таму, што яны яўрэі. Іх пазбаўлялі права на сваю сутнасць. Сёння адкрыта так вынішчаюць курдаў, і беларусаў адно больш прыхавана, пазбаўляючы тых жа каранёў, мовы, культуры. Сытаму ускорбленаму свету нецікавыя праблемы падобных народаў. Свету спажывання важна абмяркоўваць тыя тэмы, якія адкрыюць новыя магчымасці для таго ж спажывання. Ідэі фемінізму, да прыкладу, дадуць новыя ідэі ў вопратцы, хатнім убранні, аксесуарах розных, ды і само абмеркаванне, той жа прадукт. Так вось, малады чалавек. Таму ніколі не верце тым, хто на поўным сур'ёзе кажа пра абражаны адно мужчынскім позіркам гонар нейкай жанчыны, але пры гэтым не хоча чуць пра вынішчэнне цэлага этнасу. Гэта мой такі погляд на падобныя спектаклі. Прабачце, а хто нас вынішчае як этнас? Здзівіўся Зміцер, бо яго шкрабанула параўнанне беларусаў з курдамі і яўрэямі. Усе, каму мне трэба як нацыя са сваім культурным кодам, ад суседняй краіны, якая бачыць нас сваім васалам, і да буйной міжнароднай кампаніі па вытворчасці жаночага адзення, да гандляра наркотыкамі і апалагетаў фемінізму. Для ўсіх іх чужая моцная культура — перашкода, костка ў горле. Маладыя жанчыны спыняліся ля сцен, над імі хутка ўзнялося сапраўднае воблака сіняга дымку, курылі амаль усе. Зміцер падзякаваў мужчыну за гамонку, скіраваўся ў цэх. Там ля сцяны, дзе раней расстаўлялі сталы, віраваў нецярплівы натоўп. Зміцер вышукваў Алега, заўважыў таго ў супрацьлеглым баку, стаяў з мікрафонам ля лектара. Вызваліўся ён хвілін праз 10, за гэты час натоўп прарэдзіўся, да стала з закускамі і віном у пластыкоўках можна было наблізіцца без праблем. «Ты не паверыш!» — іранізаваў Алег напаўголаса, нахіліўшыся да Змітра. «Я ўпершыню ў жыцці размаўляў з вагінальным шведам». «Гэта як?» — Зміцер перастаў жаваць. А вот так, ёй нельга указваць на пол кшталту нашага, мужчына, жанчына, а толькі так, вагінальны швед. Значыць, швед, у якога не чэлес, а вагіна, цяміш? А калі там чэлес? Халера ведае, але не можа быць, каб проста швед, можа, яйканосны швед. І рагатнуў стрымана, потым дадаў. Ты пакруціся трохі, прабач, не думаў сам пра такі трэш. Мне трэба адно інтэрв'ю ўзяць у каардынатара. Ды віно неблагое, частуйся, пасля мы возьмем чаго мацнейшага, я плачу. Тут яшчэ культурная частка будзе, нейкі пластычны тэатр. Падзівімся крыху, згода? Ды пацярплю. Згадзіўся Зміцер, адчуваючы вінаватасць у голасе сябра. Што не кажы, цікавага мала, ды азірайся, не пакрыўдзі якую актывістку руху. Балазе бэйдж-прэса боўтаецца на грудзях, менш скоса пазіраюць, хоць і такіх хапае. Ён намерыўся пайсці курыць, як сутыкнуўся з позіркам дзяўчыны і пазнаў яе.
Аднакласніца Віка, яна акругліла вочы, без усмешкі прывітала рукой і сама рушыла да яго. «Прывітанкі ніяк не чакала пабачыць», — загаварыла першай яна. «Мне маці казала учора, ты захрас у правінцыі, ажаніўся, бацькам стаў». «Кожнаму сваё», — адказаў Зміцер, непрыемна крануты яе словамі наконт правінцыі. «Мінск не гумовы, усім месца пад сонцам у ім не хопіць. За сваё месца трэба паштурхацца», — заўважыла Віка, трымаючы ў руцэ пластыкоўку з віном, зрабіла глыток, зіркнула на бэйдж, прачытала. «О, у людзі патроху выбіваешся, няблага, а з кім ажаніўся?» Зміцер глядзеў на Віку, змешанае пачуццё суму па мінулым, здзіўлення і расчаравання поўнілі яго. Ён помніў Віку іншай, круглявай і усмешлівай летуценніцай з доўгімі чорнымі валасамі. На выпускным вечары яна ў памаранчавай сукенцы да падлогі, бысатканай з паветра, дэкламавала свае вершы і нагадывала істоту з іншасвету, што раптоўна апынулася на школьнай сцэне. Настолькі вытанчанымі былі яе постаць, убраная ўпершыню ў вячэрні строй, рухі аголенымі рукамі з тонкімі пальцамі, дрыготкі чуллівы голас. Ён быў закаханы ў Віку ўсе гады вучобы, хоць сапраўдная пачуццёвасць прачнулася ў ім у канцы першага курса універсітэта. А Віку ён так і не сустрэў з таго вечара ні разу, хоць колькі таго райцэнтра, шалёнаму сабаку на адзін круг, а колькі нарэзаў па вечарах тых кругоў Зміцер за 5 год студэнцтва, абходзячы па чарзе ўсе кропкі і кавярні, ці палічыш. Ён менавіта так хацеў сустрэцца, бы выпадкова, бо верыў, што такая сустрэча ад пачатку ўсё скажа. Дурань, канешне, мог бы без праблем праз сяброў атрымаць нумар яе тэлефона. Цяпер перад ім была дзяўчына ў шырокай вольнай блузе са схуднелым тварам. Ад гэтай схуднеласці яе выразныя вочы сталі трохі пукатымі. Вялікі рот з тонкімі бляклымі вуснамі надта вылучаўся, і Зміцер зразумеў, чаму Віку за спінай нехта з хлопцаў у школе называў жабкай. Цяпер у твары дзяўчыны папраўдзе было нешта жабінае. Среди иных гуляющих детей она напоминает лягушонка. Згадаліся вершы паэта. Ён асцярожна скасіў позірк уніз на вузкія бёдры, доўгія ногі ў джинсах, грудзей пад тканінай быццам і не было. Ажаніўся, ды яна ў іншай школе вучылася, наша, мясцовая, а ты як, дзе? Неяк мы і не сустракаліся больш ні разу, помню цябе зусім іншай. Не змог стрымаць ностальгічны боль Зміцер. «Вой, устрымайся ад сопляў па мінулым», — скрывілася Віка. «Я жыву як хачу, і так мне жыць падабаецца. Зараз займаюся перакладамі, каардынатарства і усялякая іншая грамадская дзейнасць. Бачыў жа?» Яна відавочна мела на ўвазе імпрэзу. «Бачыў, канешне, круто, малайчына. А вершы?» «Ну, рыхтую кнігу, баюся, табе не спадабаецца». Дапытліва зірнула яна ў вочы. «Ат, які з мяне знаток паэзіі!» — аджартаваўся Зміцер. «А як асабістае жыццё, дзе жывеш?» «Маё асабістае жыццё — гэта толькі я», — з націскам на «я» адказала Віка. «Зразумела». «Што табе зразумела?» — прыжмурылася насцярожліва дзяўчына. «Ці ты гэтаксама, як мая мамачка, лічыш, быццам я павінна зараз мець мужа, якому мыць бялізну і панчохі?» «Нічога я не лічу», — пачаў бараніцца Зміцер, бо на гучны голас Вікі заазіраліся. «Твая асабістая справа? І не лічы». Уладна паставіла кропку Віка. «Ты ведаеш, якое ў мяне жыццё, ды я ўжо ў палове краін Европы пагасцявала. У мяне штодзень нешта новае, ні дня не бывае, які паўтары учорашні. Вось жыццё. А дом, куды вяртаешся?» «Цю, дом — тое месца, дзе я сама сабе гаспадыня і магу займацца тым, чым захачу. А не кухня з супамі, ні мыццё з праннем, ні засраныя паўзункі дзіцячыя і думкі на злом галавы пра нястачу грошай. Ясна табе? Я чалавек, а не баба. Здымаем кватэру на дваіх з сяброўкай, калі табе цікава». «Дык, а далей?» Нечакана заўпарціўся Зміцер. Ён імкнуўся ўнікнуць гучнай спрэчкі, якая рэальна магла ўспыхнуць, але з другога боку ў яго мелася і свая галава, свая праўда.
Тым больш не хацелася прайграваць ёй, некалішняй феі, якая пераўтварылася ў дарослую жабку і быць перад ёй зацюканым правінцыялам. А далей я таксама езджу многа, і мой дзень на ўчарашні не падобны. Толькі я не па імпрэзах, па людзях і сустракаў самых розных і бачыў тых адзінокіх, якія дажываюць нікому не патрэбныя. Дурны ты, Мітька. Упершыню цёпла усміхнулася яму Віка, назваўшы школьным прозвішчам, і ў яе шырокай крываватай усмешцы Зміцер пабачыў захмялеласць, мабыць, Віка выпіла добра раней. Прыйдзе час, я нараджу і замуж выйду, калі адолее жаданне і калі буду бачыць, што гэта не кладзецца на мяне кайданамі. Сям'я, вялікая каштоўнасць. У чым сэнс такога шчасця, якое можа быць знішчана адным рухам? Як знішчана? Не дапяў Зміцер. А так, во маці учора расказвала, у вас там выпадак. Адзіны сын у арміі на энцефаліт захварэў, маці ягоная паехала па лекі і разбілася на смерць. І мужик самотны застаўся, лічыў момант. 20 гадоў нешта будавалі, мару сваю песцілі, і пшык, усё лопнула, як гандон. У нас? Насцярожыўся Зміцер, бо як кодавая фраза разанула па ягонай свядомасці, у арміі на энцефаліт захварэў. У апошні час у сувязі са смерцю ў адной з частак армейская тэма выйшла на першы план, а тут такі выпадак, калі праўда, то ж знаходка, ды яшчэ маці загінула. А ты не чуў? Маці казала, ўвесь горад гудзеў. Пра аварыю чуў, канешне, а падрабязнасці? Вось так вось. Пераможна закончыла Віка, дапіла віно, скамячыла пластыкоўку. Трэба жыць сёння і так жыць, як табе хочацца, а не нейкія там традыцыі ды нормы дыктуюць. Дарэчы, якія ў цябе планы на вечар? Здаецца, няма ніякіх. Вольны адпачынак без папярэдняга сцэнару. А як наконт сексу? У сэнсе? Разгубіўся Зміцер ад пытання. У прамым сэнсе, возьмем выпіць і паесці, ды скіруем да мяне, зоймемся сексам. І рассмяялася з'едліва. Чаго ты вочы вырачыў, я не сляпая, бачыла, як ты на мяне ўсе 10 гадоў паглядваў. Ці цяпер скажаш на феміністак «дурныя бабы»? Пытаюся, адказвай, чаму такая прапанова ад цябе павінна ўспрымацца мной як нармалёвая, а як я табе тое ж прапаную, дык ты ашалеўшы стаіш. Зміцер разгубіўся, ён зразумеў адразу, Віка не жартуе, насамрэч яна прапаноўвае яму секс, як бы ён запрашаў Алега на піва. І гэта бянтэжыла і адначасова раздражняла. Ён бачыў у простай прапанове Вікіну перавагу дарослага над дзіцём. Яна нібыта ведала нешта таемнае, дакладней нейкую ісціну, ад чаго таемнае пераставала быць такім. Не, прабач, выціснуў ён з сябе. Для мяне секс не пакурыць, не віна папіць. Ага, скажы мне, што пачуць ці трэба. Падкалупнула Віка, яшчэ не верачы ў паразу сваёй прапановы, і не спынялася. Ці ты такі святы і верны жонцы і не скарыстаешся выпадкам, каб перапіхнуцца з якой дзеўкай? Пачуцці яму трэба, ды я каб во зараз была ў спадніцы міні, каб ты ногі мае пабачыў, каб попкай ля твайго члена цяранулася, каб цыцачкі свае, памацай трэці памер, прухкія, бля, паказала на палову, ты б зусім па-іншаму на мяне вылупліваўся. Яна крычала, глядзела ў вочы Змітру і цяпер чытала ў іх адмову, і гэта вар'явала яе. Ты памыляешся. Прымірэнча паспрабаваў супакоіць Віку Зміцер, бо вакол іх ужо спынілася некалькі дзяўчат і жанчын. Я памыляюся? Я? Ужо заверашчала Віка, вочы ў яе блішчалі хціва. Я вас, самцоў, вывучыла дасканала. Прабач, прамармытаў Зміцер, павярнуўся і хутка пашыбаваў да выхаду. Ён спакойна адрэагаваў на крык у спіну «гаўнюк», «сексіст», «чортаў чмо правінцыйнае» і з заспакаеннем адзначыў, гук ідзе з адной кропкі, значыць, Віка не кінулася яму ўслед. Пашкадаваў аб выпітым, хацелася з'ехаць адсюль зараз жа. Канешне, ён даруе сваёй былой аднакласніцы яе п'янаватую істэрыку. Яна шкадобы вартая, бачна ж, зусім адзінокая. Ён нават удзячны ёй, бо яна падказала яму тэму, а ўсё астатняе то выдаткі прафесіі журналіста. Перажыве. Галоўным і балючым пачуццём было іншае. Дакор самому сабе і прыкрасць.
Як ён мог аднесціся да гарадскіх плётак абыякава, ён жа чуў нешта пра здарэнне, чаму не распытаў як след, каб не Віка, не гэты сход феміністак, не Алег з ягонай прапановай, празяваў бы. Фрагмент 33. Віктар. У прыбіральні закончылася папера. Віктара нечакана ўзрушыў гэты факт. Ён пакуль не мог патлумачыць самому сабе, чаму раптам разнерваваўся. Намыльваў рукі тонкім ужо кавалкам мыла, і гэтае пачуццё, што ён стаіць перад нейкім непрыемным адкрыццём, узмацнілася. Зайшоў на кухню заварыць кавы, зірнуў у кут, дзе была ракавіна, у якой грувасціліся некалькі талерак і відэльцаў, на стол пакінуў з вечара недапітую бутэльку, хлеб падсохлы за ноч. Добра, хоць кавалак вяндліны кінуў у халадзільнік і сеў, утаропіўшы позірк у нікуды. Цяпер усё, толькі ён сам. Туалетная папера і мыла, пральны парашок і мыццё бялізны, прасаванне сваіх кашуль і штаноў, мыццё падлогі і праціранне пылу, гатаванне ежы і брудны посуд. Сам. Не ўтрымаўся, прайшоўся павольна па кватэры, ужо як прыдзірлівы кантралёр. Ад моманту вынасу труны з Антанінай ён тут нічога не рабіў. І зараз бачыў брудную падлогу, гэтулькі людзей перабыло, ніхто ж не разуваўся. Пыл на паліцах, у спальні нясвежую бялізну. У ванным пакойчыку было поўна апранах, якія трэба было мыць. У шкапіку, дзе Антаніна ставіла пральныя сродкі, не пабачыў парашку, затое было некалькі іншых пластыкавых бутэлек, прызначэння якіх ён і не ведаў. Усё супольна складвалася ў карціну занядбання. Не, ён раней надта не цураўся хатняй працы, пыласосіў іншым разам дываны і дыванкі, мыў посуд, нават прасаваў сарочкі, дапамагаў адным словам жонцы. Але ён не цяміў, як уключаць пральную машыну, разоў колькі ён сам мыў нешта ў ёй, часцей свае шкарпэткі, дык пытаўся, а Антаніна дыктавала паслядоўнасць націскання кнопак. Віктар умеў абраць і насмажыць бульбы, убіць туды пару яечак, мог адварыць макарону, змяшаць з тушонкай, мог падсмажыць сала і мяса. Часцей, як надараліся, а надараліся рэдка, дні мужчынскага гаспадарання ў кватэры, яны з Максімам абыходзіліся пельменямі. Варыць нейкі суп ці боршч ён ніколі і не спрабаваў, да таго ж казаць праўду, Віктар не разумеў нічога ў спецыях, солі, прыправах. І ён вельмі не любіў траціць свой час менавіта на гатаванне ежы. І навошта гэтыя вытанчанасці на стале, прыгожая нарэзка на талерацы з галінкамі зеляніны, з подачкам з соусам, калі можна той кавалак вяндліны есці, проста кроячы на кухоннай дошчацы, агурок выцягнуць са слоіка, які стаіць побач. Віктар зварыў каву, прыбраў бутэльку і хлеб, прасядзеў мо чвэрць гадзіны, адпіваючы каву, затым адшукаў папяльнічку, прынёс набыты учора пачак цыгарэт, закурыў прама за сталом, і гэта падалося апошняй кропкай у доўгім сказе. Антаніна больш не прыйдзе, у гэтай кватэры ў ягоным жыцці яна не з'явіцца больш ніколі. Ён можа курыць на кухні і не баяцца, што жонка ўнюхае сляды ягонага нахабства. І ён павінен рабіць неверагодную масу тых дробязей, якія рабіліся раней, быццам між іншым ёй, Антанінай. У халадзільніку не з'явяцца самі па сабе алей і масла, каўбаса і малако. Цяпер яму сачыць за тым, каб не скончылася ў самы патрэбны момант усякая неабходная дробязь. Толькі ён сам. Антаніны больш няма. Сонца засвяціла ўжо ў кухоннае акно, акрэсліўшы ў паветры дымныя тунэлі, упёртыя ў сцяну насупраць. Вось дазваляе сабе такое, але прыкурыў новую цыгарэту. У вялікі пакой, дзе стаяла труна, Віктар адно зазірнуў, прыадчыніўшы дзверы. Тут быў паўзмрок, паветра заставалася густым ад водара ўладану і свечак. На асобным століку, дзе стаяў раней тэлевізар, стаялі партрэт Антаніны з чорнай паскай на ўскос, свечкі ў шклянцы з зернем, слоік з вадой. Свянцоная, паведаміла Таццяначка, яна ж, дарэчы, і ладавала ўсё тут.
Віктор не адчыняў фортак, не вызваляў акно ад цяжкіх штор, бо Тацяначка раіла тут асабліва не прыбірацца ўсе 40 дзён, а першыя 9 і не заходзіць, калі няпільная патрэба. Пагаліўся, памыўся, узяў аркуш паперы, аловак і абышоў кватэру, запісваючы. Хадзіў у краму, дзівіўся, колькі грошай пайшло на такую драбязу, ды халера неабходную ж рассоўваў усё па месцах. Адшукаў інструкцыю па пральнай машыне, закінуў кашулі, бялізну, насыпаў пральнага парашку, даліў той апалосквальнік, які быў сярод іншых бутэлек, уключыў і нейкі час назіраў, ці запрацуе як належыць. Упэўніўся, пачаў выціраць пыл на паліцах і мэблі, затым пыласосіў, даставаў памытыя з машыны і закідваў туды штаны, джинсы, праціраў падлогу. Разы з два заходзіў на кухню, варыў каву. Прыбраўся і тут, перамыў посуд, згатаваў пельменяў, прымусіў сябе па-сапраўднаму накрыць на стол, як было пры Антаніне. Прысеў за камп'ютар, бо помніў аб просьбе начальніка аддзела наконт 2 заказаў. Глянуў на лічбы гадзінніка на панэлі і ажно не паверыў у першы момант. Ды так і было, сонца ўжо свяціла сюды, значыць, дзень хіліўся да вечара. Гэтулькі часу патрачана не на нешта стваральнае, карыснае, а ўсяго на тое, каб заставацца чыстым у чыстым і не галодным. Тым не меней мусіў адзначыць, час мінуў хутка і без таго пастаяннага тупога болю ў галаве, які давіў дагэтуль. Працаваў, перапыняўся на перакуры, балкон занавесіў памытым, то курыў зноў жа на кухні пры расчыненым акне. Каву заварваў, зазвычай пасля 3-4 глыткоў яна стыла, піў халодную. Звечарэла незаўважна, стаў гатаваць амлет, тое адзінае больш-менш складанае блюда, з якім ён спраўляўся на добра, прычым рабіў і сырам, каўбасой, памідорамі, курацінай. Падыходзіла вячэра на пліце, заслаў свежую бялізну на ложак. Тую ён зняў раней часу, бо яна, здавалася, яшчэ захоўвала ў сабе цяпло і пах Антаніны. Адчыніў шафу, і перад вачыма калыхнуліся на плечыках рэчы жонкі, сукенкі, блузы, кофтачкі. Апусціўся на ложку, гледзячы на пярэстае нутро шафы. Столькі яе рэчаў бялізны ляжыць у камодзе. Куды ўсё падзець, ці няхай вісіць і ляжыць? Доўга, дакуль ён зможа жыць, са злой апантанасцю заслаў ложак. Трэнькнуў асцярожна дзвярны званок, паглядзеў, прыйшла суседка, Тацяначка, адкрыў. «От і малайчына, Віцечка, малайчына, так і трэба». Ціха выгаворвала суседка, скідваючы пантофлі, яна заўважыла прыбраную кватэру. «Жывым варта думаць пра жывое, калі Бог пакідае нас жывымі, значыць, ён мае спадзеў на нас». Віктор прайшоў следам за суседкай, запаліў свечку на століку і выйшаў. Тацяначка казала, што яму не абавязкова быць тут, пакуль яна чытае свае малітвы. З кухні пацягнула паленым, не пабег, а пайшоў і выключыў газ. Амлет падгарэў нямоцна. Паклаў падстаўку на стол, каб гэпнуць на яе патэльню з амлетам, але перасіліў сябе. Узяўся нарэзваць хлеб і класці ў хлебніцу, памыў і парэзаў агуркі і памідоры, дастаў відэлец, кілішак і недапітую бутэльку. Зразумеў, не засне, як не вып'е добра, бо ў шафе адзенне Антаніны. І няхай там усё памытае і адпрасаванае, у тканіну за гады увабраліся, уліліся яе пахі, яе пот і нешта яшчэ. Тое невытлумачальнае, што застаецца жыць у рэчах пасля смерці іх гаспадароў. Фрагмент 34. Зміцер, журналіст, Віктор, Антон, сусед, Тацяначка, суседка. Дзень Віктор сядзеў над праектамі з перапынкамі на прыгатаванне абеду, прасаваў бялізну, ездзіў на могілкі да Антаніны. Вярнуўся, зайшоў на кухню згатаваць чай, звычайна ціскануў кнопку тэлевізара і ўздрыгнуў ад гучнага голасу дыктара. Тэлевізар тут на кухні заўсёды настроены на канал Еўраньюз, пры жывой Антаніне ён бадай не выключаўся. Калі хто з іх сядзеў на кухні, працаваў як некалі радыёкропка.
Ды ж колькі дзён тут не было ніякіх іншых гукаў, акрамя чалавечых сцішаных галасоў. Віктор не выключыў тэлевізор, адно таропка схапіў пульт і зменшыў гучнасць. Паказвалі страшныя кадры пажару. Дыктар распавядаў пра ахвяры, згарэлыя дамы, згубленыя ўраджаі і лясы, называў прыблізную колькасць згарэлай у агні свойскай жывёлы. Віктор слухаў уважліва і адчуў, як нібыта зараз далучаўся да ліку вялікай колькасці пацярпелых у жыцці. Не адзін ён стаіць зараз ля зруйнаванага будынка свайго шчасця. Вунь, якая бяда ў мужчыны, у агні загінула двое дзяцей, маці і жонка, дом, уся гаспадарка. І ён блукае па папялішчы, дзе яшчэ нешта дыміцца, а вецер падхоплівае попел і раздзімае гарачае вуголле. Зноў прыйшла Тацяначка. Віктор правёў яе ў пакой, моўчкі запаліў свечку. Яго трохі непрыемна казытнула, як трымалася сёння Тацяначка. Без ранейшай тугі і згорбленасці ад цяжару бяды была нават нечым дзелавітая, будзённа сказала прыадчыніць акно ды праветрыць пакой. Надта ж паветра застаялася, Віцечка, хай будзе свяжэй. І акно на дзень расчыняй, нядобра тут магілу рабіць. Віктор ціха выціснуў «добра» і выйшаў. Праз хвілін 10 зноў ажыў званок. Ён пайшоў адчыняць, нават не зазіраючы ў вочка, хоць нікога не чакаў і не ведаў, каму ён спатрэбіўся такой парой. На парозе стаяў сусед Антон, муж Тацяначкі. Побач з ім малады мужчына гадоў 25, ніжэй сярэдняга росту, каржакаваты, з цвёрдай паставай, у якой угадвалася упэўненасць у сваёй фізічнай сіле, па ўсім некалішні самбіст ці дзюдаіст. «Здароў, сусед!» Антон працягнуў руку, паціснуў Віктараву сустрэтую. «Тут вот да мяне памылкова карэспандэнт Зміцер Карпека зазірнуў, да цябе цэліў. Я яго ведаю і бацьку знаў, пакуль жывы у ПМК рабіў, сустракаліся. Пагаманілі хвіліну, то ты не гані, хоча ён цябе распытаць». «Пра што распытаць?» Здзіўлена зірнуў на маладога Віктар. «Які карэспандэнт? Вы прабачце, калі ласка», загаварыў спакойна Зміцер. «Я чуў пра вашае гора, прыміце найперш мае спачуванні. Казалі мне, вашага сына хворага забралі ў армію, і адсюль усё пачалося. Аб гэтым і хацеў спытаць, я магу падысці ў любы час, калі зможаце пагаварыць». «Ды заходзь», прапанаваў Віктар. Ён не разумеў, навошта гэта, паглядзеў на Антона, запрасіў і яго. «І ты заходзь, сусед. Як пасядзець можна, то я вазьму». Ступіў крок да сваёй кватэры Антон. «У мяне ўсё ёсць». Зміцер, здавалася, і добра спланаваў сустрэчу, а ў першыя хвіліны на кухні, стаўшай цеснай ад прысутнасці 3 дарослых мужчын, разгубіўся. Прычынай быў Віктараў твар і ён сам. Не абыякавы, а застылы, зацвярдзелы звонку. Гэта выглядала адзіным адказам на ўсе магчымыя пытанні адносна трагедыі, і адказ гучаў 2 словамі «так склалася». Таму першае пытанне вышукваў доўга, пакуль Віктар падразаў сыр і каўбасу, а Антон адкаркоўваў бутэльку і наліваў гарэлку. «Прабачце, а ваша жонка, яна была вопытным кіроўцам?» Нарэшце спытаўся Зміцер і тут жа зразумеў. У ягоным пытанні гаспадар дома можа пабачыць прыхаванае абвінавачванне самой жанчыны ў яе смерці, маўляў, нечага было спяшацца. У руках Віктара спыніўся нож, ён ускінуў вочы на журналіста, пасля націснуў і правёў з сілай лязом па дошцы, адразаючы скрылёк каўбасы. Антаніна вельмі добра вадзіла машыну. Мне сказалі, у тым месцы нехта скраў вялікі кавалак сеткі, якая адгароджвала дарогу ад лесу. Жывёліна там і выйшла. «Так і ёсць», выдыхнуў Зміцер, быццам у Віктаравых словах знайшоў важкі доказ сваёй думкі. «Усё сістэма». «Якая сістэма?» абыякава перапытаў Віктар. Зміцер змаўчаў, бо Антон падняў чарку. «Памянём». Хутка перакуліў чарку ў рот, глынуў адзін раз, паклаў на кавалак хлеба каўбасу і сыр. «Што ты пра сістэму казаў?»
Зміцер пасмялеў, пачалі з чаркі, ён мог разлічваць на прыязнасць і шчырасць. Адказаў без хітрыкаў: «Мне расказвалі, ваш сын». Ён паглядзеў на Віктара. «Захварэў у арміі, вы ж, мабыць, чулі, паўгода назад рэзанансны выпадак здарыўся. Салдата давялі да самазабойства, абяцалі ў асобе галоўнага нашага камандзіра, маўляў, усё зменіцца. А нічога не змянілася, бо ўся сістэма ў нашай краіне такая супраць чалавека, абы скарыстаць. Я, журналіст незалежнага выдання, хачу напісаць пра гэты выпадак. Вы не будзеце супраць, я хачу называць сапраўдныя імёны. Пішы, для мяне гэта нічога не зменіць. Сэнс. Нельга ж пакідаць такое без увагі, колькі нашы людзі будуць цярпець здзек. Што там за дактары ў войску, якія парадкі не заўважылі пачатку захворвання на такую хваробу? Максім ужо хварэў, калі пайшоў. Ціха паправіў Віктар. Як? Ажно падаўся назад Зміцер, а сэрца ёкнула. Які факт? Ён дрэнна сябе адчуваў. Антаніна ўгаварыла сына паказацца доктарцы, там была маладая зусім, адно дала нейкую таблетку. Дык во як! Але дазвольце, мы па парадку. Антаніна ваша працавала настаўніцай, сын нядаўна закончыў універсітэт, атрымаў першае месца працы. Вы жылі разам у гэтай кватэры, якія мелі планы? Зміцер натхніўся, тэма раптоўна набывала куды большую глыбіню, чым ён прадбачыў. Не сустракаючы варожасці ў адказах Віктара, ён адчуў сябе ўпэўнена, бы перахапіў лейцы ў свае рукі. Любіў такія моманты пачатку кіравання сітуацыяй аднаасобнага ўплыву на размову. Віктар адказваў, амаль без эмоцый, не ўспамінаючы падрабязнасці тых дзён. Максіма не павінны былі чапаць да восені, пачуў гаворку двух маладзёнаў у кавярні і зразумеў, за хабар ці яшчэ за нешта таго, хто мусіў ісці, не ўзялі. Так, у Максіма была дзяўчына, і дом вырашылі будаваць, участак набылі, сёлета ж і планаваў заліць фундамент. Антаніна пазваніла, лекі трэба набываць за даляры ў сталіцы, па іх і паехала. Сын у цяжкім стане, прагнозы самыя несуцяшальныя. Між пытаннямі Змітра і адказамі Віктара сусед Антон, чуйна прыслухоўваючыся да размовы, не забываўся наліваць у чаркі. Закончыла свае справы Тацяначка, зайшла, прыпынілася ў дзвярах, адмовілася прысесці. Я пастаю, не зважайце на мяне, размаўляйце, і я паслухаю. Віктар гаварыў, бы пералічваў кропкі на чорна-белым узоры краявіду, якім пачало бачыцца мінулае. Так, менавіта чорна-белым, і ён здзівіўся з думкі, помніць практычна ўсё да драбніц, а колераў не. Ніякіх і нідзе, і ягоны аўтамабіль знявечаны, ён бачыўся чорным, не сінім, а чорным. Думкі не таўкліся камарыным воблачкам, а падсоўваліся ў памяці адна да другой, бы асобныя драбкі, чапляліся ямкамі, зубчыкамі, складваліся. Дарэчы, трэба будзе ехаць і забіраць, затым вырашаць процьму пытанняў са страхоўкай, рамонтам, пераафармленнем. Гаспадыняй лічылася Антаніна. Зміцер узрушыўся, з адказаў Віктара акрэсліўся неверагодна выразны малюнак адносінаў дзяржавы да салдата. Вось яна, сістэма, у сваім сапраўдным абліччы. Не стрымаўся ён. Гэтага нельга дараваць, сістэма павінна адказаць. Антон, які за ўвесь час інтэрв'ю не падаў і слова, павярнуўся да Віктара і папрасіў: «Суседзе, у цябе цукар ё?» Віктар няўцямна паглядзеў на яго, павёў вачыма на кухонны столік. «Ды вунь цукарніца?» «Не, пачак цэлы ё?» «Ёсць». Віктар устаў, палез у шкапік, дастаў пачак цукру. «Нашто табе цукар? У нас жа хапае!» Раптам крыкліва запыталася ў мужа Тацяначка, ускінуўшы падбароддзе. «Цыц!» — адмахнуўся ад жонкі Антон, узяў пачак у руку, звярнуўся да Змітра, які з цікавасцю сачыў за Антонам. «Кладзі сваю руку на стол, во сюды!» Той паслухмяна выпрастаў на стале далонь. Антон нямоцна стукнуў па пальцах журналіста цукровым пачкам. «Баліць? Ды не дужа!» Усміхнуўся Зміцер, заінтрыгаваны, што хоча рабіць гэты захмялелы дзядзька. «А от я мацней стукну па тваёй цаццы!» Кіўнуў на дыктафон на стале. «Зламлю? Мабыць, так.
а з дурнога размаху ды па галаве табе. Антон працягнуў пачак з метру, каб ён патрымаў яго ў руках сам. Кіло вагі цвёрды, змагу забіць. І кулаком забіць можна, вы да чаго? А да таго, ты смаркач пакуль. Антон забраў пачак, паставіў на стол і пачаў нетаропка адкрываць. Сістэма пачак з цукрам, зломіць пальцы і галаву адаб'е, і бяседу нашу знішчыць, а ты во зірні во сюды. Антон ужо запусціў пальцы ў цукар, набраў жменю і высыпаў назад. Бачыш, хлопча, у гэтым пачку асобныя крупінкі. Ага, дык во, глядзі. Антон сыпануў са шчопці на стол колькі крупінак. Ты бачыш, яны ж лёгенькія паасобку, га? Сыпануць табе на руку і не заўважыш, пачкам забаліць. Цяміш, глядзі, як рассыпаліся. Ага, ратуюцца. А мы от так зараз ціск. Антон жоўтым цвёрдым пазногцем вялікага пальца раздушваў на цвёрдай стальніцы крупінкі цукру, і заставалася белая плямачка пылу. Пабачыў? Сістэма, дурань ты! Усякая сістэма з асобных людзей, яны тады моцныя, як у пачку, людзі вінаватыя. Кожны паасобку за сваё павінен адказваць, тады парадак будзе, тады справядлівасць і закон. Не атрымаецца, пасля хвіліны разгубленасці прамовіў Зміцер, бо заўсёды знойдзецца такі, хто захоча ў пачак схавацца за стенкі, і тыя стенкі будуць яго бараніць. Дакуль будзе злачынная сістэма, людзі ў ёй будуць злачынныя. Нібы ты разумны, ты словы вучоныя ведаеш, а такой прастаты зразумець не можаш. Паўтараю, калі кожны будзе знаць, што яму давядзецца адказваць за свае справункі, от тады будзе лад. Як сподлічаў, дык каб ішоў па вуліцы і баяўся, раптам яму цагліна на галаву зваліцца. Гадасць зрабіў чалавеку, каб спаць ноччу баяўся з адкрытай форткай, каб азіраўся на любы скрып, і каб урэшце атрымаў за свае ўчынкі. От галоўнае, каб кожны атрымаў, і гэная доктарка, і ваенкам, і фельчар у арміі, і тыя лекары, якія з-пад палы лекамі гандлююць. Тады іншым навука, тады іншы задумаецца, тады адмовіцца зло тварыць, і чалавека пачне бачыць перад сабой, а не паперку. Не верыш? А ты во ў жонкі маёй папытай. Нешта там Бог казаў людзям пра вока і зуб. Вуй, не пляці абы чаго. Хутка зрэагавала на ўзбуджаны голас мужа Тацяначка. Яе заўсёды спакойны, нібы з пячаткам пакоры твар у гэты момант выпраменьваў жаноцкую рашучасць і раздражнёнасць. Стары закон адменены Хрыстом. Ну, Христос прыйшоў не адмяніць закон, а выканаць. Мякка запярэчыў жанчыне Зміцер. Яна страпянулася, твар яе зноў зрабіўся заміраным, зірнула з недаверам на Змітра, на Віктара і сказала мякка, ледзь не лісліва: «Выканаў Христос законы старыя, тым і адмяніў іх, новыя нам даў. Не нам бачыць планы Господа нашага, яму аднаму нашыя лёсы ведаць». Зміцер, смеласць якога была падагрэтая гарэлкай, не стаў маўчаць. «Лёс, кажаце, значыць, усё ў Бога запісана, так выходзіць?» «Так. А як жа воля? Воля, якую ён даў чалавеку, выбар для кожнага». Прыжмурыўся Зміцер амаль пераможна. Ён быў упэўнены, на такое пытанне ні адзін просты чалавек адказаць не зможа, тым больш вось такая, відавочна ж, невысокаадукаваная верніца. Але на твары жанчыны ў абрамленні чорнай хусцінкі не здрыганулася ні адна жылка, а вочы глядзелі ўсё гэтак жа замірэнча. Яна перавяла позірк вышэй галавы Змітра, адказала: «А вунь над галовамі вашымі гадзіннік вісіць. То і ёсць шлях чалавечы, сам чалавек, тое стрэлка. От штодзень ён глядзіць, на якую лічбу пераскочыць, па якой пайсці. Адзін Бог ведае, што за кожнай лічбай хаваецца, таму і ёсць лёс, а чалавек яго сам выбірае». Зміцер міжволі крутнуўся, зірнуў на гадзіннік. За ім і Віктар з Антонам падзівіліся на круглы белы цыферблат з чорнымі стрэлкамі. Дык ніхто не вінаваты, што сын Віктара так небяспечна захварэў, што загінула Тоня, што зруйнавана жыццё самога Віктара. Павярнуўся Зміцер да Тацяначкі. Дзе ж той крок, які нехта з іх не так крочыў? У чым іхні выбар такі страшэнна памылковы? Хто вінаваты? Тацяначка падціснула вусны, уздыхнула.
Мой клешч вінаваты. Клешч? Ты ў сваім розуме, жонка? Вылупіўся Антон. А з яго ж пачалося. Нечага ж ён там апынуўся. То пасля туды Максімка патрапіў, так сцежка павяла. Але ж на пачатку клешч. Нечага ж ён там быў. Богу тое ведама, чаму ўсё так. У яго свае планы. А што б на цябе? Ды Максім бы нікуды не пайшоў, каб ваенкам хабару не ўзяў, цяміш? І то не жывая была б, каб доктарка не гадзіны свае адседжвала, а да скаргі прыслухалася. Бог фельчару ў войску не даваў фельчарам быць, божая воля, як жа! Жадаў бы я з ім сустрэцца, калі то ягоная воля, хапіў бы за бараду. Не ён бы ў мяне пра справы мае пытаў, а я ў Бога. Самоўч, туябень, як заліў, дык зухваліся. Хадзем, досць налыкаўся, дай людзям адпачыць. Узвілася Таццяначка. Антон нечакана паслухмяна ўстаў, і ў ягоным руху прачытвалася звычнае падпарадкаванне жонцы. Яна ізноў была хай невялікага росту і сухенькай, ды энергічнай, наструненай і рашучай жанчынай, звыклай бараніць сваё жытло ад розных праяў вальнадумства і нечаканасцей. Падхапіўся і Зміцер, яму не цярпелася хутчэй пісаць. Сказы ўжо круціліся ў галаве, матэрыял выстраліць. Віктар праводзіў гасцей, прыбраў са стала. У галаве быў поўны сумбур, тая цэльная карцінка мінулага, якая трывала застыла ў свядомасці, нечакана раскрышылася, ягоны аналітычны розум праекціроўшчыка намагаўся скласці з асобных кавалкаў новую канструкцыю, каб пабачыць сувязі прычын з наступствамі, але крыху шумела ў галаве ад выпітага. Пытанні з метра абудзілі ўспамін, пра які Віктар не казаў, пра які і не пытаўся журналіст. Пра момант забірання Антаніны з моргу. Тое ж зноў паўстала перад вачыма, цяпер ужо як сімвал незваротнай страты. Віктар зайшоў у пакой, дзе малілася сёння Таццяначка, пстрыкнуў ключальнікам, здрыгануўся. Бо ў першае імгненне падалося, быццам разам з успышкай святла мільгануў і схаваўся нейкі цень. Павагаўся і занавесіў акно. Нічога, заўтра ён зойдзе сюды раніцай і адхіне шторы. Дастаў яшчэ бутэльку гарэлкі з халадзільніка, выпіў чарку, закурыў, і п'яныя слёзы пацяклі з вачэй. Ён плакаў першы раз. Слязінкі не выціснулася з вока раней, а цяпер жаль да сябе і шкадоба здушылі горла. Віктар плакаў бязгучна, адно шморгаючы носам. Тым больш агортваў жаль, бо назаўтра збіраўся ў міліцыю даседжваць свае суткі. Фрагмент 35. Сёміха Галіна. Агарод для старой Сёміхі быў яе сусветам і сэнсам. Як толькі пайшла на пенсію, рабіла ў бухгалтэрыі нарыхтоўчай канторы. Ад самога ранку і да таго, пакуль магла разлічаць парасткі на зямлі, корпалася яна ў градах. У свае 80 з лішкам магла даць фору якой маладзіцы. Градкі былі пад шнурочак, нікалева якой зеляніны, усе зялёначубныя цыбуліны былі падобныя адна на адну, а кусты памідораў быццам падстрыгала, гэткія былі роўныя, бухматыя, цвілі дружна і завязі паўсюль добрыя. Яе пастаянна сагнутая спіна прызвычаілася да такога стану, прыцерліся косткі і храсткі, падцягнуліся жылы, і для Сёміхі ўстаць прама сярод рабочага часу па нейкай патрэбе было куды больш знясільна, чым рачкаваць. Твар яе і рукі за цёплы час рабіліся шэрымі, нібы нацягвала тае шэрасці ад град. За зімовыя месяцы скура святлела, ды неяк хваравіта, і сама Сёміха пачувалася хворай і лядашчай, штотыдзень наведвалася ў паліклініку, дзе ў чэргах абавязкова з кім-небудзь лаялася. Нудзілася да першых праталін, з імі тупала па агародзе і па двары, нешта грэбла, мяла, выбірала, і ад той прагрэтай зямлі бы ўсмоктвала жыццядайную сілу. Жвавей і жвавей рухалася з кожным днём, не разгінаючыся, мармычучы сабе нешта пад нос, часам старэчым вісклівым голасам крычала на варон ды гракоў, якія шукалі спажывы на яе агародзе.
Дачка яе, бабылка Зося, таксама пенсіянерка, мужападобная, з кароткай шыяй і дужымі рукамі, з'яўлялася ў маці зімой зрэдку, а з вясны, як выскоквала з зямлі першая гародніна, то раз на тыдзень, у сезон агуркоў, памідораў ды трускалак і часцей. Сама яна ніколі ў агарод не ішла, сёміха не пускала, гародніну загружала дачцэ ў двары. Зося сама цягала торбы і мяхі да старога аўтамабіля, які прыпыняўся на вуліцы ля хаты. Кіроўца, сужыцель Зосі, адно адчыняў багажнік. Быў ён хліпкі быгліст, і сёміха яго ніколі не запрашала ў двор, тым больш за стол у хату. З дачкой яна амаль не размаўляла. Муж сёміхі, Сямён, быў старэйшы за яе на 8 гадоў, прыйшоў з фронту без 3 пальцаў на правай руцэ, затое ж мужчына. Ды тое раненне не дало яму доўга пажыць, і ад 10 год дачку сёміха падымала адна, а болей дзяцей не нарадзіла. Адзін за другім 3 выкідышы здарылася, апошні раз ледзь не памерла. Нешта там нарабілася, то дактары ўсё жаноцкае знутры выкінулі. Сёміха трымала Зосю змалку ў строгасці, тая расла ціха і паслухмянай, не надта разумніца. То са школай ёй дапамагаў сын суседзяў, Карпекаў. Іванка быў, як і ўсе хлапчукі, шкадлівы, але ж сёміху пабойваўся, то хоць і быў плод між агародамі нізенькі, а па трускалкі лазіць не лазіў. З суседзямі сёміха мірна жыла, бо разумела, лепш са сваімі пабіцца, чым з суседам пасварыцца. То ж жыццё побач з ворагам, каму такая ласка трэба? Ды ўрэшце сталі ворагамі. Іванка з Зосяй да юнацтва жылі бы сястра з братам, не біліся ніколі, хлопец як падрос ды выцягнуўся, то і бараніў суседку паўсюль, бо надта ж ціхая, затуканая расла дзеўчына. І разам яны, і разам, і ў лес па грыбы, і на рэчку, ды ўсё ад іншых людзей падалей. Упэўненая была сёміха, што і ў татку з мамкай, у якім зацішным месцы гуляліся, дзе тут угледзіш. Адно Зосю прыстрашыла. Як былі дзеці цэлы дзень на рэчцы адны, то назаўтра, полючы грады, натрапіла сёміха на жабку, згрэбла яе рукой, гукнула дачку і папярэдзіла. Як задзярэ перад кім падол сукенкі, ці хто рукой у трусіках яе палапае, то наступіць яна на адну нагу Зосі, хопіць другую і раздзярэ як жабу. І тую жабу паказала, а пасля і па праўдзе рванула яе за заднія лапы ды кінула знявечаную пад ногі дачцэ. Зося закалацілася ад страху і жудасці, клялася, прасілася: «Не-не, мамачка, не-не». Калі ў дачкі цыцачкі як след акругліліся і настаў канец школьнаму навучанню, прыкмеціла сёміха, глядзіць яе Зося на Іванку зусім ніяк на брата. Саромецца хлопца пачала, чырванець без прычыны. Ужо на яблыню ў сукенцы не лезе, як Іванка знізу стаіць. Ды і Іванка, было відаць, канфузіўся раптам на пустым месцы, лапатаў абы што, як пра яго ды дачку папытаешся. Прыглядзелася сёміха і вырашыла, а лепшага мужа дачцэ і не знайсці. І Карпекі людзі не злыя, дом у парадку, не багатыя з мазаля жывуць, капейку маюць ды берагуць, на абы якое не марнуюць. Даведалася пра планы хлопцавы, год трактарыстам у ПМК папрацуе, пойдзе служыць, а затым паступіць на тэхніка якога. Возьмуць пасля арміі. Зося праводзіла свайго суседа Іванку ў салдаты нявестай нарачонай. Карпекі сёміху ў чырвоны кут пасадзілі бы сваячку, і 2 гады чакання прайшлі хутка. Зося ў вучылішча раней падалася, адвучылася, тынкоўшчыцай стала рабіць. Усе 2 гады сёміха пільнавала дзеўку, ні хвілінкі не пакідала без нагляду пры магчымасці. Ні на якія танцулькі, крый Божа, праўда, Зося і сама нікуды не рвалася. Маўклівая, сцішаная, пакорліва выслухвала навучанні маці, гледзячы долу. А яе гэтае маўклівае пануранне сёміха іншы раз успрымала як прызнанне сваёй віны і прыстрашвала, чым магла. І з хаты выгадзіць і пракляне, і ў канаве за агародам утопіць. Лісты, якія слаў з войска Іванка, сёміха чытала ўсе, прымушала іх паказваць.
Калі да вяртання свайго будучага зяця заставалася з месяц, яна аднойчы пасадзіла дачку насупраць сябе на зэдлік, сама села на ложак і прынялася распытваць пра самыя дробныя дробязі ў яе з Іванкам адносінах. Канешне ж, у першую чаргу інтымныя, куды рукі клаў, дзе мацаў. Зося счырванелася так, што кроў гатовая была пырскаць з вушэй і шчок, але чуючы жорсткі і патрабавальны тон, расказвала дрыжачым голасам. З яе слоў Сёміха зрабіла суцяшальную выснову, абое заставаліся цнатліўцамі, і упэўнена загадвала дачцэ па вячэры сустрэчы весці Іванку ў свой дом, дзверы зашчапіць, ды не марудзіць, а распранацца да голага і ў ложак адразу класціся. Іванка, галодны ж на дзявочую ласку, палезе следам як міленькі. З якой крыніцы са смяглай нап'ецца, стой яму вада найлепшая на ўсё жыццё. Навучала, як салодка дасі, то 3 разы на дзень папросіць і ні на якую потым не зерня. А прамарудзіш, дык не зловіш, на такога жаніха кінуцца сучкі розныя. Зосіны счырванелыя, поўныя слёз сораму вочы кругліліся ад будучага жаху, ды слова супраць маці вымавіць не змагла. А Сёміха вучыла дачку ў самых падрабязнасцях, не зважаючы на яе апушчаную ад пякучага сораму галаву. Так і пакацілася, нямеючы ад страху перад будучай ноччу, Зося прасядзела побач з Іванкам на вячэры, не кранаючыся ні ежы, ні пітва. А ён еў многа і піў добра, і быў зусім не тым суседскім хлопцам, якога ведала раней. Жартачкі пахабныя казаў, мацюкаўся смела, адслужыў жа, лапаў яе пад сталом за калені і вышэй, сціскаў да болю нагу. Зося мярцвела, маўкліва зносіла агідныя ёй зараз дакрананні. Выйшлі першы раз за стала на двор, дзе сябры настройвалі прайгравальнік і запускалі пласцінкі. Іванка пацягнуў уладна Зосю ў сад за кусты парэчак. Там палез цалавацца, хапаючыся за грудзі, жывот, мацаючы ніжэй. Не адбівалася, толькі прасілася, амаль губляючы прытомнасць ад сораму, могуць жа пабачыць і страху. Іваначка, пазней, у хату да мяне пойдзем. Распранутая калацілася ў ложку, як у ліхаманцы, моцна-моцна заплюшчвала вочы, абы не бачыць, як скідае сваю армейскую форму Іванка. Затым ён наваліўся зверху, дыхаючы горача тытунёвым і самагонным смуродам у твар, ціснуў да болю грудзі. Яна задрыжала яшчэ больш, цяпер ад знянацкага дакранання чужога голага цела да свайго аголенага. Здалося, і ўспыхнула ў ёй шчымлівае і соладка забароненае, змагла шырока раскінуць ногі, падняўшы калені, але адначасова ўнутры яе, унізе, сціснулася ўсё ад прадчування непазбежнага болю супраць яе волі так моцна. Маці ж казала, будзе балець і кроў будзе. Што нічога не атрымалася ў Іванкі, і праз хвіліну Зося адчула, як гарачае і ліпкае густа пырснула на яе лона. Хлопец знясілі наўпаўтварам на падушку побач, а яна невядомым веданнем зразумела. Нічога не атрымалася, ён не змог, і яго зараз пячэ сорам за сваё няўменне. Яе па-ранейшаму калаціла саму, але страх мінуў, прыйшло пачуццё вінаватасці. Не выканала казанага маці, не абдымала і не прыціскала да сябе, не цалавала, не галубіла, а галоўнае ж не працягнула руку ўніз, не дапамагла Іванку. Слёзы пакаціліся з яе вачэй, павярнулася асцярожна з думкай жаданнем абняць хлопца, папрасіцца, а той ужо спаў. Доўга ляжала, дзівячыся ў чорную столь, слухаючы, як роўна дыхае хлопец побач. Разгубілася ад няведання, маці ж не сказала, ці то ісці на канапу, ці то ляжаць голай з Іванкам да раніцы. Было цеснавата, легла бокам, прыціснулася да хлопца, замёрла ад нечакана ўзніклага пачуцця пяшчоты. Засынала з думкай, як прачнецца Іванка, будзе прасіць вымольваць дараванне, бо то ж яна вінаватая, яна ад страху такая каменная і няўклюдная. Развіднела, Іванка прачнуўся і падхапіўся, стаў мітусліва апранацца, не азіраючыся на ложак.
І ў яе не хапіла смеласці хоць голас падаць, ён пайшоў з хаты моўчкі з пехам, як злодзей. Зося не паспела ўстаць, як пачула стук дзвярэй, нацягнула на твар коўдру са страхам, зазірнула маці, спынілася ў парозе. «Ну, было?» — спытала ў Зосі. Тая моўчкі ледзь кіўнула падбароддзем. «Крывёй прасціны не вымазала?» Зося праглынула даўкі камяк у горле, згадваючы пра мацярынскую навуку падаслаць пад сябе чыстую дзярушку. Тая засталася нявыцягнутай пад падушкай, куды яе паклала з вечара маці. «Не было крыві», — здушана адказала і адвярнулася. «Ну, паспі», — здобрылася Сёміха і прычыніла дзверы. Зося заплакала. Мажліва, усё б наладзілася яшчэ да гэтага вечара. Дзяўчына вырашыла ўлучыць за дзень хвілінку і сам-насам павініцца перад Іванкам за сваю бесталковасць і боязь, ды сказаць, што хоць куды з ім пойдзе на ўсю ноч і ўсё зробіць як трэба, абы толькі ў іх усё атрымалася і ён не перажываў за сваю няўдачу. Але тут Сёміха вырашыла ўзяць справу ў свае рукі і ледзь пабачыла, як суседзі паснедалі, заспяшалася да карпекаў. З парога завуркатала лагодна ды мякка, як ужо ў іх сына з яе дачкой выйшла так, варта пра вяселле думаць. Хоць яна з дачкой адна, ды такі-сякі пасаг сабрала, не нішчымніцай дачку аддасць. Карпекі вылупіліся, Іванка вучыцца збіраецца, далей папрацаваць, за гэты час грошай збярэцца, каб на кватэру ставала на першы ўзнос. А і было, дык дзела маладое, пачакаць жа можна. Сёміха прыйшла ў шаленства. Уся вуліца бачыла, як ранкам іх Іванка ад яе дачкі выходзіў. Як ёй зараз паблядушкай векаваць, хто на яе цяпер спорчаную паглядзіць? З'едзе Іванка, гарадская ў яго ўчэпіцца, і кукіш тады яе зосцы. Карпечыха была не з тых, каму можна было пальцы ў рот класці. Як то дачка пад хлопца легла, калі маці ў хаце? Мо і без ніякага галубіліся дзеці, ці ты са свечкай стаяла? Тут у Сёміхі і вырвалася. У суседкі начавала, а як прыйшла, пасцель разабраная, дачка голая і тут прыбрахала для пэўнасці. Прасціна ў крыві не адмыеш. Карпечыха ў момант да ўсяго дапетрыла. Ты сама дачку навучыла і з хаты сышла. Хвіліну б і ўчапіліся адна адной у валасы, ды гаспадар Карпека ўмяшаўся. Без вас дзеці разбяруцца, хай пагуляюць. Сёміха выскачыла з хаты з галашэннем. Во, счэрвалі яе дачушку, зняславілі матку, як жыць. У той жа дзень, яшчэ да абеду, Іванка паехаў у госці да свайго дзядзькі. Там быў тэхнікум, куды ён збіраўся паступаць. То і не змагла Зося з ім пабачыцца, і з таго дня вярталася з работы і дома сядзела, не выходзіла з двара, маўчала. А Сёміха цікавала за дачкой, бессаромна пыталася штодня, ці ёсць надзежы. Магчыма, ад перажытага стрэсу ды нерваванняў нешта збілася ў дзявочым арганізме, і месячныя ніяк не прыходзілі. Тут Сёміха ўзняла хай на ўсю вуліцу, каго не сустракала, усім жалілася, а сама раўніва паглядвала на суседзяў, ведала, як бы тое ні было, а людзі яны з сумленнем, ды і сам Іванка не ветрагон, куды дзенуцца, возьмуць дачку за нявестку. Праз месяц палолі ўдвух грады, Сёміха агучыла ў голас свае планы. Ісці заўтра ў бальніцу ды правярацца, паперку на рукі атрымаць. І ўражаная застыла, як Зося выпрасталася і зірнула ў твар маці, холадна, рашуча. Нікуды я не пайду. Ах жа сцерва! Як не падскочыла Сёміха, перахапіла капаніцу і выцела яе гладзенькай ручкай дачку па плячы. Размахнулася другі раз, але неспадзеўкі Зося схапіла капаніцу, утрымала і шмарганула на сябе. Тады Сёміха адчула, якая моц была ў даччыных руках. Яна воўкам зіркнула на маці з-пад ілба і ціха прамовіла: «Ты мяне больш не чапай, ніяк не чапай. Я пазаўтра паеду адсюль, вучыцца буду, а ты мяне не чапай». Сёміха знямела, спужалася нянавісці ў вачах дачкі. Першы раз дачка супроць. Дык аж... Толькі і ўдалося ёй выціснуць з сябе. Не было ў нас нічога, і месячныя сёння пайшлі.
Абыякова адказала дачка і пайшла з агарода. Так карпекі сталі заклятымі ворагамі сёміхі. Яна засталася раптоўна адна. Зося насамрэч з'ехала ў суседні горад, працавала і вучылася на завочным. Іванка ажаніўся праз 2 гады, працаваў у мясцовым ПМК, пабудавалі маладым бацькі кватэру. Хутка памёр стары карпека, сэрца было слабае, на хаўтуры сёміха і не збіралася, і труну з нябожчыкам нават позіркам праз акно не праводзіла. Карпечыха дачакалася ўнукаў, Іванка нарадзіў дачку і сына. Дзеці летавалі ў бабулі, была магчымасць ды нагода, сёміха праклінала іх у вочы і за вочы, ды бач, выраслі. Сама сёміха ні цешчай, ні бабуляй не стала. Дачка замуж не ішла, самасейкаў нараджаць не схацела. Не лезь у маё жыццё, ты адзін раз улезла, хопіць мне злішкам. Загадала маці, калі тая аднойчы нясмела пачала ёй называць як быццам годных, знаёмых адзінокіх мужикоў. Да пенсіі Зося жыла адна, а затым во знайшла нейкага гліста, прытуліла. Карпечыха яшчэ і на вяселлі ўнучка і ўнука пагуляла, а потым у галалёд зламала нагу, ды і памерла той жа зімой, не ўстаючы з ложка. Іванка мала пажыў, казалі ў траншэі, як трубы клалі, заліло іх граззю. Пакуль адкапалі, дык моцна прастыў, доўга хварэў і нядаўна памёр. Цяпер у старым доме карпекаў жыве сын Іванкі Зміцер са сваёй жонкай Галінай і малым дзіцём. І як некалі кляла сёміха дзяцей Іванкі, так пры выпадку, як пабачыць без асаблівай злосці па звычцы, кляне ягонага ўнука. Дастаецца ўжо асэнсавана з настроем ды пачуццём Галіне, жонцы Змітра. Яна, не некалішняя яе Зоська, даўгалыгая, ходзіць у адных шортах, срака амаль голая, курыць, а акуркі часам шпурляе ў яе сёміхіны трускалкі. Той акурак, як знойдзе сёміха, бы самародак залаты, тады шкандыбае да плота, абапіраецца і гукае. Галька, сучка, каб табе вушы заклала, хадзі во сюды. Каб табе цыгарэціна за хлеб была і за мяса, каб табе той дым калом у сярэдзіне стаў, каб ты вантробамі кашляла і ляцелі яны кавалкамі, як ты бычкі ў мае клубніцы кідаеш. Сучка, я табе не дарую. Некалі дап'ешся ты маёй крыві, каб цябе на тым свеце чэрці смалой паілі, я ў міліцыю пайду. Галіне, якой усяго 25, пасля вялікай кватэры бацькоў, жыць у старенькім доме з прагніўшай у кутах падлогай на кухні было пакутліва і брыдка. Ды яшчэ гадаваць сына, якому на гэтае лета споўнілася 1,5 года. Не любіла гаспадарыць ні на кухні, ні ў доме, ні тым больш у двары. Гідзілася агарода, прычым яе хідлівасць была настолькі моцнай, што корпанне ў зямлі адгукалася сапраўднай алергіяй. Чырванеў плямамі твар, часалася цела, цякло з носа. То грады за домам Зміцер перарабіў з мінулага года ў зону адпачынку. Пасеяў траву, паставіў альтанку, змайстраваў арэлі, мангал зладзіў. Цяпер з наступленнем лета Галіна пачувалася больш-менш здавальняюча. Зміцер часта прападаў у камандзіроўках, да яе наведваліся сяброўкі, з якімі бавіць час у альтанцы было хоць нейкай цікавай справай. Зміцер не злаваў, ён адчуваў віну перад жонкай. У кватэры бацькоў жыла сям'я сястры з хворай маці, а яму вось дасталася дзедава спадчына. Праўда, у яго была мара адразу пачаць тут будаваць новы дом, але ж жонка уперлася не на жарт, толькі кватэра, ніякай зямлі. Тое ашчаджаліся, разлічваючы пры гэтым добра прадаць дамок з участкам, месца было выгаднае. Галіна з сяброўкамі заседжвалася ў альтанцы, гулялі заўсёды шумна, пілі віно, рагаталі, гучала музыка. Сын бавіў час ці то ў зробленай пясочніцы, ці сноўдаўся па двары. Іншым разам Галіна назло суседцы шпурляла недакуркі ў яе агарод, часам кідалі туды курыныя косткі. Назаўтра раніцай сёміха пачынала захліпацца ад сваіх праклёнаў. Тады Галіна, як бы ў настроі не балела галава ад выпітага учора, выходзіла на двор, набліжалася да плота, да старой, паварочвалася, згіналася і ляпала сябе па сапраўды амаль голых ягадзіцах. Ёй было за радасць пазлаваць старую.
Пасля адной чарговай гулянкі з музыкай далёка апоўначы Сёміха зранку абышла свае грады і не стала збіраць убачаныя недакуркі, паперлася ў міліцыю. Участковы прыехаў пад вечар, паразмаўляў з Галінай, і тая папраўдзе трохі напужалася. Болей недакурка ў трускалкі і памідоры суседкі не закідвала. Старая, як перастала для яе існаваць, жанчына заходзіла ў сваю альтанку і там распраналася да трусоў стрынгаў, з вуліцы тут усё было закрыта, і слухала бы музыку крыклівае абурэнне Сёміхі. Калі старая корпалася блізка ад плота, Галіна магла прысесці са свайго боку плота па малой патрэбе альбо пасадзіць на гаршчок сына Уладзіка акурат пад нос бабулі. «А каб ты кроўю сраў!» шипела старая, хоць ніколі ні зямлёй не шпурнула, ні замахнулася, адно кляла, кляла і кляла. У яе выспела свая задумка, балазе ў тэлевізары пра ўсё сёння раскажуць. Цікавала, як прыязджалі да Галіны сяброўкі, даставала стары вучнёўскі сшытак, скручанымі, звычнымі да дзяржання рыдлёўкі ды капаніцы пальцамі, нязграбна трымаючы аловак, запісвала, у які час прыйшлі, што пілі, дзе было дзіця тады. У адзін з дзён выправілася ў райвыканкам, запісалася на прыём, якраз прыязджаў нейкі вялікі абласны начальнік, і засталася задаволенай. Яе аповед пра тое, што дзіця жыве з маткай бы беспрытульнае на вуліцы, есць хлеб з зямлі і падбірае упаўшае са стала ў час балявання бессаромных дзявуль, выклікаў вялікі эфект. У прысутнасці Сёміхі раённаму начальству загадалі тэрмінова разабрацца. «То ж дзіцятка галоднае, босенькае, бегае дзень па двары, рова браве!» З жалем у голасе расказвала яна, зазіраючы ў твары кожнаму з прысутных. «Падыдзе да плоту глядзіць на мяне, а папрасіць не ўмее, адну ручку цягне ды мычыць. Я жменьку клубніц памытых дам, растуць жа ў мяне, блінцом пачастую, цукеркай. А тая выпаўзе пад абед, сраку выставіць сонцу, вочы фарбуе. Як вечар судуцца такія ж бессаромніцы, п'юць, гуляюць да трэціх пеўняў. Што тое дзіця есть? А бацькі днямі не відаць, як на выхадныя, дык зноў п'янка, шашлыкі смажаць, збіраецца хеўра. Я тамака ўсё запісала, усе дзянёчкі іхнія. Мне старой спакою ад іх няма, тае бяды, а вось дзіцятка чаго мучыцца». Фрагмент 36. Віталь Рагоза, намеснік старшыні райвыканкама, Зміцер Карпека, журналіст. Сакратарка зазірнула ў кабінет, Рагоза запытальна падняў на яе вочы. «Шэф выклікае», даклала жанчына. «Мабыць, па ўчарашнім прыёме адной карткі мне не перадалі». Яна не памылілася, старшыня райвыканкама стаяў ля свайго стала, паляпваючы пальцамі па худзенькім стосіку папер. Ён працягнуў правую руку Рагозу, пачакаў, пакуль той падыдзе і пацісне яе. «Адамавіч, гэты барзапісец, які нас праслаўляе на ўсю краіну, Зміцер Карпека, ён жа наш, мясцовы». «Так, наш», напружыўся Рагоза. «З гэтым незалежным журналістам адны непрыемнасці. Ты думаў, як яго прыструніць, колькі ён яшчэ гадзіць нам будзе?» «Ды ёсць некаторыя думкі», няпэўна прагаварыў Рагоза. «Вось табе матэрыял, дзейнічай». Старшыня пасунуў той самы стосік па стале. «Самі не парупіліся праверыць, людзі падказваюць». Упікнуў нязлосна, але з націскам. «Вывучай справу, збірай камісію, хай правераць умовы жыцця дзіцяці. Не мне вас вучыць, каб у справаздачы пра колькасць круп было і наяўнасць памперсаў. Трэба, бярыце дзіця на праверку медыкам, як яно там развіваецца, дзейнічай». У сваім кабінеце Рагоза чытаў лісты са школьнага сшытка, з цяжкасцю разбіраючы тэкст, напісаны старэчай рукой. Тое, што ў гэтых набрынялых нянавісцю радках была часцінка праўды, сумненняў не ўзнікла. Так, Рагоза ведаў, дзе жыве Зміцер Карпека, не такі ўжо вялікі іхні райцэнтр, ды і ведаць жа павінен. Старая дзедава хата ў прыватным сектары, які зялёным астраўком заставаўся сярод шматпавярховікаў, месца зацішнае, выгоднае з усіх бакоў.
Замест старых хат многія ўжо ўзвялі катэджы ў 2 паверхі, там усе камунікацыі побач, затраты невялікія. О, там мець дом з усімі выгодамі мара для многіх. Пазваніў рэдактару райгазеты, загадаў, каб адшукалі нумар тэлефона Карпекі. Хай гэты зміцер з варожага, так бы мовіць, стану, але ж кантакты ў яго будуць хоць з адным журналістам раёнкі. Прафесійнае сяброўства, ды і чаго хаваць, сярод раённых газетчыкаў ідэйна аддадзеных рэдактар ды яшчэ 2 жанчыны перадпенсійнага веку. Яны, журналісты, якраз і больш бачаць за іншых людзей. То і працуе нехта цалкам верагодна адно за грошы, таму ж Карпеку і інфармацыю патрэбную скідвае. Сёння ў садсетках вартаўніка за кожным не прыставіш. Тэлефон яму прадыктавалі праз чвэрць гадзіны. Рагоза набраў нумар. Гэта Зміцер Карпека? Так, з лёгкім недаверам адказаў журналіст. Віталь Рагоза, намеснік старшыні райвыканкама, турбуе. Ведаеш такога? Адразу перайшоў на ты Рагоза. Ды як не ведаць? Больш упэўнена загаварыў Зміцер. Слухаю. Справа ёсць, і справа неадкладная, цвёрда казаў Рагоза. Ты зараз у нашым горадзе ці на выездзе? Пакуль тут, збіраюся ў суседні раён, прызнаўся Зміцер. А што здарылася? Дык і здарылася, і не здарылася. Яшчэ больш заінтрыгаваў субяседніка Рагоза. Але размова вельмі тэрміновая, у тваіх жа інтарэсах. То чакаю, праз хвілін 20. У кабінет заходзь, я папярэджу міліцыянера на ўваходзе, скажаш да мяне. А не заарыштуюць? Нацягнута пажартаваў Зміцер. Ты ж вокны біць не будзеш у маім кабінеце. Аджартаваўся і Рагоза. Усё, я чакаю. Зміцер занерваваўся. Нейкі момант ён раздумываў, бо насамрэч збіраўся выехаць у суседні раён, сустрэцца з адным фермерам, у якога калгас забраў гвалтам зямлю ды ўжо з пасевамі. І хоць пра гэты выпадак пракрычалі ўсе вядучыя незалежныя СМІ, з самім фермерам ніхто асабіста не сустракаўся, мо таму, што сапраўдны мядзвежы куток, чыгуначнага шляху блізка няма, дарога гравійка ўсе 30 кіламетраў. У словах Віталя Рагозы Зміцер адчуў перавагу над сабой. Чым яны могуць прыціснуць, як быццам нічым, правілаў не парушае, у кавярнях не напіваецца, жыве асобна ў дзедаўскай хаце. Трэба пад'ехаць, з фермерам жа не дамоўлена на канкрэтны час, а тут мо ненадоўга. Трывожыць заўсёды тое невядомае. Віталь Рагоза сустрэў Змітра Карпеку, седзячы за сталом, не ўставаў, ветліва паказаў на стул насупраць. Праходзь, сядай. Зміцер прысеў на край крэсла, зірнуў на спакойны твар намесніка старшыні. Што ж за справы ў вас да мяне могуць быць? Калі людзі маюць агульную мэту, дык хіба не можа быць у іх агульных спраў? Прымружыўся Рагоза. Ты ж хочаш, каб у нас усё добра было, так? І мы тут дзеля таго ж працуем. Ты спяшаешся некуды? Так, журналіста, як і ваўка, ногі кормяць. Добрае перакананне, пагадзіўся Рагоза. Я іншы раз чытаю так званую незалежную прэсу, ды і думаю. А калі ўсё добра зробіцца ўрэшце, пра што яны пісаць будуць, га? Вось раптам ад заўтрага у нас ніякіх недахопаў. Як ты будзеш зарабляць хлеб? На наш век недахопаў хопіць. Усміхнуўся Зміцер. Ды і знойдуцца яны заўсёды, бо чалавеку ўласціва памыляцца, казалі старажытныя рымляне. То так, такі чалавек. Слухай, пасур'ёзнеў Рагоза. А табе не надакучыла гойсаць бясконца па раёнах, шукаць нешта гнілое, брыдкае, потым цягнуць тое на старонкі, маўляў, вось вы якія. А як гэтым не займацца, што будзе? Не разгубіўся Зміцер, бо размовы кшталту гэтай з ім спрабавалі заводзіць і раней розныя начальнікі. Ды нармальна будзе, не спыніцца жыццё. Уздыхнуў Рагоза. От ты пісаў пра ветэрана, які ў хлебчыку жыў. І ты думаеш, пасля твайго пасквіля, а гэта быў пасквіль, умовы ў старога палепшыліся. Думаеш, ты адзін бачыў, а мы не? Мы падступіцца не маглі, бо ўсё там было аформлена па законе, але ж здолелі, а ты б здолеў. Я ж не на вашай пасадзе, парыраваў Зміцер. Канешне, усё адно не разумею, як можна жыць, збіраючы ў жыцці выключна негатыў.
Ты б хоць пра светлае разочак напісаў, хіба ж можна, як, прабач, жуку ў дзярме корпацца, здзярма жыць? Самому не агідна? Няпраўда, было і добрае ў мяне. Запярэчыў Зміцер, адчуўшы прыкрасць, горкая праўда ў словах чыноўніка была. Пісаў я пра майстра каваля, чытаў, а няго ж, толькі ты ў канцы лыжку дзёгцю дадаў, хіба не так? Ат, не будзем спрачацца, не для таго цябе паклікаў. Я думаю, ты зарабляеш няблага, але ж і ў нашай раёнцы мне прыносілі нядаўна дакументы, заробкі вельмі неблагія. І калектыў там лічы скрозь жаночы, адзін мужчына-журналіст. Ну, пагойсаеш ты яшчэ гадоў 5, а далей, якая ў цябе перспектыва? А тут бы рос паціху, ды і спакайнейшая праца. Што скажаш? Зміцер агаломшана маўчаў, гэтага ён ніяк не чакаў. Але ж нічога дзіўнага, канешне, ім пад бокам цярпець журналіста незалежнай прэсы вельмі нязручна. А як прыбраць, як прымусіць замаўчаць? Не змагу я хваліць існуючы лад, самі ведаеце. Нарэшце адшукаў патрэбныя словы ў адказ. А хто цябе прымушае пісаць ухвальныя артыкулы? Шчыра, як падалося, здзівіўся Рагоза. Ты пішы тое ж, што і цяпер, але ж можна без вось гэтых абагульненняў абвінаватасці ва ўсім дзяржаўнай сістэмы. Сам жа кажаш, людзі памыляюцца. Дык якая сістэма стане працаваць надзейна, калі з ненадзейных дэталей складаецца? Унікне ў любое пытанне чалавечы фактар на 90%. Карацей, каб цябе не затрымліваць, ты падумай. Судзіць ды караць цябе за твае погляды ніхто не збіраецца, але падумай як след. Скажам, 3 дні, напрыканцы тыдня патэлефануй, якое рашэнне прымеш. Ну і сам ты казаў, людзям уласціва памыляцца, і ты не ідэальны. А твае памылкі, сам разумееш, табе даражэй каштаваць будуць. Закончыў суха, даючы зразумець, размова завершана. Неяк пагрозліва прагучала. Усміхнуўся Зміцер, устаючы. Ніякіх пагроз, сяброўскае лічы папярэджанне. Рагоза паглядзеў знізу на журналіста, і ў позірку Зміцер прачытаў якраз адваротнае. Ён ехаў да фермера, а з галавы не выходзілі апошнія словы намесніка старшыні. Сам ён ці думаў пра працу ў раёнцы, думаў, чаго хаваць, і пра заробкі пытаўся, ёсць сябры ў раённай рэдакцыі. Амаль удвая ніжэйшыя заробкі, пры максімальным высільванні ён здольны атрымаць тыя славутыя $500, а цяпер атрымлівае 800, іншым месяцам і 1000 выходзіць. І цяпер жа на кватэру збіраць трэба. А нічога яны яму не зробяць, пужалі ўжо, ды не тыя часы. Ёсць закон, ён яго не парушае, і ім з рук не сыдзе. У выданні аб бяспецы сваіх журналістаў клапоцяцца. Як які штраф там ці іншыя, дык кампенсуюць, адваката знойдуць. Ды галоўнае, хай паднімуць, а гэтым чыноўнікам нявыгадна свяціцца як душителям волі. У фермера не пашанцавала, з раней прачытанага гаспадар уяўляўся чалавекам вольналюбівым, арыгінальным. На месцы Зміцер сустрэў чалавека, мякка кажучы, занадта арыгінальнага. Пачаў распытваць, то зразумеў, што палову аповеду гаваркога фермера ніяк ставіць нельга, бо за няпоўныя 10 гадоў ён чым толькі не займаўся, і цыбулю перапрадаваў, і кавунамі гандляваў, і грыбы вырошчваў, і цяпліцы пад памідоры ставіў, і сад садзіў. Пры гэтым скарыстаў усе магчымыя дзяржаўныя падтрымкі, хоць казаў пра тое неахвотна, маўляў, што там за субсідыі, маленькія. Уздумаў адрадзіць сачыўку і з такім запалам даводзіў з метру карыснасць гэтага прадукту, нібыта ад таго залежала, даць новы крэдыт фермерскай гаспадарцы ці не. Праехаліся па палях, малады сад стаяў запушчаны. Мясцовыя працаваць не хочуць, крадуць, усё крадуць. Тлумачыў фермер, мужчына рослы і плячысты, з вялікімі рукамі і даўжэзнай чорнай барадой, мясістым і шырокім носам. Кавалак таго поля, якое захапіў калгас, цяпер каласаваўся ячменем. Я поле пакінуў, адмыслова пакінуў на 3 гады.
Тады сачыўка добра расце без ніякіх угнаенняў. Я буду рабіць пастаўкі чыстай сачыўкі, каб ні кроплі хіміі. Самае карыснае, каб сачыўку трэба на дзяржаўны ўзровень выводзіць, а яны схапілі, маўляў, зямля гуляе, адпачывала мая зямля. Настрой у Змітра быў паганы, што тут пісаць? Сапраўды, занадта арыгінальны дзядзька. На ўездзе ў горад пазваніла Галіна, жонка. Капрызліва паведаміла, у супермаркет не хадзіла, бо сяброўкі прыходзілі, а па-другое, чаму яна павінна цягаць прадукты? То абеду няма і халадзільнік пусты. Зміцер раздражнёна кінуў, каб збіралася, прыедзе і адразу паедуць у краму. Паклаў тэлефон і кальнула думка, а яго ж пачала раздражняць жонка. На пачатку ён прыняў яе нелюбоў да зямлі, патлумачыў для сябе, змірыўся, але ж каб толькі да зямлі. А да самога дома, калі цяпер няма парадку ў хаце, з'явіцца аднекуль жаданне гаспадыняй быць у новай кватэры. З пачаткам лета, як пацяплела, сяброўкі штодзень у гасцях, больш незамужнія ці развядзёнкі і з півам ці сухім віном. На выхадныя гатуем шашлыкі, прыглядвай за сынам, бо Галіна не стрымлівала сябе надта ў такія вечары, выпівала адразу многа, хмялела. Я тут адна днямі тырчу, дай расслабіцца. Не запярэчыш? 2 разы было, вяртаўся аднекуль, а сын у самоце корпаўся ў пясочніцы. Тым часам Галіна драмала ў хаце. Праўда, падхоплівалася, апраўдвалася, быццам во толькі прылегла на хвіліначку. Добра хоць плот новы паставіў летась, не ўцячэ малы на вуліцу. Было недзе гадзіны 2 пасля полудня, сонца пякло неміласэрна. Толькі заглушыў рухавік ля свайго дома, паставіўшы машыну ў цень старога ясеня, як да варот падкаціў аўтамабіль, спыніўся мусова на санцапёку, выйшлі 5. Міліцыянт, пажарнік, 3 жанчыны, апранутыя па-дзелавому строга, не інакш чыноўніцы. Ёкнула ўсярэдзіне. Адна з жанчын рушыла да яго, запыталася: «Зміцер Карпека, гэта ваш дом?» «Мой? Я? Нешта здарылася?» Усхваляваўся Зміцер, адчуваючы, як сціскаюцца кулакі і мышцы ног і жывата. Прыкмета страты раўнавагі, нацэльвання на бяздумны ярасны супраціў немаведама яшчэ чаму. Нічога пакуль не здарылася. Не супакоіла, а больш напружыла жанчына. Гэта комплексная праверка камісіі райвыканкама умоў выхавання вашага сына Карпекі Уладзіслава. «Права не маеце!» — закрычаў Зміцер, скочыў да веснічак. «Што за твою мать? Тут моя прыватная тэрыторыя, ніхто сюды не зойдзе!» Размова з намеснікам старшыні райвыканкама раптоўна выбухнула ў галаве, і скрынкамі ўспыхвалі ў памяці прачытаныя артыкулы аб падобных камісіях у дамах апазіцыянераў, іх наступствы, і над усім пякло полымем прызнанне жонкі: «Халадзільнік пусты, абед не згатаваны». Грамадзянін Карпека, афіцыйна вас папярэджваю, вы на вуліцы, значыць, у грамадскім месцы лаяліся матам. Не строга, а ўшчувальна, больш за тое, бы з радасцю ўмяшаўся міліцыянт. Згодна з законам аб ахове дзяцінства, камісія мае поўнае права праверыць умовы жыцця дзіцяці. Зараз вы чыніце перашкоды для выканання службовымі асобамі іх абавязкаў. Такім чынам вы ўжо зрабілі 2 пратаколы для адміністрацыйнай справы. Не працягвайце, вам жа будзе лепш. У гэты час пачуліся дробныя крокі і плаксіва радасныя: «Тата, тата!» То бег да Змітра маленькі ўладзік, мурзаты ў адных трусіках, таксама завэцганых. Крык Змітра пачула і жонка. Яна выйшла з-за дома ў сваіх заўсёдных кароткіх шортах і станіку ад купальніка, старога і цеснага для яе цяперашніх распаўнелых пасля родаў і кармлення сына грудзей. Зміцер падхапіў сына на рукі, ступіў крок у двор, вызваляючы праход. «Няхай, пабачым. Галіна, правядзі ў хату гэтую шоблу». Адвярнуўшыся спінай да камісіі, сказаў напаўголаса ён. Сам панёс сына да машыны, там адчыніў дзверы і дастаў пачак кукурузных палачак. Сын любіў гэты ласунак.
Потым панёс яго да альтанкі, сеў, трымаючы сына на каленях, гледзячы, як той бруднымі пальчыкамі дастае жоўценькія круцялі. У гэты час жанчыны і міліцыянт з пажарнікам услед за Галінай увайшлі, прыгнуўшы галовы праз нізкія дзверы сенцаў у хатку. «Кіну к чорту, адны сяброўкі ды гулянкі на ўме», падумалася са злой рашучасцю. Растропа сама, як быццам апрануць няма чаго. Шмаравоз чортаў, хаця б на двары падмяла, сын бы свінню ссаў. Толькі ўмее бульбы насмажыць ды крамны рассольнік са слоіка ў каструлю з кіпнем укінуць. Бэсці ў думках жонку, уяўляючы, як зараз камісія ходзіць па доме, бачыць няўтульнасці бардак, які ён сам назіраў штодзень, бо прыбіралася Галіна зазвычай раз на тыдзень, маўляў, уладзік усё адно расцягвае ды кідае ўсё на падлогу. Яны прабылі там з чвэрць гадзіны, выйшлі нарэшце, адна з жанчын трымала ў руках аркушы паперы. Прайшліся па двары, скіравалі да альтанкі. Моўчкі жанчына паклала перад ім спісаны аркуш. «Мне падпісаць?» — скрывіўся Зміцер. «Пачытайце і распішыцеся». Суха, з асуджэннем у голасе, амаль загадала яна і дадала: «Сорамна, журналіст незалежнага выдання, атрымліваецца, каровы на фермах вас больш хвалююць, чым родны сын. Якая вашая справа?» Працягнуў Зміцер, схопліваючы позіркам асобныя сказы. Адсутнічаюць прадукты харчавання ў халадзільніку, дзіцячага харчавання няма, дзіця бруднае, печ патрабуе рамонту, падлога ў дзірках брудная. «Такая справа, што гэта не жывёла, а дзеці!» — крыкнула на яго жанчына, і Зміцер зразумеў, што яе гнеў сапраўдны. Яна насамрэч абураная пабачаным. «Вас выклічуць на пасяджэнне камісіі ў райвыканкам. Ваша сям'я ставіцца на ўлік як тая, у якой дзеці знаходзяцца ў сацыяльна небяспечным становішчы. Калі пры чарговай праверцы будуць выяўлены недахопы, дзіця забяром у сацыяльны прытулак да выпраўлення вамі сітуацыі. Вам усё зразумела?» Яна нечакана зірнула на Змітра. Жанчына сталага веку з маршчыністым тварам, выцвілымі вуснамі, якія рэзка падалі куткамі ўніз, як маці, з трывогай, ушчуваннем і жалем. «Зразумела», — адказаў ён, у адзін рух паставіў свой подпіс. «Я збіраўся во па прадукты», — вырвалася тлумачэнне. «Добра», — адказала яна, забрала паперку, адышла, а заместа яе ля Змітра паўстаў міліцыянт. «Значыцца так, альбо я тут складаю 2 пратаколы, пра якія гаварыў, і вас забіраю з сабой у камеру папярэдняга затрымання, альбо вы добраахвотна сёння да канца рабочага дня, ёсць 2 гадзіны, прыходзіце да капітана Клімуша на прафілактычную гутарку». «Якую такую гутарку?» Амаль абыякава пацікавіўся Зміцер. «Там даведаецеся». «Добра, абяцаю, толькі ў краму з'езджу. Глядзіце, пратакол напісаць мне ніколі не позна, сведка ўхопіць». Яны пайшлі, малы сядзеў, і нібы нічога не адбылася на двары, хрумстаў кукурузныя палачкі. Падышла Галіна. «З гэтай тваёй работай спакою не будзе», — скрывілася яна. «Лахудра!» І рвануўся з грудзей Змітра злы крык, сын уздрыгнуў на каленях. «Ходзіш па двары, як табе апрануць няма чаго. У краму лянота выйсці, сын галодны, дзень бы ляжала ў тэлефоне, у хаце прыбяры. Ты рот не разяўляй, я цябе не баюся. Забаішся. Ой, што ты зробіш? Выганю к чорту. Ды хоць сёння пайду, абрыдла мне ў хляву жыць з гнілой падлогай. Гаспадар знайшоўся, сам сына глядзі, бы сабака я на ланцугу прывязаная, не выйсці нікуды. Людзі жывуць як людзі, а тут драўляныя ўслончыкі мінулага веку». Твар Галіны скрывіўся, і Зміцер раптоўна пабачыў сваю жонку іншай. Так, лаянкі здараліся і раней, але такой грэблівасці і нянавісці на Галініным твары ён не бачыў ніколі, і ніколі яна не была такой агіднай і брыдкай для яго. «От ты ў яе лепш папытайся, з кім яна начуе, як ты па сваіх мінсках ездзіш». Голас, рэзкі і вісклівы, прагучаў ад плота, яны абое ўздрыгнулі і азірнуліся. Старая сёміха шчэрыла сухі бяззубы рот праз штыкеціны. «Заткніся, сучка старая!» — прасіпела Галіна.
Гаўкаеш, каб табе заткнула ўсе дзіркі, курва нямытая. Панесла звыкла сёміха. Каб ты на дзіця сваё гаўкала, каб мне зямлі не бачыць, як я брашу. 2 дні таму прыходзіў, бачыла, і калі пайшоў пад раніцу, бачыла. Я ўсё бачу, не бойся, і цябе выгароджваць не буду, блядаўку гэткую. Зміцер заскрыгатаў зубамі, зірнуў на жонку, і яна глядзела некуды ў бок. Як гэта разумець? Выціснуў ён з сябе. Пайшоў ты на! Млява прамовіла Галіна. Так і разумей. Зміцер падхапіў малога на рукі, пайшоў у дом. Там памыў яму тварык, рукі і ногі, знайшоў у шкапіку чыстую вопратку. Пабачыў сваё жытло, нібыта чужымі вачыма, стала яшчэ больш балюча. Купляў у супермаркеце прадукты, калі нешта прасіў уладзік, браў без разбору. Ні пра што не думаў, як паводзіць сябе далей, што рабіць, як размаўляць з жонкай, не ведаў. Вярнуўшыся, Галіны дома не застаў, дзверы былі замкнёныя. Выгрузіў прадукты, зноў пасадзіў уладзіка ў машыну і паехаў у міліцыю. Капітана Клімуша ён знаў, неяк разы з 2 браў каментарый па гучных справах. Зайшоў з сынам, патлумачыў адразу, не было з кім пакінуць. Ты ведаеш галоўны воўчы закон. Пасля запрашэння прысесці пачаў амаль па-сяброўску стомлена Клімуш. Ваўка ногі кормяць. Паспрабаваў усміхнуцца Зміцер, згадаўшы пра свой ранішні адказ у кабінеце Рагозы, і да таго, што склалася раней, дадаўся яшчэ адзін козыр з райкамаўскай калоды. Не, памыляйся. Галоўны воўчы закон не красці там, дзе жывеш. Разумееш? Жыве ля якой вёскі воўк, то ніколі блізка ля яе ні цяля, ні сабаку не пацягне. І чалавеку трэба так жыць, не паскудзіць там, дзе жывеш, не трахаць баб з таго калектыву, у якім працуеш. Цяміш? Я не паскуджу. І трэцяе, капітан быццам не пачуў Змітра. Трэцяе, з суседзямі трэба жыць мірна. Што ты, старой, такое зрабіў, каб яна на цябе 2 заявы нам напісала і на прыём да намесніка старшыні аблвыканкама пайшла? Але твае справы ты разбірайся, немаленькі хлопчык. Цябе сюды гукнулі для чаго? Ты цяпер пад самай пільнай увагай. Сачыць за табой ніхто не будзе, правакаваць можаш паверыць на слова таксама. Але глядзі, з майго досведу скажу галоўнае, нехта заўсёды спатыкаецца, і ты спатыкнешся, тады ўжо не крыўдуй. Ясна, папярэджваем па-добраму. На самым ганку Змітру, які трымаў на руках сына, дзверы прытрымаў мужчына. Ён падаўся знаёмым, Зміцер зірнуў у ягоны твар і здзіўлена ўскрыкнуў. Віктар, прывітанне? А вы тут па якой справе? А, з аўтамабілем. Не, я тут суткі даседжваў. Ціха адказаў Віктар, працягнуў руку павітацца. Яму зараз менш за ўсё хацелася пабачыць некага са знаёмых, а вось сустрэча з журналістам, які нядаўна так горача ўспрыняў ягоную драму, не была цяжарам, таму і паводзіўся досыць добразычліва. Якія суткі? Вылупіў вочы Зміцер. Калі вы паспелі? Ды паспеў, якраз у той дзень, калі разбілася Тоня. Зараз в отпуск давалі на пахаванне, даседжваў. З сарказмам патлумачыў Віктар. Але за што? Праўду шукаў. Ясна. А ведаеце, паехалі да мяне, возьмем піва, пасядзім. У мяне альтанка ў садзе, там утульна. Мне па шчырасці напіцца надта хочацца, але ж сын на руках, ды і не хачу піць адзін. Віктар ціскануў плячыма. Чаму б і не? Яго дакладна ніхто не чакае, хіба ванны пакой, але ў садзе сядзець можна пацярпець. Ён сеў на пярэдняе сядзенне, прышпіліўся і з ветлівасці спытаўся. Непрыемнасці? Ды не сказаць, каб яны. Кісла усміхнуўся Зміцер. Я мяркую, паварот. У лёсе паварот. Ніяк не чакаў на пустым месцы, але ж лепей раней. І не стаў цягнуць з таямніцай, дадаў ціха, без інтанацыі, мо і дзеля таго, каб паказаць, што і сам гатовы дзяліцца сваёй бядой,
І бяда тая не толькі ў яго Віктара нарабілася. Жонка мусіла прызнацца, блядуе, пакуль я па камандзіроўках. У супермаркеце, калі бралі піва, пімкнуў тэлефон, прыйшла смс-ка. «Твой сын, ты і гадуй, я паехала». Нечакана стала лягчэй, добра, як за адным звяном ланцужка ідзе такі ж лагічны ў працяг. Няважна, якая сцяна расце, галоўнае, каб пэўная, моцная. У доме, куды забег узяць дзіцячае харчаванне для сына, кінулася ў вочы расчыненая шафа і пустыя вешалкі, і стала лягчэй. Цяпер кропка. У сямейным жыцці сварак хапае. Першым парушыў маўчанне за півам у альтанцы Віктар. Ён асцярожна наталяўся асалодай вольнага вечара і прасторы вакол іх. Гэта не сварка, а чысты разбег у розныя бакі. Лёгка выдыхнуў Зміцер. Яна і рэчы паспела сабраць, але я па праўдзе не пакутаю. Лепш вы раскажыце, за што сядзелі. Віктар расказваў нетаропка пра сябе, пра участковага, пра суд. Не заўважыў, як пачаў апавядаць нібыта для сябе, выскрабаючы з памяці кожнае слова, кожную драбніцу. Зміцер не перабіваў, слухаў, хоць яму не раз карцела перапыніць суразмоўцу воклічам абурэння ці мацюком. Калі Віктар замаўчаў, Зміцер задумліва прагаварыў. «Вы казалі, ваша Тоня вельмі добра вадзіць умела, дык вось». Я ўпэўнены, яна збіла лася таму, што ў гэты час імкнулася дазваніцца да вас. Вы не адказалі, канешне, яна перазвонівала і перазвонівала. І калі б вас не судзілі на суткі, яна была б жывая, і лекі б давезла ў час. Праклятая сістэма, пачварныя нікчэмныя людзі. Віктар прамаўчаў на гэта, прыкурыў цыгарету, кіўнуў, калі Зміцер запытальна паднёс бутэльку да ягонай шклянкі. Выпіў. Я пайду. Моўчкі развіталіся. Зміцер глядзеў, як на арэлях. Ён зрабіў шырокую лаўку са спінкай, каб і жонка магла гайдацца разам з сынам. Гушкаецца ціхенька сын. З бядой трэба пераспаць, згадаліся словы маці. То дакладна, сёння ні над чым раздумваць не варта. Хопіць, што вызначылася адно, збегла жонка. Значыць, і другое рашэнне знойдзецца. Зашапацела за спінай лісце, ён азірнуўся. Сёміха стаяла, ушчаперыўшыся рукамі за зялёныя дошкі плота. Прыязджаў за ёй, той самы, который начаваў. На чырвонай машыне 2 чамаданы разам вынеслі і паперлі. Ты правер там, мо выграбла курва ўсё з хаты. Пабачу, баба Ліда. Абыякова адмахнуўся Зміцер. Яшчэ адно звяно выслізнула з небыцця і стала часткай рэальнага ланцуга. Сын заснуў. Зміцер схадзіў у хату, прынёс лёгкую коўдрачку і накрыў малога. Доўга сядзеў, дапіваў піва, ажыў тэлефон, глянуў, нумар быў незнаёмы. Яму часта тэлефанавалі розныя людзі, ягоны тэлефон праз рэдакцыю даведваліся многія. «Здароў, Мітька». Зміцер уздрыгнуў ад нечаканасці. «Віка». «Прывітанне, Віка». «Пазнаў?» «Чаму не? Пазнаў, канешне, тым больш нядаўна ж гутарылі. Дарэчы, дзякуй табе за адну падказку, ты мяне на такую тэму навяла. О, калі я заслужыла падзяку, дык ты на мяне не злуешся? Мне можна смела прасіць прабачэння і разлічваць на ягонае атрыманне?» Наўмысна зухавата выгаварыла Віка. «За што прабачэнне?» Шчыра здзівіўся Зміцер. «Дык я ж цябе аблаяла пры ўсіх на канферэнцыі фемінісцкай, забыўся?» «А, ты пра тое, ды і выйшаў тады і забыўся», — усміхнуўся Зміцер. «Ты так непакоілася ўвесь гэты час, вырашыла аблегчыць сваю душу?» «Ага, да бацькоўву заехала, трэба адпачыць ад сваёй кіпучай дзейнасці, успомнілася нешта». «Вой, ты дома? А якія планы на вечар?» «Ніякіх, ляжаць у адзіноце і глядзець у столь. Мне збрыдлі людзі». «А наконт сексу?» «Пад'юджваеш, а казаў жа, забыўся». Пасля кароткай паўзы з лёгкім упікам адказала Віка. «Ды ніколечкі!» — зухавата адказаў Зміцер. «Я ад сёння вольны мужчына на ўсе 100. Жонка збегла.
Ты мела рацыю, між іншым, сямейнае шчасце трэскаецца ў адзін момант без усялякіх спадзеваў на склейванне. Таму не будзем драбніць, які секс на адзін вечар, прыходзь у жонкі. Дарэчы, табе нават не давядзецца хадзіць цяжарнай, нараджаць і кешкацца з сярлівым дзіцём. У мяне ёсць сын, сам на гаршчок ходзіць, а я кашы варыць умею. То адразу і маці, і гаспадыня ў старую хатку. Шыкоўная перспектыва, згадзіся. Ты не п'яны там? Нечакана ціха спытала Віка. Не, пакуль, мы тут одну паўтарачку з маім сябрам выпілі, яшчэ адна засталася. Воў, дадатак да ўсіх прапаноў яшчэ і піва сёння, дарэчы, смачнае. Ну нашто табе тая столь, седзячы ў зацішным двары ў маёй альтанцы, можна дзівіцца ў неба. Дурань ты, Мітька, кажы адрас, сексуальны гігант. Фрагмент 37. Віктор Ганечка. Віктор ужо сабраўся, ды сусед спыніў. Да 40 дзён не трэба рабіць каля магілы лаўку і столік. Таму і ў гэты раз Віктор апусціўся на калені ля магілы жонкі, прысеў, дастаў з сумкі зялёна-жоўты яблык, паклаў ля крыжа, выцягнуў бутэльку гарэлкі. Добрых навін ад доктара ён не пачуў. Стан пакуль цяжкі, значнага паляпшэння чакаць доўга. Фізічна арганізм ачуняў, пакрысе абуджаюцца пярвічныя рэфлексы. Віктор падышоў да ложка і цяпер не пазнаў сына. Зарослы чорнай шчэццю твар, чорныя кругі пад заплюшчанымі запалымі вачыма. Камяк падступіў да горла, забухала ў скронях пытанне: за што? За што? Хоць да каго пытанне, каму было задаваць такое, не гэтай жа доктарцы, не крычаць у сіняе, вольнае ад аблачынак неба. Адкруціў каўпачок з тэрмаса, пасля накрыўку з бутэлькі, лінуў адтуль у каўпачок гарэлкі. Выпіў, гледзячы наверх крыжа, на таблічку з надпісам «Анішчук Антаніна Сцяпанаўна». Не, ён не звяртаўся да Антаніны ў думках, проста сядзеў, жаваў кавалак каўбасы, які закінуў у рот, не абдзёршы скурку, кусаў хлеб. Выпіў другі раз, гэтак жа бяздумна, без аніякага душэўнага ўзрушэння. Быццам выконваў нейкі абавязковы рытуал, сэнсу якога не разумеў і не хацеў разумець, але ведаў. І ў час гэтага рытуалу, і тым больш пасля яго, у душы адчуецца такая забытая ўжо запоўненасць і завершанасць пражытага дня, усталюецца правільнасць і паслядоўнасць ягоных дзеяў. І тады ён выпусціць на волю думкі, якія бомкаюцца зараз у галаве, бы чмялі ў аконнае шкло, бо знікне ягоная заўсёдная гатоўнасць прыняць абставіны як ёсць, прытупіцца жаданне ў чарговы раз прыцярпецца і супакоіць сябе выратавальным, а што тут можна змяніць? Алкаголь бы рашпіль з жалезіны прыбярэ з душы гэтыя задзірыны. Па гладкім шляху выкаціцца на волю і пачне лёгка слізгаць ужо не хаценне, а абавязак ставіць пытанні, шукаць адказы. Лёгкая, бы першы вечаровы туман сп'янеласць прымусіць розум працаваць матэматычна-лагічна, без аніякай філасофіі вышукваць дакладныя сувязі, знаходзіць прычыны. Не, ён пасля таго, як пабудуецца ў галаве прычынна-выніковы ланцужок падзей апошніх дзён, не пабяжыць нешта рабіць і некага шукаць. Не, тое ён будзе рабіць на цвярозую галаву, а зразумець усё менавіта цяпер, пакуль загнана глыбока ўнутр ягоная нерашучасць і бачыцца звыклая талерантнасць самай заганнай мужчынскай якасцю. Шчоўкнуў затычкай, нацурчыў у тэрмасавы каўпачок гарачай кавы, удыхнуў водар, піў невялічкімі глыткамі. Учора Віктор вяртаўся дадому, захоплены мэтай, якая нарэшце акрэслілася і надала сэнс ягоным крокам. Ён павінен даведацца надзвычай важную рэч. На парозе кватэры стрымаў сябе, прымусіў на пачатку скінуць насычаную сваім потам вопратку і бялізну, залезці ў ванну, памыцца і пераапрануцца. І потым ужо ён забраў са століка ў вялікім пакоі тэлефон Антаніны, адшукаў зарадны блок, падключыў. На патрэсканым экране з'явілася выява.
Тэлефон пачаў падзараджацца, усярэдзіне ёкнула ад першай удачы. Зварыў кавы, дастаў папяльнічку і цыгарэты. Надышла ўжо ноч, праз расчыненае акно несла свежасцю. Віктор націснуў на кнопку ўключэння тэлефона, чамусьці перакананы, той аджыве. Пакуль тэлефон загружаўся, прынёс купку дакументаў, знайшоў пратакол з месца здарэння. Час сутыкнення аўтамабіля Антаніны з ласём быў зафіксаваны дакладна. На аўто, якое рухалася насустрач, запіс вёў відэарэгістратар. У спісе званкоў некалькі яму, Віктару, і вось апошні набраны Вадзім Клімуш, яе вучань, сын таго міліцыянта. Яна прадчувала, час, у які Антаніна зрабіла апошні выклік, супадаў з часам з пратакола ДТЗ. Значыць, журналіст Зміцер Карпека мае рацыю. Калі б ён, Віктар, адказаў, Антаніна засталася жывой. Калі б не ўпаў ягоны тэлефон, калі б яго не асудзілі на 5 сутак арышту, калі б участковы міліцыянт не хлусіў наконт сваіх пагонаў, калі б не хлусіў галоўны доктар пра нібыта мацюкі Віктара, калі б тая маладая доктарка хоць крышачку уважлівей аднеслася да Максіма, калі б ваенкам не замяніў аднаго прызыўніка іх сынам, атрымаўшы хабар. Яны выстройваліся нібыта асобнымі домікамі ў свядомасці Віктара, згаданыя ім людзі. І ад кожнага доміка бегла моцная і прамая лінія, сувязь. Прычынна-выніковая сувязь, ваенкам, доктар і галоўврач, участковы, суддзя. Застанься хоць нехта з іх дарэшты сумленным чалавекам у дачыненні да яго ці ягонага сына, то нічога б не здарылася. Іх сусвет, ягоны, Антаніны і іх сына існаваў бы і сёння, і заўтра, існавала б шчасце. У глыбіні свядомасці квола варушылася прыкрасць, Віктар не стаў хаваць яе. Хай, ён сам сабе задае пытанне, а хіба ты не вінаваты? Не пайшоў бы ў райвыканкам у бальніцу, дык жа нічога б і не нарабілася з Антанінай. Магчыма. Не пайшоў бы, праглынуў чарговую знявагу і бесчалавечнасць у адносінах да свайго сына, дык кім бы ён сябе лічыў зараз? Каму ж яшчэ, як не бацьку, бараніць дзіцёнка перад гэтай бяздушнай сістэмай? Сістэма, яна распадаецца на маленькіх і шэрых людзей, такіх жа слабых, як ты сам, такіх жа безабаронных, так казаў сусед Антон. Ён рассыпаў цукар на стале, давіў цукрынкі пазногцем у пыл. А няма ніякай сістэмы без асобных людзей. Яны, людзі, ствараюць яе, латкуюцца, прынюхваюцца адзін да аднаго, мецячы свае месцы і сябе асаблівым пахам пазнавальнасці для саўдзельнікаў. Яны мацуюцца і бачаць урэшце сваю абароненасць створанай сістэмай, таму дазваляюць сабе хто большае, хто меншае зло ў адносінах да такіх, як Віктар, ягоны сын і жонка, да ўсіх, хто не ў сістэме. І ў большасці сваёй робяць так не па пільнай патрэбе, пэўныя паводзіны дыктуе сама сістэма. Яна вымагае час ад часу сведчання ў вернасці сабе менавіта вось такім грэбаваннем, абыякавасцю і жорсткасцю да ўсіх іншых, хто па-за замкнёным колам. Не, сістэма ніколі не бывае вінаватай, у яе адзіна могуць здарацца дробныя памылкі, бо ж лес сякуць, трэскі ляцяць. Вінаватасць і адказнасць — уласцівасць асобы, асобнага чалавека. Канешне ж, сістэма будзе не проста бараніць сваіх, яна ў першую чаргу стане бараніцца ад цябе, бо пабачыць у тваёй скарзе небяспеку для свайго існавання. І няважна, што ты ёй прад'явіш, і няважна, якая віна ў таго, на каго ты скардзішся. Для сістэмы сам факт прад'яўлення да яе нейкіх патрабаванняў ці ўпікання ў незаконнасці — гэта абвяшчэнне ёй вайны. І тады на цябе абрушыцца ўся яе прыхаваная моц. Усяго паспрабаваў выказаць сваю крыўду за сына, даведацца праўду аб прыёме ў доктаркі і быў арыштаваны, стаў злачынцам. Не бывае агульнай віны, віна ўскладзеная на кожнага паасобку за словы, учынкі, бяздзеянне.
і яны павінны несці пакаранне, кожны і паасобку. Каб кожны і паасобку дапяў, так рабіць было нельга. Так рабіць і наперад нельга, бо з'явіцца тады нехта іншы і зноў пакарае. Не тваім судом, судом сістэмы, а сваім чалавечым, справядлівым, як Бог пераказаў Маісею, вока за вока і зуб за зуб. Віктор не задумваўся цяпер над тым, якім чынам ён запатрабуе адказу ад віноўнікаў. Можа, як той бомж, з якім давялося бавіць час у камеры, ён спаліць іхнія хаты ці аўтамабілі або прыдумае нешта страшней. У чалавека шмат таго, што аднятае, пачынае нясцерпна балець. Віктор, інжынер-праекціроўшчык, ведаў дасканала іншае. Гаспадар, які насамрэч вырашыў будаваць дом, не пачынае з пераліку яўных і ўяўных праблем, якія чакаюць неўзабаве. Не, ён пачынае з выбару ўчастка, робіць прывязку да мясцовасці будучага жытла, заказвае план. Затым па плане капае дзень з дня катлаван пад фундамент, купляе цэмент і жвір, пазычае ў суседа, які ўжо ладуе на сваім доме дах, бетонамяшалку і пачынае шчыраваць усё лета, а наступнай вясной ледзь прагрэецца зямля, ён упэўніцца. Фундамент нідзе не прасеў, не патрэскаўся і возьме ў рукі газету з аб'явамі, патэлефануе многа разоў і ўрэшце адшукае пастаўшчыка дэмблерных блокаў, на якія ашчаджаў грошы ўсю зіму і пачне класці цокаль. І не іначай браць маленькі кавалачак ад вялікай задачы, вырашаць яго, абдумваць наступны ход, зрабіць, прысесці адпачыць, зрабіць трэці крок. Азірнуцца, упэўніцца, ідзеш правільна, пераробліваць не давядзецца. І зазіраючы наперад, бачыць не грувасткую звыш задачу і не стагнаць ад усведамлення яе складанасці, а не вялікую адно на сёння справу, прадчуваць прыемную стому пасля яе завяршэння, смак добрага піва, якога глынеш, акідваючы позіркам зробленае. Дакладна так думаў Віктор, выбудоўваючы сваю схему прычын і наступстваў, ставячы кропкі-маркеры на тых, хто меў непасрэднае дачыненне да хваробы сына і смерці жонкі. Узяў бутэльку, наліў крыху ў пусты ўжо каўпачок. Быў надвячорак, ціха, сонечна і цёпла. Па драўляным крыжы пачала хуценька бегчы багоўка. Мінула першае перакрыжаванне, бегла роўненька, бы чырвоная кропля кацілася супроць законаў прыроды не ўніз, а ўверх. Ускараскалася на таблічку, звярнула ўправа, дакацілася да краёчку таблічкі, вярнулася, тыцнулася ўлева, зноў права, нарэшце пабегла вышэй. Віктор назіраў за багоўкай, міжволі шкадуючы яе. Дурненькая, куды б ты не павярнула, там знойдзеш канец тваёй дарогі. Ці кароткім выпадзе шлях, ці даўжэй, а закончыцца адным. Вяртайся назад, ці ўзлятай. Багоўка бяжыць і бяжыць па гладкай ад свежага лаку паверхні крыжа, ёй не відаць канца яе шляху, а Віктару відаць. А ён жа сам крочыць штодня ад раніцы да вечара, недзе зварочвае, недзе сцішвае крок, недзе подбегам, а не бачыць, куды прывядзе дарога. Тацяначка казала, лёс наш гадзіннік, мы выбіраем, на якую лічбу перайсці са стрэлкі, і толькі Бог ведае, што за гэтай лічбай. Ды не на цыферблаце мы, а хутчэй вось на такім крыжы, у якога бясконца многа перакрыжаванняў, а тыя перакрыжаванні зноў крыжуюцца. Крыж, як дрэва, дзе ад кожнай галіны свае галінкі, а тых галінак яшчэ дзясяткі. І па якой паўсці, багоўцы, на якім скрыжаванні і куды табе павярнуць, каб выпаўсці да свету і цвету. Чаму такі лёс напаткаў? Дзе ж ён, Віктор, не туды збочыў? Дзе памылкова паспяшаўся і прабег патрэбнае адгалінаванне? Ён жыў, як набяжыць, не кідаўся ў рызыку і больш не сам ішоў, а плынь несла і вынесла. Нехта, а сёння ён ведае, хто заштурхаў яго з чыстай плыні ў багну, і цяпер нельга, як раней, пакласціся на волю хваль і цячэння,
Цяпер караскайся, боўтайся, табе ўсё адно ўжо гніць у гэтым балоце, ды хоць годна дажыві. Расквітайся за знявечаны лёс сям'і, адпомсці за смерць любай, адплаці за хваробу сына. Віктор узрушыўся ад сваіх думак, забыўся і на каўпачок з гарэлкай у руцэ. Ззаду пачулася шорганне ног у траве. Гэта было нечакана, бо на могілках гэтай часінай дня зазвычай бязлюдна, ды і магіла Антаніны была блізка да агароджы, спінай да якой і сядзеў Віктар. Ён азірнуўся. Жанчына, апранутая ў сукенку і пінжак, відавочна з чужых плячэй, але чыстыя, сярэдняга росту, худая, валасы падстрыжаныя, твар моцна загарэлы, маршчыністы, з пячаткай безвыходнасці, якую разумееш адразу. Гадоў ля 60, мяркуючы па запалых вачах і тонкіх парэпаных вуснах. Віктар скасіў вочы на сваю пляшку. Яна ж толькі пачатая, іншага шклянога посуду не было. «Не дасі бутэлькі?» – ціха спытала жанчына, і Віктар здзівіўся з яе чыстага спакойнага голасу. «Не, прабачце. Можа, пачастуеш?» Жанчына глядзела на Віктараву руку, у якой ён трымаў нявыпітае. «Канешне, магу пачаставаць». Неспадзявана для сябе прапанаваў ён, адчуваючы нешта кшталту віны перад жанчынай. Імгненнем пазней сцяміўшы, няма іншай чаркі, яна вып'е з пластыкавай тэрмасавай накрыўкі, з якой мусіў піць пазней ён сам. Як ні шкада, жанчына прысела, выцягнуўшы ногі. У руках яе Віктар заўважыў невялікі пакет. Здаецца, там знаходзілася адна пустая бутэлька. Жанчына зашалясцела ў пакеце, дастала і дзьмухнула ў шкляны 100-грамовік. «Са сваім хадзіць трэба, такім, як я», – паспрабавала яна ўсміхнуцца. Віктар набулькаў ёй палову, жанчына павяла позіркам на крыж. «Дай Божа табе, тонечка, супакою на тым свеце». Віктар уздрыгнуў, яму падалося, жанчына ведала ягоную жонку. Пасля пасміхнуўся ў думках, на табліцы ж напісаны імя і прозвішча. Але ж з такой інтанацыяй прамаўляла. Хіба, магчыма, навучылася за доўгі час бадзяння тут. Ён падсунуў бліжэй да жанчыны парэзаныя каўбасу, хлеб, агурок у мяшэчках, стаў яшчэ падразаць кавалкі. «Ешце». «Дзякую вельмі». Але да ежы не спяшалася цягнуцца, пакруціла галавой па баках і гукнула: «Ганечка, Ганька, хадзі сюды». От такой кампаніі мне і не хапала. Без асаблівай прыкрасці падумаў Віктар, змірыўшыся з тым, што парушылі ягоную самоту і колькі хвілін ён мусіць правесці ў кампаніі могільнікавых бадзях. Але на здзіўленне за нейкага помніка паказалася дзяўчынка гадоў 7-8 у непаросце доўгай сукенцы, босая, з растрапанымі светлымі валасамі, са жмутом скрыпеню. Кветкі мелі насычаны густы ліловы колер. Дзяўчынка падыходзіла, і нешта ў яе выглядзе насцярожыла Віктара. Усмешка, быццам чужая, распаўзалася па яе трохі мурзатым пляскатым тварыку, які здаваўся завялікім для яе росту, з маленькім носам. «Ганечка, ўнучачка, паеш смачнага». З непадробнай ласкавасцю ў голасе гукнула ў другі раз жанчына. Дзяўчынка быццам не чула яе, ва ўсякім разе ніяк не зрэагавала на голас, хоць ішла да іх. Прайшла міма, спынілася ля крыжа Антанінавай магілы. «Цётачка Тоня радасная». Нягучна, але ўпэўнена, нават безапеляцыйна сказала яна, азірнулася на Віктара і загадала: «Кветкі пакладзі». Яна цягнула свой букет да таблічкі. Віктар адчуў дрыготкасць унутры. Спачатку жанчына, зараз дзяўчынка. Адкуль яны ведаюць Тоню, хто такія? Паслухаўся, падхапіўся, узяў кветкі з дзяўчынкавых рук, заўважыўшы, якія яны невялікія. Тварык завялікі і пляскаты, рукі замаленькія. І раптам апякло здагадкай: яна ж хворая, псіхічна хворая.
Кветкі былі замацаваны за таблічкай, дзяўчынка сама падышла і ўзяла ў адну руку кавалачак каўбасы, у другую хлеб, адышлася, села на замошчаную чорным каменем магілу ў суседнім радзе. «Іх тут няма нікога, ім не баліць!» — крыкнула яна да Віктара. Жанчына, думаючы, што Віктар не зразумеў гэтага крыку, патлумачыла. То ж яе людзі сарамацяць іншым разам, нельга на магілку садзіцца. Дык от яна ўсім і кажа, няма там нікога, адныя косткі. На небе душа не баліць нікому. «А моя Антаніна?» — раптам хрыпата спытаў Віктар. Жанчына прамаўчала, паглядзела на малую, тая пражавала, схіліла галаву на бок. «Тётачка Тоня тут? Яна радасная. Адкуль вы ведаеце маю Антаніну?» «Ды я не ведаю. То ж Ганечка, як новы крыж, вядзе мяне, каб я імёны ёй чытала, і запамінае вось не ўсіх, некаторых. І вашу запомніла. Яна дзіўная, збяжыць ад мяне і да цёмнага паклодаў і блукае, добра, як цёпла. А дабаў яшчэ ў чарачку». Віктар наліў, жанчына піла на гэты раз павольна, маленькімі глыточкамі, узяла адно кавалак хлеба і працягнула. «Матка яе кінула, дачка моя, паехала ў Германію. Кажа, выйду там замуж, а тады забяру, тамака такіх дзяцей любяць. То мы пакуль з ёй, а ў мяне пенсія ніякая, згубілі недзе дакументы ў Расіі, я там у геолагаў працавала, дык от і капейкі. Ганечка добрая, няшкодная, толькі людзей пужае іншы раз, падыдзе ды скажа якое. А чаго баяцца, дзіця ж гаворыць. Дык баяцца, бо праўду кажа, тую, якая прыйдзе». «Прыйдзе? Ну так, ведае нешта яна, каму добрае гавора, а каму. Па вясне летась тут хавалі дзядка старога, нейкага ж надта паважанага, нямала выпілі на другі, трэці дзень, хапіла мне бутэлік, як панесці. Як крыж паставілі, я за Ганечкай не угледзела, а яна залезла на магілку свежа насыпаную і крычыць: «Рыхтуйце месца, тут трое ляжа». То і праўда, траіх стае сям'і меней за год і пахавалі побач. А чаму кажа, быццам Антаніна тут, а іншых няма? Асцярожна спытаўся Віктар. А я і не ведаю, яна ж не расказвае, можа, яны ёй самі кажуць. Самі кажуць. Пацвердзіла са свайго месца дзяўчынка, устала і падышла, доўга выбірала вачыма, які кавалачак узяць, так і не выбрала, знізу зірнула на Віктара, сказала з дакорам: «Ты абяцаў і не зрабіў». «Што абяцаў?» У Віктара неспадзявана перасохла ў роце. «Што не зрабіў? У цётачкі Тоні рука голая». Сэрца падскочыла недзе да горла. Віктар імгненна згадаў, за колькі дзён да гэтых страшных падзей, калі яшчэ ўсё цяплілася нармальна, ён па просьбе Антаніны ўзяў яе залаты ланцужок, невялічкі, які на руцэ носяць. Там сапсаваўся замок, у той дзень ювелірная майстэрня побач з ягонай канторай аказалася зачыненая, а потым неяк і вылецела з галавы, і ланцужок ляжыць у шуфлядзе стала па сёння. Ён падхапіўся ўзрушаны, абтрос штаны. «Вы гэта забірайце ўсё», — сказаў ён жанчыне пра ежу, схамянуўся. «Во, на трэцюю трошкі». «Стой!» Зноў гэтак жа ўладна, як і з кветкамі, гукнула раптам дзяўчынка. Яна падышла да высокай яшчэ магілы, засунула рукі ў пясок, набрала яго ў прыгаршчы і падышла да Віктара. «Бяры, давай кішэню». Віктар разгублена азірнуўся на жанчыну, а твар яе быў не ў меншай збянтэжанасці. «Бярыце, паслухайце яе». «Навошта мне?» Выціснуў сябе Віктар, а рука сама адтапырыла ў пінжаку кішэню. Ён прысеў, падстаўляючы яе дзіцячым ручкам. «Табе трэба? Ты ж пойдзеш да тых, хто цётачку Тоню забіў? Пойдзеш? Ты ўсім дасі з кішэні. Тады будзе добра, і прынясі ёй на руку». Да самага горада пясок у кішэні падаваўся Віктару нястерпна гарачым, а потым нечакана прыйшоў спакой. Што мы ведаем пра свае скрыжаванні,
Пра тое, як паступаць з людзьмі, якіх сустракаем там. Які сэнс шукаць адказ на пытанне, адкуль дзяўчынка ведае пра нявыкананую просьбу жонкі? Хіба гэта важней за тое, што яна проста ведае? І навошта ведаць, чаму ён павінен прынесці кожнаму з іх пясок, калі важна прынесці? Позна вечарам патэлефанаваў Зміцер, журналіст, павітаўся. Вы мне даруйце, Віктор, я не змагу нічога напісаць так, як планаваў. На мяне націснулі і націснулі моцна, адкуль ніяк не чакаў. Цяпер я зусім іншы карэспандэнт, у іншай структуры. Што мог зрабіць для вас, зрабіў. У сацыяльнай сетцы ёсць вялікая гарадская групоўка. Я выклаў туды вашу гісторыю, праўда, пад несапраўдным імем. Гэтага не мог напісаць, але вам дакладна магу сказаць. Ваенкам Тарасенкаў атрымаў хабар ад галоўнага інжынера лясгаса. За дзень да выкліку ўсіх прызыўнікоў ваенкамат галоўны інжынер прыязджаў на дачу ваенкама. І праз 2 гадзіны туды з лясгаса прыперлі машыну матэрыялу. Рабочаму, які павінен быў ісці, далі адтэрміноўку. Я ведаў пра гэта, амаль ведаў, адказаў Віктар. Дзякуй за ўдакладненне, а пісаць пісаннем тут не дапаможаш. Ды я разумею, але ўсё ж трэба, каб людзі ведалі. Няхай самі думаюць, хто вінаваты, там толькі факты, храналагічна пададзеныя, няхай думаюць. Дарэчы, ваенкам з сям'ёй падобна з'ехаў у адпачынак, ці толькі сям'ю адправіў. А дзе жыве участковы Манько? У інтэрнаце маласямейцы, на 4-м паверсе, пакой акуратна супраць лесвічнага праёма. Дзякуй. Віктор вагаўся нейкі момант, але адмахнуўся ўрэшце ад жадання пачытаць пра сябе ў сеціве. Які сэнс, болей за яго ніхто цяпер не ведае. Фрагмент 38. Галубы рая Мялік. А з чым піражкі? З мясам? Чаму пытайся? Халера! У тым годзе так атруціўся, 2 сутак на унітазе прасядзеў. Якую яны гадасць туды кладуць, ад аднаго паху верне? Ды свежыя! Тым больш для прафілактыкі страўніка зараз сотачку. Табе ў шклянцы развесці ці зап'еш? Хто спірт у шклянцы разводзіць, ён же тады цёплы, ажно піць брыдка. То вада, не бойся, не мінералка газіраваная, як мінулы раз. Ну, будзем, давай. 2 мужчын у двары інтэрната сямейнага тыпу на лаўцы, шырокай дошцы на цаглінах, у зацішку старога, вялізнага, як стог куста язміну, выпівалі набыты спірт. Без боязі, няспешна жавалі, закурвалі, лянотна напаўголасу, пакуль яшчэ добра не разабрала, вялі гутарку пра знешнюю палітыку. Гэтае месца ўвесь інтэрнат ведаў як выключна мужчынскае. Сюды забаронена забягаць дзецям, жанкі гэтаксама міналі яго. Менш будзеш ведаць, хто з кім п'е, цалей будзеш. Хіба бліжэй да апоўначы, як не вяртаўся муж якой у свой інтэрнацкі пакой, яна выбягала і зазірала сюды, часцей за ўсё і знаходзіла, ці то на лаўцы, ці то пад ёй. Па няпісаным законе прымазвацца 3-м да кампаніі лічылася ганебным не па-мужчынску, то частаваліся мужчыны ў спакоі. Толькі стары голуб, амаль цалкам шэры, схуднелы з забруджаным брухам, цікаваў за выпівакамі здаля. Гэтых птушак у інтэрнаце не любілі лютай нелюбоўю, яны заляталі ў расчыненыя вокны агульных кухань, гадзілі на невялічкіх балконах, маглі пацэліць на галаву некаму, хто выходзіў з інтэрната праз галоўны парадны ўваход. Птушкі аблюбавалі сабе зацішнае месца на карнізе якраз над дзвярыма. Не, такое я і пасля другой есці не змагу, смярдзіць мне гэтае мяса. То давай па 3-й. Ад выкіну, яшчэ званітуе халера, спірту будзе шкада. На, клюй. Цю, ты гэтага пацука лятучага корміш? Там акацілася котка ў падвале, занёс бы. Ты бачыў, колькі ёй рыжай жывёліне бабы ўсяго нанеслі? З суседняга дома каты пазбягаліся. Хай клюе, гэты бачыш, адно цікуе здалёк, не лезе. Лядашчы нейкі. Стары, мабыць, здыхаць яму хутка. О, дзівіся, яшчэ прыляцелі, казаў жа табе, ты ж сукі.
Галубы, якія зверху цікавалі за мужчынамі, не маглі не заўважыць той кавалак, кінуты птушцы. Пабачылі, як стары голуб прагна дзёўб яго і з шумам спусціліся ўніз, ды мусілі зноў здымацца напалоханыя. Толькі стары голуб, захапіўшы ўвесь невялікі кавалак дзюбай, спешна паклыпаў за дрэва, затым кляваў і прагна закідываў галаву ўверх, глытаў, сутаргава торгаючы галавой. Мужчыны, на дзіва, управіліся хутка, можа, катораму пазваніла ягоная жонка ды дала прачуханцаў. Голуб паспяшаўся да лаўкі, там маглі ўпасці на зямлю якія крошкі. Не паспеў дакульгаць, як спусцілася чародка ягоных суродзічаў, забегалі, замітусіліся ў пошуках. Да шэрага голуба наблізіўся шызы, малады, значна большы ў памерах, з блішчастым пер'ем. І нечакана ударыў вострай кароткай дзюбай у галаву шэраму. Той замітусіўся, таропка затупаў далей у кусты. Шызы лёгка дагнаў яго і, як не адварочваў галаву шэры, зноў стукнуў дзюбай. І яшчэ раз. Шэры кінуўся ратавацца лётам, цяжка ўзляцеў, скіраваўся ў паддашак інтэрната, дзе ўся галубіная чарада хавалася на ноч ці ад непагадзі днём. Але гнёздаў там не рабілі, іншым разам на паддашак прарываліся дзеці, і ад іх не было паратунку птушанятам. Шэры не патрапіў дакладна ў вузкую фортку выбітага акенца, выцяў крыло і бухнуўся на падлогу паддашка. Шызы з пагрозлівым свістам праляцеў і ўсеўся на загаджанай памётам бэльцы. Ён выглядаў спакойным. Шэры паспрабаваў узляцець, залапатаў крыламі, у гэты момант шызы сарваўся ўніз і ударыў сваім целам. Пасля некалькі разоў дзюбай, цэлячыся ў галаву, трапляў і ў спіну, у шыю. Крылы шэрага павіслі, ён стаў мітусліва адпаўзаць у кут паддашка. Шызы паходжваў вакол яго, заходзячы з розных бакоў, і наносіў кароткія, трапныя цяпер удары. Пер'е на галаве шэрага голуба аздобілася чырвонымі кроплямі крыві, адзін удар дзюбы прыйшоўся ў вока, і яно выцекла. Птушка паўзла, іншы раз спрабуючы дапамагчы сабе крыламі ў кут, быццам там быў яе паратунак. Шызы пазіраў на шэрага то адным, то другім вокам, прымерваўся і імкнуўся дзеўбануць, калі шэры прыўздымаў сваю ўжо ўсю скрываўленую галаву. Ён не спяшаўся цяпер, біў, як склёўваў з пер'я цёплую кроў, абходзіў сваю ахвяру па крузе вуркочучы, бы выконваючы асаблівы рытуальны танец. Удар, круг, вуркатанне, прымерванне, удар. Стары голуб спыніўся, ён ужо не мог ні перабіраць лапкамі, ні ўзмахнуць крыламі. Але жыццё яшчэ жыло ў ім, прымушала падымаць галаву і торгацца ў напрамку выратавальнага кута. Шызы зайшоў спераду, віхляў галавой, рабіў кароткія і, здавалася, зусім нямоцныя удары. Калі цельца шэрага голуба здрыганулася ў перадсмяротнай сутарзе і выпрасталася, а чырвона-крывавая галоўка упала на слой памёту і пылу, Шызы адышоў бок, лёгка ўспырхнуў на бэльку. Праз гадзіну мухі знайшлі і абляпілі цельца мёртвага голуба, якое ляжала амаль над самым люкам. Рая Мялік, як казала яе маці, стаяла ў чарзе па розум пры раздачы богам прыгажосці. Той дасталася з той красы, што выкідвалі, прамыя валасы звычайнага колеру, выцвілыя запалыя вочы, амаль адсутнасць броваў, доўгі нос, тонкія вусны, вострыя скулы. Не галава, а чэрап скурай абцягнуты, да ўсяго верхнія іклы тырчалі наперад, не раўнуючы, як у таго вампіра, і худая, цыцачкі, як адскочылі ў 8 класе пухіркамі, такімі і заставаліся. Пры сваім сярэднім росце выдавала на даўгалыгую, страшэнна нязграбную, усё на ёй вісела, як на калу, колькі і як не ела, не папраўлялася. Чаго грашыць, Бог даў са сваіх даброт, характар Рая мела зусім несуадносны з яе знешнасцю.
Хай сабе і цвёрды, ды не канфліктны, у АТК завода, дзе працавала, яе лічылі за лепшага спецыяліста. Рабочыя яе пабойваліся па-сапраўднаму, але сукай ніхто не назваў, бо не была яна сукай. Без розніцы, які рабочы нёс на кантроль дэталі, усунуць ёй бракаваную партыю ніхто не мог. То і паважалі, хоць і не любілі, хто любіць справядлівасць. Сваю цноту Рая, як і належала ў яе інстытуце, згубіла на 3-м курсе ў час вечарыны з віном. Свайго хлопца ніколі не мела, каму даспадобы такая. Праўда, быў раней нейкі шанец ужо тут, у інтэрнаце. Двойчы яе запрашала сяброўка ў кампанію, дзе ўсё было зразумела ад пачатку, 2 на 2 і 2 вольныя пакоі. Пасля другой такой ночы Рая выпадкова пачула, як хлопец сяброўкі пытаўся ў свайго сябра: «Ну як табе гэная Рая?» Той у адказ мацюкнуўся незадаволена: «Ну ты, бля, і падшукаў для мяне веласіпед». Рая праплакала 1 дзень і супакоілася. Наканавана, ніц не паробіш, адзіная ў сям'і нарадзілася во такім вырадкам. Браты ды сёстры, якіх разам 5, прыгожыя ды ў целе, а ёй Бог даў адно розум. Яна жыла ў сваім пакойчыку ў інтэрнаце дзіклівай, але пакрысе на паверсе заўважылі, што за дзіклівасцю Раі хаваецца даволі добрая душа. І ў дробязі кшталту пазычыць патэльню не адмаўляла, і ў большым, калі з грашыма падціскала пад горла, магла дапамагчы. Адно сябровак ніяк не заводзіла, блізка нікога не падпускала і сама ў душу іншаму не лезла. Свае 30 Рая адзначыла самотная ў пустым пакоі з бутэлькай шампанскага. Так што год рабіла, не стала выключэннем і круглая дата. Праўда, на гэты раз Рая спякла вялізны пірог, які сваім пахам прывабіў усіх жанчын і дзяцей паверха, і якая ж радасць была гэтым дзецям. Рая вынесла стол са свайго пакоя і пачала рэзаць гарачы пірог на кавалкі тут, на калідоры, і гукаць усіх дзяцей, якія зрэшты стаялі ўжо вакол, заварожаныя дзеяннямі дзіўнай клыкастай цёткі. Стол паставіла, пірог рэжа, кока-колы на стале 5 бутэлек, пластыкоўкі стаяць, пачастуе. Рая частавала ўсіх, апошні кавалак пакінула сабе, ела, запівала шампанскім і думала: час нараджаць. Грошай сабрала, чарга падышла, праз год закладуць дом, у які яна патрапляе, значыць, можна і трэба. Не, Рая не збіралася нараджаць дзіця як ляльку для сябе і не кіравалася нейкай падсвядомай ісцінай пра ваду, якую каб было некаму падаць у старасці. Яе пяшчота, якая прарывалася часам у раптоўнай мілоснасці да чужога дзіцяці, ёй іншы раз падкідвалі жанчыны сваіх малых на гадзіны 2-5, як беглі куды на вечарыну, ці адчайнай прыборкай свайго пакоя, ці тым жа частаваннем чужых дзяцей патрабавала іншага і грунтоўнага, свайго роднага. Рая перабрала знаёмых мужчын і вырашыла нарадзіць ад маладога канструктара ціхага і невыразнага хлопчыка, які 2 гады назад прыйшоў на завод, здолеў ужо вырасці да намесніка начальніка аддзела, разумны і патрабавальны як да сябе, так і да іншых. Маладзейшы за Раю на 4 гады, дзякуй Богу, пакуль не жанаты і, здаецца, у бліжэйшы час не збіраўся. Такім чынам Рая не разбурвала сямейнае шчасце. Яна збудавала свой выключны ў дасканаласці план. Па-першае, напісала ліст, які нават заверыла ў натарыуса. У выпадку цяжарнасці і нараджэння дзіцяці не будзе мець ніякіх прэтэнзій да рыгора Целіха, то і быў малады канструктар. Па-другое, старанна прасачыла за Грышкам. Той насамрэч за тыдзень не сустрэўся з ніводнай жанчынай, з работы бег у свой пакой, дзе жыў разам з іншым інжынерам, таксама маладым хлопцам. Яшчэ прыкмеціла Рая, Грышка нярэдка самотны сядзеў у кавярні побач з інтэрнатам да закрыцця і даўмела, што яго просіць аб гэтым ягоны сябра па пакоі. Ну і трэцяе, Грышка не вырадак знешне, а галоўнае, не піў, у сэнсе не напіваўся. Наступны адпачынак Рая пасвяціла сваёй знешнасці.
Перад цяжарнасцю ведала, трэба прыводзіць у парадак зубы, ды і нельга ёй прапаноўваць сябе Грышку хай на адну ноч з такімі ікламі, што усміхнуцца немагчыма, каб каго не спудзіць, а як цалавацца? І для дзіцяці яна не павінна быць бабай ягой. За 2 тыдні і добрыя грошы іклы раі набылі чалавечы выгляд. І сама першы час не магла прывыкнуць да свайго адлюстравання. Яе твар раптоўна пакруглеў і падабрэў. Даведалася, да грышкавага сябра дзяўчына прыходзіць у пэўныя дні, аўторак і пятніцу. З Грышкам на заводзе і ў інтэрнаце яны практычна не перасякаліся, бо і жылі на розных паверхах і працавалі ў тых аддзелах, між якімі сувязі ніякай. То ў наступны чацвер, апрануўшы сукенку, з-пад якой калені, даволі зграбныя, выглядалі на чвэрць, Рая перастрэла Грышку ля інтэрната і, надта не хітруючы, папрасіла: ёй трэба нешта накшталт адмысловай паліцы, а ён канструктар, то ці не падыдзе заўтра і не намалюе, вячэру абяцае. Грышка, заўважыла Рая, пачырванеў неспадзявана і згадзіўся. Рая назаўтра гатавала 3 гадзіны на кухні. Качку перадала маці з дому з грэчкай, салатаў ажно 3, капусту свежую, грыбы і селядца. Хоць апошняга не любіла, але чула, калі яго з цыбуляй мужчыны ядуць, дык у іх падвышаецца тое самае лібіда. Грышка завітаў, як і абяцаў, о 19 гадзіне, апрануты амаль на выхад, чысцюткія джинсы, светлая адпрасаваная сарочка, чаравікі наваксаваў і нацёр так, што пылінкі не відаць. Усё гэта прыкмеціла Рая, пакуль у той самай сукенцы, з-пад якой былі відаць не толькі яе калені, а і свяцілася праз тканіну цела, сустракала Грышку на парозе. Яна самааддана полезла на табуретку, каб паказаць яму, дзе прыблізна будзе верх паліцы, у які бок і наколькі каб заходзіла. Пры гэтым цягнула рукамі ўверх і ў бакі, адчуваючы, як яе сукенка вольна слізгае, высока адкрываючы перад збянтэжаным Грышкам незагарэлыя жаночыя сцёгны. Грышка засяродзіўся на канапе, маляваў эскіз будучай паліцы. Рая бегала, насіла талеркі і міскі на стол з агульнай кухні. Нарэшце гукнула госця, які відавочна ўсё зразумеў і ўціскаўся ў канапу з ацкаваным звярком, ажно выклікаў жаль. Збоку і дурню зразумела, цябе запрасіла жанчына на вячэрні час, жыве адна, заўтра выхадны. На ёй не нейкі халат нязграбны, а сукенка прывабная. Яна гатуе табе вячэру, для вас дваіх, вуні віно ставіць на стол чырвонае. А ты... Грышка заёрзаў, падскочыў, выбачыўся, пабяцаў хутка і выбег вонкі. Рая не паспела занудзіцца, як Грышка зноў намаляваўся ў пакоі з нейкай дзіўнай бутэлькай. Французскае. Ціха апраўдаўся ён і паставіў яе на стол. Яны вячэралі, пілі віно і нечакана зразумелі, што могуць нязмушана размаўляць між сабой, знайшліся тэмы. Грышка ведаў пра клыкастага кантралёра з АТК, чуткі дайшлі, разам з анекдотамі пра колькасць гарэлкі, якую трэба выпіць, каб наважыцца пераспаць з ёй. Але першы раз гутарыў з ёй і адкрыў для сябе яе дасціпнасць і розум. Ну і зніклі клыкі, пра гэта прастадушна, зусім па-дзіцячы і сказаў. Рая не пакрыўдзілася, усміхнулася і прапанавала Грышку паглядзець на яе зубы. Іклы зверху не свае, ці заўважна. Ад гэтага моманту ў пакоі з'явілася штосьці інтымна-таямнічае, якое прачуў кожны з іх і не жадаў спуджваць. Тым не менш, качка няўмольна пазбаўлялася мяса на сваіх рэбрах, віно закончвалася ў бутэльцы. Была субота, інтэрнат, як заўсёды, апусцеў на выхадныя, стаўся сцішаным і маўклівым. Грышка сядзеў на канапе побач з Раяй, як механічны робат. Ён быў не да такой ступені дурным, каб не пабачыць у падрыхтаваннях Раі, у памкненнях дагадзіць яму ў кожным слове, у адкрытай дэманстрацыі сваіх сцёгнаў жадання жанчыны займець з ім секс. І тут узнікала пытанне. Рая сярод рабочых лічылася апошняй маладзіцай, з кім можна было трахацца пасля вялікай п'янкі. Так казалі на заводзе,
Грышка ўнутрана спрачаўся з гэтым, ды ж ніколі не паказваў публічна, што не згодзін і што казаць так увогуле непрыстойна і не варта мужчыны. Зараз ён ці не першым, а выходзіла ж і першым мужчынам пабачыў зусім іншую усмешку раі, зведаў яе розум, яна вабіла яго. З аднаго боку цешыла відавочная прапанова сексу, з другога ён думаў пра заўтрашні дзень і магчымыя кепікі. Отжа, не знайшоў ніц лепшага, як на вампіра залезці. Але тут уступала трэцяе, ён заўважыў у раі цеплыню. Ну так, цеплыню, якая прыцягвала, абяцала спакой. Такое нешта нават мацярынскае. Ён літаральна ўяўляў, як рая можа прыпасці з ласкай, ну хай не да яго, да іншага, да дзіцяці, скажам. Гэтую ўнутраную спагаду Грышка адчуў, і тут яго ахапіў страх. Бязлітасны і сур'ёзны, бо жыў да гэтага часу Грышка лічыць цнатліўцам, калі не лічыць тых прастытутак, якіх яны п'янымі замаўлялі на 5-м курсе. Потым, праўда, так ніхто і не змог дакладна ўспомніць, хто з іх 5 штосьці паспытаў з тымі 3. Таму перад Грышкам цяпер адкрылася сапраўдная прорва. Ён бачыў, што жанчына жадае яго, няважна цяпер, што яна не самая прыгожая з інтэрната, а пайшлі вы ўсе, яна мне падабаецца. Важна іншае, у свядомасці ўспухла скулой думка: ды я ж нічога не ўмею, зняслаўлю сябе. Грышка глядзеў на раіны голыя калені, круглыя і прывабныя, хоць і хударлявыя. І ў нейкі момант ціхі голас жанчыны, утульнасць пакоя, вячэрняя ціш за вокнамі трансфармаваліся адначасна ў ягоную рашучасць, і ён, паклаўшы асцярожна, як на нешта надта гарачае, сваю далонь на жаночае калена, прамовіў: «Ведаеш, у мяне не было жанчын, ну так, каб менавіта жанчына, каб з ёй толькі. Вось». І адразу адчуў нечаканую палёгку. Вось жа дзіва, прызнавацца дык лягчэе. Ён разумеў, што за гэтым ягоным прызнаннем стаіць куды большая за звычайную шчырасць, таму ўнутры яго дробненька трымцела, і ён чакаў адказу, не дыхаючы нават. Рая прамарудзіла не столькі, каб Грышка пачаў задыхацца, і спачатку паклала сваю руку на Грышкаву, нават лёгка прыціснула і трошачкі пасунула яе вышэй і сказала: «Грыш, а думаеш, я курсы адмысловыя праходзіла? Заставайся са мной. Адно ты не маўчы, як нешта не так, то кажы, добра». І Грышка мусіў адказаць, а што заставалася: «Добра». Перад тым самым адказным момантам яна шапнула яму раз, другі і трэці: «Не бойся, не стрымлівайся, я ж не дурнічка маладая». Яны прачнуліся раніцай на цеснаватай канапе, зірнулі адно на аднаго і усміхнуліся. Так, ім насамрэч абаім было і крыху смешна з-за іх прыдуманага страху, і была ва ўсмешках узаемная падзяка. Рая згатавала каву, Грышка папіў і сказаў: «Ты класная», і пабег. А Рая, шчаслівая, вечарам з'ехала да маці. Мінула больш за месяц, які яна прабыла дома, заставаўся адпачынак за мінулы год. Выйшла затрымка, яна такая радасная пабегла ў паліклініку, там пацвердзілі: «Цяжарная». Выбегла адтуль акрыленая, такая акрыленая, ажно спужалася сама. Божа, вось зараз узмахне паляціць, то лепш не будзе махаць. Так, не махаючы рукамі, са светлай усмешкай зайшла ў магазинчык ля іх інтэрната, накупляла нейкіх цукерак, ішла і раздавала ўсім дзецям у калідорах з 1 па 4 паверх. Усім лётаць, мары збываюцца. Грышка прыбег вечарам, як вярнуўся з завода, павітаўся, яна ўзрадавалася яму на парозе, памкнулася насустрач, і ён няскладна, трошкі збянтэжана абняў яе, прыціснуў пяшчотна. Потым прывалок сапраўды паліцу, пакуль разабраную, цалкам гатовую. Яна кахала так жарсна, так па-жаночы аддана, так бессаромна, што ён нават не стрымаў напрыканцы свае пачуцці. Напужаўся трошкі і прызнаўся ў гэтым.
Дзіўны ён Грышка, у такім прызнаецца, дзе любы мужик прамаўчыць. Але яна была ўдзячная хлопцу менавіта за гэта, за ягоную адкрытасць, таму прызналася ў сваю чаргу, цяжарная яна, шчаслівая, на ўсё гатовая, хоць што яму аддасць. Пабачыла, як сцяўся ад неспадзяванкі Грышка, падхапілася, паказала ліст, завераны ў натарыуса, ніякіх да нікога прэтэнзій. А ён пачытаў, падняўся, моўчкі апрануўся ды пайшоў. Тут бы ёй не раўці, а задумацца, чаго ты ж рашыла адна нараджаць, ты свайго дасягнула, чаго перажываеш. Ну так, добры гэты Грышка, ды ж у яго ўсё жыццё наперадзе, малады ён, адпрацуе сваё ды і з'едзе, але яна раўла. Потым загнала стрэмку свайго болю глыбей, каб не калола пры выпадковым крананні. Яшчэ праз месяц на раю пачалі лупіць вочы, жанчына мянялася, нібы нараджаючыся наноў. Цяжарнасць відавочна запусціла нейкі свой механізм у арганізме жанчыны. Рая набывала вагу, круглела ў плячах і клубах, раслі яе грудзі. Найбольш змяніўся твар, ён свяціўся такім унутраным цяплом, што нельга было не паглядзець на яго з замілаваннем. Змянілася паходка раі, зрабілася плаўнай, нетаропкай. Аднойчы яе на прахадной чакаў Грышка, павіталіся, ён без аніякай сарамлівасці падставіў ёй руку, і яна без здзіўлення і ніякаватасці, бы так хадзілі яны штовечар многія гады, узялася за яе. На іх пазіралі шматзначна. Рая маўчала, маўчаў Грышка да самага інтэрната, а перад дзвярыма прыпыніўся і загаварыў, трошкі хвалюючыся. Ты мяне падманула, гэта нячэсна, але я на цябе не злуюся. Толькі гэта маё дзіця таксама. Вось, давай жыць разам. Тады хадзем у краму, у мяне на вечар нават хлеба няма. Уздыхнула Рая. Як ты праз месяц збяжыш, я на цябе не пакрыўджуся. Дадала проста. Не збягу, прамармытаў Грышка. І не збег жа ні праз месяц, ні праз два. Хоць калі ў раі пачаўся моцны таксікоз, памучыўся ён з ёй бы з капрызлівым дзіцём. Ды неяк усё хутка прайшло, адно засталося моцнае раздражненне на розныя пахі. Смурод з-пад дашку Рая адчула раніцай, а ўвечары яе званітавала. Грышка падхапіўся, пабег да люка, сам унюхаў падлу. Вырашыў, голуб здох, узяў мяшок для смецця, ключы. Лесвіца да люка была прывараная да папярэчных парэнчаў, якія адгароджвалі невялікую пляцоўку на паверсе. Яе лесвіцу трэба было павярнуць бы фортку акна. Грышка шморгаў, не ведаючы невялікай хітрасці, лесвіцу трэба на пачатку прыпадняць, а ён усё тузаў, пакрысе паварочваючы. І тут мацаванне стойкі папярочных парэнчаў выскачыла са сцяны, звычайны драўляны дзюбель з убітым цвіком. Грышка лесвіцу павярнуў як трэба, з цяжкасцю адкінуў люк і ўзлез на гарышча, адшукаў дохлага голуба. Спусціўся, усё вярнуў на месца, выкінуў здыхляціну на сметніцу. Пакратаў парэнчы лесвіцы, з-за незамацаванай цяпер папярэчыны яны лёгка адхіляліся ў бок сцяны, але тое надта не пужала. Не ў лесвічны ж пралёт, бяспечна для людзей. А заўтра ён возьме дрыль, добрых дзюбялёў пару, ды замацуе як след папярэчыны. Фрагмент 39. Віктор, участковы Сергей Манько. Доктарка не пусціла Віктора да сына, нават не дазволіла зірнуць праз шкло. Прабачце, так будзе лепш для яго. Угаворвала яна, запрасіўшы Віктора прысесці ў яе кабінеце. Хвароба нечакана паўплывала на вестыбулярны апарат вельмі моцна. Пры нахіленні галавы адразу ваніты ад галавакружэння, нават змяненне позірку выклікае моташнасць. Таму цяпер важны абсалютны спакой. Ён ляжыць, глядзіць у адну кропку. Я абяцала быць з вамі шчырай, таму кажу як ёсць. Трэба быць гатовым да самага страшнага. Мы трымаем на пагатове апарат для штучнай вентыляцыі лёгкіх, бо могуць узнікнуць ускладненні. Але гэта адначасова можа быць паваротным пунктам у цячэнні хваробы. Не адчайвайцеся.
Учора вечарам, калі вярнуўся з могілак і павесіў пінжак, у якім заставалася дзіцячая жменька пяску, Віктар задумаўся, а ён гатовы да нечага канкрэтнага. Калі б пясок з яго кішэні быў нейкім магутным сродкам, пясчынкі б якога хапіла на тое, каб выклікаць смерць чалавека, Віктар пайшоў бы да тых, каго лічыць вінаватымі ў сваёй бядзе, стаў бы сыпаць у вочы, стаў бы забіваць. Забіў бы, а далей? Ну, няхай першы ўпадзе хоць бы той ваенкам, і вось Віктара арыштуюць. Ён правядзе рэшту жыцця ў камеры у такой, якой сядзеў, ці яшчэ страшнейшай за тую. Тады які сэнс? Адпомсціць аднаму? А каму? Хто з іх больш вінаваты? Ваенкам ці участковы міліцыянер, суддзя ці жанчына-ўрач? Не было адказаў ні на адно пытанне, і страх перад будучыняй стрымліваў, бы нашэптаваў нехта: скарыся, пацярпі, неяк само ўсё зладуецца. Ты жыў раней і цярпеў, і наладжвалася, і ішло, кацілася, і было часінай цяжка, але ж урэшце выкацілася на добрае. Калі б не гэтая бяда, і шаптаў: пацярпі, і сына чуняе, усё вернецца, вернецца шчасце. Не ідзі супроць, не ўзмацняй, не падымай буру. Вось жа ты паспрабаваў, што атрымалася. Ён выходзіў цяпер з бальніцы, ехаў у пустым вагоне электрычкі, нястерпна гарачым і задушлівым, а думкі віліся вакол ягонага ўчарашняга вячэрняга настрою. Не, нічога добрага ўжо не будзе. Урач ясна кажа, не ачуняе да ранейшага сын, і ці ачуняе ўвогуле, ці выйдзе некалі з расліннага стану. А галоўнае, нішто і ніхто не зможа вярнуць Антаніну, і не ён вінаваты, не ён. Ён толькі адзін раз за доўгія гады свайго маўклівага існавання ў гэтым свеце падняў галаву ды асмеліўся спытаць, чаму ж так несправядліва з нашым сынам. У чым вінаваты ён, Віктар, ці ягоная жонка? Ці ж яны былі ў нейкім чорным спісе, ці ж былі пазначаныя як нядобранадзейныя, якія права на працяг у выглядзе сваіх дзяцей не маюць, што вось так з імі, без жалю, без самай дробачкі спачування і разумення, бы з быдлам якім. Яго, Віктара, ў камеру, каб не задаваў пытанняў, а яе настаўніцу, якая столькі гадоў служыла ўсякім камісіям, піхнулі: едзь, купляй лекі свайму сыну ў падваротні, ратуй набытым з-пад палы, бо ты ж гэтай дзяржаве сумленне і час аддавала. Не, ён пойдзе, каб зірнуць ім у вочы і пабачыць, ці хоць крышку раскайваюцца яны, ці разумеюць, што ўтварылі разам і кожны паасобку. Есці дома нічога не стаў, хоць дзень быў галодным. Змыў з сябе пот пад душам, пачаў апранацца, усё чыстае, акуратнае. Раптоўна вырашыў, трэба ісці да Манько, прыйсці і спытаць. З хвіліну ён глядзеў на свой пінжак, у левай кішэні якога ляжаў пясок з магілы Антаніны. Апрануў. Не, пяску было зусім нямнога, не адтапырваў ён кішэню, не цягнуў яе ўніз. Што ён будзе з ім рабіць, невядома. Тая дзяўчынка казала, каб ішоў з ім, ён пойдзе, бо ніхто не ведае, як не ведае багоўка, чым заканчваецца шлях на крыжы, так і ніхто не ведае канца свайго шляху, ці нават бліжэйшага павароту. Была 7 гадзіна вечара, калі Віктар падышоў да інтэрната. Не стаў затрымлівацца, няспешна падняўся на паверх, зірнуў на дзверы пакоя насупраць лесвічнай пляцоўкі, ён не мог памыліцца, яны тут былі адны блізка. Ля дзвярэй ляжаў вязаны кручком круглы палавічок, стаялі вялікія пантофлі, пастукаў. Дзверы адчыніліся ўнутр амаль адразу, малады участковы Сергей Манько няўцямна разглядваў нечаканага госця. Ён нейкі момант сіліўся згадаць гэтага мужчыну і згадаў. У той жа момант пасур'ёзнеў. Вы нешта хацелі? Не пазналі мяне? Хрыпата спытаў Віктар, кашлянуў, назваўся. Віктар Анішчук. Так, я помню вас. Што вы хацелі? Строга трымаўся Сергей Манько. Ён зразумеў, з чым прыйшоў гэты чалавек, таму сабраўся бараніцца.
Милиция не робіць памылак, суд не памыляецца. Калі вы помніце, то я вам хацеў сказаць, каб вы яшчэ і ведалі. Пачаў Віктар упэўнена, ціха, без ценю абвінавачвання. Сына, якога не павінны былі прызваць, напаткала страшная хвароба. Мая жонка, ягоная маці, мусіла кіравацца ў сталіцу, купіць недзе там таемна за даляры лекі, якія б маглі ўратаваць. Яна перажывала і за сына, і за мяне. Як сведчыць той пратакол, я быў затрыманы за хуліганства, мяне суд судзіў як злачынцу. Я не змог адказаць жонцы па тэлефоне, а яна хвалявалася, званіла і сутыкнулася з ласём, загінула. У роце Віктара перасохла, ён зглынуў, працягнуў. А лекі прапалі, калі я паехаў, дык іх не знайшоў, і больш купіць іх няма дзе. А сын, кажа ўрач, застанецца інвалідам на ўсё жыццё, калі яшчэ застанецца жыць. Вось, і я хачу у вас спытаць, я не зразумеў аднаго, чаму так жорстка са мной абышліся? Чаму вы ў судзе сказалі, што я хапаўся за ваш пагон і лаяўся матам? Чаму галоўны доктар сказаў пра мацюкі, хоць я ж не лаяўся? Мне няма сэнсу зараз нешта абскарджваць, я не буду нават спрабаваць. Але чаму? Сяргей Манько ціха соп, стрымліваючы сябе. Ён ведаў пра няшчасце мужчыны, разбілася ягоная жонка, але каб і такая бяда з сынам. Чым ён можа дапамагчы, сам прызнаўся, выпіў колькі там, учыніў скандал і не ў адным месцы. Грамадзянін Анішчук, з такімі пытаннямі, калі ласка, заўтра ў кабінет. Я тут дома, а дома я просты чалавек, муж і бацька, і на тэмы работы не размаўляю, адказаў участковы. Дык я ў цябе і пытаюся, як у чалавека, мужа і бацькі. Ціха, перайшоўшы на ты, спытаў Віктар. За што? Паўтараю, не размаўляю дома на службовыя тэмы, цвёрда паўтарыў Сяргей і зачыніўся. Віктар нейкае імгненне стаяў, гледзячы прама перад сабой, пасля апусціў вочы долу. І рука неяк сама саўганулася ў левую кішэню пінжака, намацала пясок. Пальцы захапілі яго адзіную дробку, пясок пасыпаўся на вялікія скураныя пантофлі. Віктар устрапянуўся, яму раптоўна стала сорамна за такую дзіцячую шкоду. Павярнуўся, пайшоў да выхаду, выціраючы рукі. У гэты ж час Сяргей стаяў перад зачыненымі дзвярыма. Не адпускала жаданне адчыніць дзверы, гукнуць мужчыну, спыніць яго і прабачыцца. Прызнацца, ён не ведае, чаму паступіла каманда ад начальніка аддзела пакаваць парушальніка па поўнай праграме, праз суд і па максімуме. Але ён не мае права выбачацца, бо міліцыя не павінна выбачацца, іначай згубіць павагу і ўладу. Хто гэта прыходзіў? Спыталася Марына, устрывожаная застыглай ля дзвярэй фігурай мужа. Ды так, адзін з пакрыўджаных. Прамармытаў Сяргей, супакойваючы сябе гэтым словам. Так, Віктар адзін з пакрыўджаных, не больш. Няма сэнсу крыўдзіцца на ўладу, бо трэба трымаць сябе ў рамках заўсёды. Невядома, чаму ён прыадчыніў дзверы, быццам баяўся, што мужчына стаіць ці ля парога, ці на лесвічнай пляцоўцы. Нікога не было, міжволі скасіў позірк уніз. Калі зараз насунуць на ногі пантофлі ды збегчы хутка, ён дагоніць мужчыну. Скажа, я вельмі шкадую, але я чалавек службовы, так атрымалася, я выконваў загад. Ён не пабег. Марына ззаду адчыніла дзверы шырэй. Пакуль наша донька гуляе, я збегаю даволькі на паўгадзінкі. Сказала яна, усунула босыя свае ногі ў пантофлі, зашморгала па калідоры да лесвіцы. Сяргей глядзеў на жонку. На пляцоўцы яна прыпынілася. Дзе ты хадзіў, аж пяску назбіраў? Нахілілася, скінула адну пантофлю з нагі, патрэсла ёй, пасля насунула, зняла другую, стала трэсці. Згубіла раўнавагу, стоячы на адной назе, і хапілася рукой за парэнчы. Парэнчы знянацку рэзка кіўнуліся на яе. Марына адпусціла іх, нязграбна ўзмахнула абедзвюма рукамі і кульнулася ўніз. Сяргей пабачыў, як мільганулі яе поўныя лыткі.
Здаецца, ён апынуўся ў той жа момант ля яе, так і рвануўся ад дзвярэй, ды ж Марына ўжо ляжала нерухома на пляцоўцы, ніжэйшай напралёт. Нерухомая, Сяргей закрычаў. Пачуўся тупат, з кухні выбеглі жанчыны. Сяргей трымаў плечы і галаву жонкі ў сваіх руках, яна глядзела няўцямна яму ў вочы, не магла ні сказаць, ні паварушыць рукой. Ён хапіўся прыўзняць яе, паставіць на ногі. Здавалася, так адразу ўсё стане як раней, толькі гэта і трэба зрабіць, і Марына усміхнецца, але яна, нечакана цяжкая, застагнала ад болю і прыкрыла вочы. Хуткая прыехала праз 11 доўгіх хвілін. Гэты час Сяргей прастаяў на каленях, трымаючы на руках плечы і галаву жонкі, адмаўляючыся верыць у тое, што здарылася. Віктор пакідаў яшчэ сцішаны інтэрнат, і як пуста і гулка было на першым паверсе, так было і ў душы. Віктор меў самы маленькі спадзеў на прызнанне сваёй віны участковым міліцыянтам, ва ўсякім разе, хоць на спачуванне. Ён нават не надта расчараваўся, хутчэй наадварот, значыць, ён мае рацыю ў сваім рашэнні пакараць вінаватых. Бо яны не бачаць не толькі сваёй віны, яны не бачаць у ім чалавека з бядой. Ён для іх усяго той грамадзянін на прыёме ў кабінеце. Няхай так, гэта іх права. Але цяпер і ў яго ёсць права і абавязак, і ён прыдумае, абавязкова прыдумае, што ўчыніць, каб пакаранне ім было не менш балючым, чым ягоны боль. Накіраваўся пешкі на ўскраек горада, там на падворку свайго дома зладзіў майстэрню прыватнік, да якога Віктор зацягнуў раней свой аўтамабіль. Хлопец, якому не было яшчэ і 30, ужо меў добрую рэпутацыю, набыў новае абсталяванне, то без справы не сядзеў. Падганяць яго не было сэнсу, Віктор ішоў проста пацікавіцца і забіць час. Пабачанае парадавала, майстар фарбаваў ягоны аўтамабіль. Усё іншае было зроблена і знешне, і ўнутры. Нічога не нагадвала аб трагедыі. Віктор дзівіўся на спрактыкаваныя рухі рук хлопца з распыляльнікам фарбы, і раптоўная думка стрэмкай упілася ў свядомасць. Вось зараз нічога не будзе нагадваць аб загінулай у гэтым аўтамабілі Антаніне. Мне 40 дзён ён вызваліць кватэру ад рэчаў жонкі, найперш ад бялізны, якую Тацяначка параіла спаліць. Адзенне Тацяначка ж занясе ў царкву, перадасць маламаёмасным. І знікне паступова ўсё, звязанае з Антанінай праз рэчы і падзеі. Яна знікла сама, як знікае з небасхілу серабрысты крыжык самалёціка, а пасля няўмольна робіцца шырэйшым, радзейшым ягоны след. Зіхоткая нітка пераўтвараецца ў белую паску, знікае, знікае, знікае. Вярнуўся дадому, пачаў гатаваць сабе вячэру, прыйшла Тацяначка. Да 9 дзён па смерці Антаніны яна прыходзіла штовечар, малілася, зараз ходзіць па толькі ёй вядомай патрэбе. Віктор звычна пакінуў яе адну ў пакоі, запаліўшы свечку, сам абіраў на кухні бульбу. Калі Тацяначка зайшла на кухню, ён крыху здзівіўся яе твару, незвычайна ўсхваляванаму, нават асветленаму нейкай важнай, трывожна-радаснай навіной. І гэтай навіной Тацяначка падзялілася, прысеўшы ля стала. От, Віцечка, я ж казала табе і ўсім вам тады, Бог усё бачыць, нельга ўмешвацца ў ягоныя справы, нельга вінаваціць у несправядлівасці. Бог найлепш за нас знае, як зрабіць. Нам застаецца адно жыць па ягоных запаветах ды чакаць ягонай ласкі. І ласка Божая прыйдзе і пакаранне на тых, хто ягоныя запаветы парушае. Ці ты чуў, што нарабілася? Што? Ёкнула ўсярэдзіне Віктара. Адык жа казалі ў царкве пра цябе, напісана было ў інтэрнэце гэтым, як і што хто рабіў. Дык от, жонка таго самага участковага, Манько, маладая, упала з лесвіцы ды ўніз галавой, пашкодзіла шыю. Рукі-ногі адняліся, павезлі ў абласную бальніцу. От,
На роўным месцы, казалі, спатыкнулася. Калі? Як? Віктор пахаладзеў. Ён вінаваціў у чэрствасці участковага, а ў таго такая бяда, аказваецца. Дык во я з царквы ішла, яе суседцы муж пазваніў. Гадзіны 2 назад муж яе міліцыянт казаў, быццам на лесвіцы стала нешта стэпця ў вытрасці, за парэнчы схапілася, а тыя раптам вырваліся са сцяны, яна і паляцела. Бачыш, Бог віну участковага угледзеў і па-свойму ўсё зрабіў. І ты ў справы ягоныя не ўмешвайся, радавацца чужой бядзе не будзеш, канешне, грэх, але хвалу Господу нашаму казаць трэба. Віктор моўчкі прысеў, не верылася, ніяк не верылася. Пясок. Жанчына вытрасала з пантофляў пясок, які ён, Віктор, сыпануў тады. Пясок з магілы Антаніны. Фрагмент 40. Федор Тарасенкаў, ваенкам. Калі жонка ад'язджала надоўга, Федор Тарасенкаў адчуваў вялікі дыскамфорт, бо яго жыццё раптоўна губляла вывераны рытм ва ўсім. Да ўсяго іншага можна было прыстасавацца, а вось ад абавязковага двухразовага на тыдні сэксу па серадах і суботах даводзілася адмаўляцца. А гэта сталася ў ягоным жыцці такім жа неабходным і ўнармаваным, як і ваксаванне чаравікаў на ноч пасля прагляду навін на першым дзяржаўным канале, як змена кашулі пасля 3 дзён нашэння, як мыццё ног халоднай вадой перад сном. І ён бы не стаў заводзіць сабе каханку, каб не ўпадабала жонка адпачываць на поўдні без яго, пазней хоць і з дзецьмі. Ёй што, заўсёдны летні адпачынак, доўгі, а яму такое не дазволена, па 2 кавалкі ў розны час. І 5 гадоў назад, калі жонка вырашыла пакінуць дачок-блізнят у сваёй маці на месяц, а сама намервалася плавіць свой тлушч на жываце ў яе любімым Крыме, ваенкам задумаўся над прыкрай перспектывай мусовага ўстрымання цягам 30 дзён, чым і падзяліўся за вячэрнім півам са сваім намеснікам. Той згадзіўся, заведзены ад пачатку строгі парадак ва ўсім аснова здаровага жыцця і неабходна нейкім чынам кампенсаваць прыўнесеную дысгармонію. Варта па гэтым пытанні пагаварыць з работніцамі ваенкамата, яны могуць падказаць рашэнне. Падшукаць жанчыну, згодную на неабавязковыя, нічым не абцяжарваючыя нікога з іх 3-4 ці болей сустрэчы за месяц, захаваўшы пры гэтым належную канспірацыю. Безумоўна, жанчыну чакае пэўнае ўзнагароджванне. Страху, што папаўзуць па горадзе плёткі, не ўзнікала. Ваенкамат жыў па негалосных правілах, галоўным сярод якіх было зразумелае, усё, што рабілася на тэрыторыі і ў калектыве, заставалася тут. Пра тое адразу папярэджваўся кожны новы супрацоўнік, затым ён пастаянна правяраўся на прадмет уцечкі. Таму пра асабістае жыццё якога свайго супрацоўніка работнікі ведалі больш, чым родныя. Гэта давала ўсім і рэдкую магчымасць пачуваць сябе вельмі вольна на рэдкіх гулянках далёка за горадам, куды ніякім чынам не дапускаліся чужыя вочы і вушы. Ніхто ніколі не задаваў лішніх пытанняў. Такая жанчына для ваенкама без праблем знайшлася, і была яна сяброўкай работніцы. Першы раз, калі яна распранулася пры ім, Федор Тарасенкаў невыказна здзівіўся. Бо жанчына, у якой было дзіця, тое даклалі, як і пра прафесію, сямейны і грамадзянскі статус. Мела прыгожыя неабвіслыя грудзі, акуратны круглявы жывот, які не псавала нават ружовая пасачка пасля аперацыі, рабілі кесарава пры нараджэнні дзіцяці, круглыя клубы прыгожай формы ногі. Рудавалосая, з кароткай стрыжкай, доўгай шыяй і маладжавым тварыкам, яна ў сонечным святле пакоя ягонага дамка на лецішчы ўдавала на ажыўшую карцінку. Да гэтага часу ваенкам быў перакананы, стройнымі з жанчын могуць быць адно маладыя дзяўчаты, розныя там спартсменкі і тыя, хто носіць ваенную форму. Другое, без перабольшвання, адкрыццё чакала яго ў час непасрэднага сэксу.
Да ягоных вушэй сярод іншых гукаў любошчаў, а Федар быў уражаны і тым, што гукі, уздыхі і стогны увогуле гучалі. Даляцела палкая, гартанная жанчыны. Яшчэ! Федар Тарасенкаў неспадзявана адчуў сябе не проста поўным уладаром сітуацыі, але і жаданым мужчынам, з якім секс прыносіць жанчыне задавальненне. Апошняе ашаламіла. Пасля столькіх гадоў сямейнага жыцця ён быў перакананы, жонка ўвяла ў вушы, што секс можа даць кароткую радасць разрадкі ад назапашанага ўзбуджэння толькі мужчыну, а жанчына адно терпіць. Праўда, надарылася і прыкрасць. На развітанні, акрамя атрыманага ўзнагароджвання, жанчына на пачатку намякала, а паколькі Федар Тарасенкаў ніяк не змог дапяць сэнсу намёкаў, заявіла прама. Няблага было б фундамент будучых сустрэч умацаваць, падвысіўшы па службе яе сяброўку, падначаленую ваенкама. Ён скрывіўся ў адказ, тое было падобна на шантаж. І ў сваю чаргу сказаў пра магчымасць такога пры ўмове сустракацца з Зойкай, так звалі жанчыну, у якія іншыя дні, калі раптам надарыцца такая яму патрэба і жаданне, каб без «не магу сёння» яна згадзілася. Таму сёлетні ад'езд жонкі на мора Федар, сказаць па праўдзе, чакаў. Адчуванне сябе мужчынам, ад дзеянняў якога ў ложку жанчына непрытворна захліпаецца ад асалоды, было для ваенкама за апошнія гады самым моцным прыемным узрушэннем, перад якім прайгравала нават новая зорачка на пагоны, бо тая прыйшла згодна са сваім часам. Кожны дзень пасля службы ваенкам няспешна кіраваў на лецішча. Трэба было паліць 2 грады гуркоў і 1 памідораў, якія ён усё ж прымусіў жонку пасадзіць, а таксама лужок і кусты парэчак, дрэўцы. Затым напоўніць вялізную ёмістасць, звараную з кавалка паўтрубы, вадой з калодзежа, каб награвалася за дзень. Федар ведаў, што пліваць халоднай вадой расліны нельга. Ды і была яшчэ адна звычка. У цяперашнія спякотныя дні Федар прыязджаў на дачу, распранаўся і абліваўся вадой, якая ў ёмістасці за дзень награвалася да прыемнага. Гэтае абмыванне сталася ягоным рытуалам, ад якога ён ніяк бы не адмовіўся. Канешне, ён падлічыў, патрэбна было выцягнуць шастком з калодзежа 16 вядзёр. То была прыкрая і дурная работа, даўно думалася аб невялікай помпе, якую б закінуў у студню, пстрыкнуў уключальнікам і няхай сабе льецца. Фізічных практыкаванняў яму, Федару, і без цягання вёдзер хапае, зарадку робіць штораніцы, але ж грошы. Праблему набыцця помпы ён пачаў вырашаць гэтак жа, як і некаторыя свае праблемы, на якія не хацелася траціць грошы. Дзяліўся імі з асобнымі партызанамі, якіх дасведчанае ў такіх справах вока залічвала да разраду надзейных. На помпу клюнуў партызан, якога на восень трэба было заклікаць на зборы. Той працаваў у прыватнай фірме, па камандзіроўках і ў самой краіне, і па-за яе межамі, меў неблагія заробкі, таму перспектыва доўгі час кукаваць недзе на палігоне ў палацы радаваць не магла. Ён без лішніх тлумачэнняў, як пачуў расповед ваенкама пра ягоную дачу, калодзеж ды ваду, прапанаваў. То не справа, канешне, рукамі ваду даставаць. Помпачку варта займець невялікую. Дарэчы, у майго сябра была, здаецца. Ён ёй не карыстаецца, новую набыў, бо тая трошкі прабівае на корпус. Як гэта прабівае? Тут жа спытаўся ваенкам пра помпу, як пра рэч, якая ўжо практычна яго. Ды недзе там нешта, халера ведае, я ў электрыцы не сяку. Ну, у час працы, каб вады не кранацца, шчыплецца. Там дзеці малыя з помпай забаўляюцца, дык ён іншую набыў. А так спраўная, напоўніць ёмістасць, дык лепш і не знайсці. Уключыў, пачакаў, выключыў. Федар Тарасенкаў падумаў нармалёва, дзецям сваволіць не дасць, жонка да палівання градак не падыходзіць, будзе ўключаць сам. А шланг ёсць? Па-гаспадарску пацікавіўся ён. Прывязём са шлангам. Праз дзень помпа са шлангам і доўгім электрычным провадам была на лецішчы ваенкама.
Партызан шчыраваў заўзята, найперш жалезную ёмістасць вызвалілі ад рэшткаў вады, вымылі і паставілі на цагліны з гумавымі пракладкамі. От зараз 100% будзе бяспечна. Потым паказаў, як апускаць помпу ў калодзеж, прыдумаў мацаванне там, папярэдзіў, каб не пакідаў помпу без нагляду, звалакуць. Уключылі, праверылі, вада цурчэла бордзенька, галоўнае ж не цягаць вёдры. Ды іншай справай, якой можна было заняцца ў гэты час. А канец шланга апусціць у ёмістасць. Калі ён сухі, дык можна трымаць у руках, стаяць ля ёмістасці нічога рукі не шчыпала. За 3 дні Федар Тарасенко ў поўнай меры ацаніў выгоды электрычнасці. Фрагмент 41. Вужыха. Вясна пачалася незвычайна рана, вужы павыпаўзалі са сваіх зімовых схованак і адгулялі вясельны час яшчэ ў самым пачатку красавіка. Цяпер вужыха, у целе якой вырасталі яйкі, няспешна поўзала па наваколлі, выбіраючы для кладкі надзейнае месца. Адзін з участкаў на лецішчах прывабіў яе сваёй леташняй некранутасцю. Маладая трава і пустазелле паўсталі паверх сухога бадылля. Невялікі ржавы вагончык на ўскрайку участка выглядаў закінутым. Падлогі ў ім не было, увішныя мышы нарабілі мноства хадоў пад тонкімі стенкамі. Вужыха бесперашкодна запаўзла ў сярэдзіну. У адным куце самотна прыгінулася рыдлёўка, а на прыкручаным да сцяны кручку пакорліва павісла майка ў сінюю палоску матроска. У другім куце стаяла невялікая драўляная скрыня, дзе некалі гаспадыня ці гаспадар склала на зіму, ды так і не паспела прыхаваць выкапаныя клубні кветак і нешта яшчэ расліннае. Усё змерзла за зіму і ўжо амаль згніло, прывабліваючы цяжарную вужыху цяплом і вільгаццю. Вужыха пільна абследавала скрыню, лёгка залезла ў яе, патыкалася сваім чуйным носам і засталася задаволеная. Месца падыходзіла. Сваім прыродным прадчуваннем яна ведала, што ў гэты год ніхто не адамкне стары вагончык. Хіба што дробныя злодзеі, якіх лецішчы прывабліваюць лёгкай здабычай і гатовай ежай з град, могуць паквапіцца на адзіную рыдлёўку, а гнілля ў скрыні ніхто кранаць не будзе. Папаляваць на дробных жабак ці паласавацца амаль нерухомымі ў параўнанні з яе імклівым целам слімакамі, якіх нямала было ў градах, вужыха адпаўзала недалёка ад гэтага вагончыка. Аленка і Алесь, брат і сястра, згадзіліся дапамагаць на лецішчы з адной умовай. Ім абаім набудуць добрыя веласіпеды. Дасягнуўшы 15 і 14 гадоў, яны яшчэ не ўяўлялі ўсёй каварнасці дарослых. Маці з бацькам моўчкі выслухалі іх умову, а ў наступную суботу іх пабудзілі рана і сказалі збірацца на рынак. І там проста павялі да новага павільёна з веласіпедамі. Выбірайце. То цяпер дзеці не зараблялі, а адраблялі, хоць па шчырасці работа не надта нагружала. 5 кіламетраў да лецішчаў яны пераадольвалі ў ахвоту, вярталіся назад адным з некалькіх варыянтаў шляху па крузе, каб наматаць сабе больш кіламетражу. Гэтым надвячоркам яны выбіралі першыя агуркі, як Аленка адчайна заверашчала: «Змяя! Змяя!» Алесь падскочыў той жа момант да сястры, пабачыў на дарожцы між градкамі таўсматае блішчастае чорнае цела з маленькай галоўкай і выразнымі ярка-жоўтымі вушкамі. «Гэта вужака, не бойся!» Супакоіў ён сястру, перахапіў капаніцу і стаў перашкаджаць вужысе ўцячы. «Ідзі зірні, дурнічка, прыгожы які, ён не ўкусіць!» Сястра падышла бліжэй, зазірнула з-за пляча. «Вуй тоўсты, можа, праглынуў нешта? Халера ведае, трэба яго ваенкаму падкінуць, пабачыш, от скакаць будзе, пабяжыць ад сполаху да горада. Бацька табе казаў, каб не задзіраўся ніяк з ім, а то забяруць у армію, запруць к чорту ў балота». Пайшоў ён, баяўся я яго служаку тупога, адставіць. Перакрыўляў ён на паўголаса камандны крык ваенкама, лецішча якога было побач, а сам ён кляпаў унутры. «О, дзівіся, зараз!» — дадаў ён шэптам, ажно прысеў сам.
У гэты час Федар Тарасенка выйшаў са свайго дамка і падаўся ў дальні кут участка ў шпакоўню прыбіральню. Хлопец пабаяўся хапіць вужыху за хвост, таму падлаўчыўся, падсунуў пад яе капаніцу і шпурнуў у напрамку суседскага участка. Вужыха, перапалоханая сустрэчай з людзьмі, ачмурэла ад імклівага ўзлёту і пасля рэзкага ўдару аб цвёрдую зямлю пратаптанай сцежкі кінулася ратавацца ў той бок, куды на той момант была скіраваная яе галава. Наперадзе яна бачыла адну вузкую цёмную шчыліну і наўпрост заслізгала ў яе. То была шчыліна пры адчыненых дзвярэй, якія Федар Тарасенкаў ніколі не зачыняў за сабой, калі выходзіў па патрэбе без ключоў, каб выпадкам не шчоўкнуў замок. Вужыха ўпаўзла ў дом, разгублена папаўзла ў адзін, другі кут. Нарэшце выратавальны змрок быў угледжаны ёй пад канапай у куце, і яна імкліва рванулася туды, стаілася, аглушаная тым, што адбывалася, адпачывала. Ваенкам вярнуўся ў дом, прычыніў дзверы, нейкі час яшчэ працаваў, пасля пераапрануўся і паехаў. Калі навокал усё сціхла, вужыха асцярожна абследавала памяшканне. Ніводнай шчыліны, якая б дала ёй дарогу на волю, яна не знайшла, таму зноў схавалася пад канапай. Фрагмент 42. Ваенкам Віктар. Федар Тарасенкаў прывёз на лецішча Зою ў чацвер. Ён недарэмна выбраў гэты вечар. У пятніцу і на выхадныя на ўчастках будзе плойма людзей, а цяпер жа іх тут вобмаль. Прынамсі, не чакаецца яго суседзяў, іх дачка і сын а 6 гадзіне заўсёды з'язджаюць. Суседні ўчастак з другога боку стаяў закінутым ад мінулага лета. Казалі, гаспадыня, адзінокая 40гадовая жанчына, выехала некуды на Каўказ, быццам на заробкі. Ды так і не вярнулася, сувязь з ёй маці не мела, у самой сродкаў паехаць на пошукі дачкі не было. Таму ваенкам прымеркаваў свой прыезд на 6:30, разлічыўшы, спачатку апаласнуцца, як заўсёды, пасля лёгкі перакус, далей секс, добрая вячэра, паўтор сексу і да хаты. Але план адразу пачаў ламацца. Зойка не надзела бюстгальтер, сукенка была занадта празрыстая. Да таго ж, седзячы ў аўтамабілі побач з Федарам, яна вольна расхінула ногі, высока памахвала прыполам сукенкі, амаль цалкам адкрываючы спакуслівыя сцёгны. Было спякотна. І хоць праз колькі хвілін у машыне ахалодала і сукенка ляжала нерухома на каленях, Юр ужо авалодаў Федарам. Ён бажадліва паглядваў на спадарожніцу, уяўляючы, як хутка гэтае прагнае да ласкі маладое цела апынецца цалкам у ягонай уладзе і міжволі ціснуў на газ. Адкрыў вароты, паставіў машыну так, каб жанчыне ў адзін крок апынуцца ў дамку. Выйшаў, насцярожана агледзеўся і застаўся задаволеным, нідзе ні душы. Цішыня была аглушальная пасля горада, нават коніка ў траве не было чуваць. Адчыніў дзверы дамка, дзверцы аўтамабіля. «Давай!» Зоя шмыгнула з аўтамабіля. Федар захапіў пакунак з ежай і пітвом, зачыніў машыну, паторгаў ручкі дзвярэй. Хай там і пячэ і падганяе, ды бяспека найперш. Заходзячы ў дамок, зірнуў на сваю ёмістасць з вадой, якая, канешне ж, угрэлася за дзень, ды потым ужо ведаў, што зараз толькі зачыніць дзверы, загадае каханцы распранацца. Нічога не было ў галаве, акрамя жаночага цела. Зойка зірнула на яго юрліва, беспамылкова ацаніла ягоны настрой і бессаромна кранулася паху, пагладзіла з націсканнем. Які ты гарачы! Адступіла на крок, захапіла знізу сукенку, адным рухам засталася ў вузкіх трусіках, упала на канапу, задрала ногі, сцягнула і тыя. «Скачы, бордза, будзеш зверам, а я буду тваёй лялькай. Шкамутай, грызі, валодай!» Федар распранаўся, і першы раз адзенне не складвалася ім нетаропка і не вешалася ахайна на спінку крэсла, а шпурлялася долу. Віктар учора сачыў за ваенкаматам. Ён прыкмеціў, на якім аўтамабілі выехаў за вароты ваенкам, запісаў нумар. Помніў, што самы тупы аловак надзейнейшы за самую вострую памяць. Праехаўся да дома ваенкама, пастаяў і пачакаў, раптам выйдзе і зноў паедзе.
І дачакаўся, ваенкам, пераапрануты ў спартовы касцюм, хутка зноў сеў за руль. Віктор ехаў следам, радаваўся сваёй удачы, ваенкам выбраўся за горад і кіраваўся ў напрамку лецішчаў. Такім чынам Віктор агледзеў і дамок ваенкама, толькі нядаўна пастаўлены, акуратны, такі паліць шкада. Таму сёння, прычакаўшы пачатку 8 гадзіны, Віктор упэўнена пад'ехаў і спыніўся насупраць дамка ваенкама. Прыемна ёкнула, у двары стаяў аўтамабіль, значыць, гаспадар на месцы. Гэта важна, вельмі важна, найперш пагаварыць, пабачыць вочы чалавека. Віктор без асаблівага хвалявання таўхануў веснічкі і пайшоў нетаропка да ўваходу. Федор Тарасенкаў пачуццём звера, якім толькі што спатоліў сваю жарсць, звязаў шалясценне шын па траве, лёгкі скрып веснічак і нетаропкія крокі, акно было прыадчынена, з небяспекай. Падхапіўся амаль у паніцы, а раптам муж Зойкі. Але яна, лежачы на жываце, толькі павярнула галаву і лянотна пракаментавала ягоны спалох. «Не бойся, я свайго тыдзень таму ў заробкі выправіла. Ідзі праганяй хутчэй, есці хачу і яшчэ». Федор нацягнуў трусы, адамкнуў дзверы і ступіў насустрач нязванаму госцю. Ён пабачыў мужчыну ў лінялых джинсах, чыстай майцы і чамусьці ў шэрым пінжаку, хоць прахалодна ніяк не было. «Стаяць на месцы!» – загадаў ад парога Федор Тарасенкаў. «Ты без дазволу ўварваўся на прыватную тэрыторыю, а ну выйдзі адсюль!» Віктор ніколькі не здзівіўся, не спалохаўся загаднага крыку. «А ты мяне заарыштуй!» Крыва пасміхнуўся ён, гэтаксама кажучы ваенкаму «ты». «Ведаеш, чаму я тут?» «Паўтараю, пакінь тэрыторыю!» «Не крычы так, не напужаеш!» Паспрабаваў астудзіць пыл ваенкама Віктор, зважаючы на далёка нямоцнае на выгляд цела мужчыны ў доўгіх сямейных трусах. Фізічна, калі б давялося схапіцца, Віктор мог бы і выйграць без праблем. «Я бацька таго хлопца, якога ты, атрымаўшы хабар, адправіў у армію замест іншага. І сёння мой сын ляжыць без спадзяванняў стаць ранейшым. Жонка загінула, калі везла яму лекі. Ты разумееш, што ты нарабіў?» Віктор казаў спакойна, без абвінавачвання і надрыву, і гэта было памылкай, бо ваенны чалавек Федор Тарасенкаў мог падпарадкавацца толькі таму, хто меў голас уладнейшы за ягоны. «Я сказаў прэч, за паклёп на работніка дзяржаўных органаў ты будзеш адказваць па законе, я зараз жа выклікаю міліцыю». «Выклікай». Віктору ўдалося злавіць позірк ваенкама, і ён убачыў там толькі лютую злосць. Федор крутнуўся ў дом, каб схапіць тэлефон. Віктор не стаў марнаваць час перад зачыненымі дзвярыма, ён усё зразумеў. Як і тады перад участковым, адчуў халодную пустэчу ўнутры. Кішэня з пяском важка кранулася сцягна, ён апусціў яе руку і набраў многа, колькі мог захапіць. Кінуў позірк на напоўненую ёмістасць з вадой у 3 кроках ад сябе і шпурнуў рэзка туды пясок. «Хай табе тваё вернецца», падумалася нечакана. Сеў у аўтамабіль, завёў рухавік і раптам застыў. У салоне выразна адчуваўся пах парфумы. Здзіўлена азірнуўся, нават нахіліўся і прынюхаўся да крэслаў. Не, так пах губляўся, і гэты пах не быў чужым. Скалануўся, успомніўшы любімая парфума Антаніны. Павольна крануўся з месца, выязджаючы на вялікую дарогу. Федор Тарасенкаў надзеў штаны, бо яму здавалася нядобрым званіць у міліцыю ў адных трусах. Выскачыў зноў з дамка, пабачыў, як ад'язджае аўтамабіль Віктара. Хацеў ужо набіраць лічбы, як маланкай бліснула Зойка на канапе. Падумаў, адключыў тэлефон. Нічога, калі мужык не супакоіцца, ён знойдзе на яго ўправу. Зайшоў у дамок, каханка ляжала на жываце, як і раней, можа, нават драмала. Голыя клубы і шырока раскінутыя ногі жанчыны зноў выклікалі ўзбуджэнне, але Федор спыніў сябе, найперш памыцца, пасля паесці.
Ён падышоў да сваёй ёмістасці і гідліва здрыгануўся. Па ўсёй паверхні вады расплылася танюткая брудная плёнка. Нястерпны да любога непарадку і бруду схапіў вядро, пачаў збіраць ваду зверху, выліваць. Чэрпаў, а тая плёнка ўсё не знікала, плавала кавалкамі. Добра напужаны расказамі аб радыяцыйным пыле, які час ад часу вятры прыносяць з Чарнобыля, расхваляваўся не на жарт. Нарэшце вырашыў ёмістасць напоўніць да краёў, тады плёнка сама сцячэ з вадой. Вярнуўся ў дамок, узяў помпу, гыркнуў зойцы, каб уставала і гатавала есці, бо есці надта ж хацелася, хоць зноў усё не па плане. Ён выйшаў па звычцы, не прычыніўшы шчыльна дзверы. Зоя павярнулася на спіну, углядвалася ў столь. Яна пачувалася амаль шчаслівай, грошай ёй перападзе ад гэтага салдафона, хопіць, каб добра прыбарахліцца. Ды і што ні кажы, а за гэты час яна нямала выцягнула з ваенкама, і нечаканы яе даробак дазваляў звесці канцы з канцамі. Дачка падрастала імкліва, і карміць яе трэба добра, і апранахі купляць. А з яе работай прадавачкай у прыватніка на рынку колькі яна магла атрымаць. На мужа надзеі не было ніколі, трэба ж так не пашчасціць ад пачатку, быццам быў кеблівы музыкант, у тэатры граў. Каму ў цяперашні час тая самадзейнасць трэба, тут на сталічных гастралёраў народ не ідзе. І глядзіш, ледзь на другі год выперла ў заробкі, ніяк не жадаў ехаць, усё скардзіўся, слабы надта. І насамрэч кволы, а як мужчына, дык ніякі. Думала на пачатку, саромеецца ён, раскалыхвала, будзіла жарсцямі, ды дзе там? Яго каб месяц не чапаць, ён бы і падзякаваў. Зараз паехаў, а колькі грошай прывязе, яшчэ бабуля надвое варажыла. Таму займець і каханка неблагога, і спонсара добрага, тое была, канешне ж, удача. А што ён любіць камандаваць ва ўсім, дык то як гульня для яе. Зоя ўстала і, як была голая, пайшла да століка, пачала вымаць пакункі. Вужыха ў кутку пад канапай прыўзняла галаву. Да гэтага часу яна спуджаным камяком сціскалася нерухома, чуючы над сабой стогны і сапенне. Яе чуйны язычок зараз намацаў свежасць і вечаровае паветра, цягнула з прыадчыненых дзвярэй, цягнула добра і ўстойліва, значыць, там вялікая шчыліна, каб вырвацца ёй на волю. Праўда, трэба было пераадолець адкрытую прастору. Вужыха адважылася, выпаўзла з-пад канапы, лізнула паветра і пачала рухацца да дзвярэй. Жанчына заўважыла гэты рух, як заўважае падобнае чалавек спінай, знаходзячыся адзін у пустым чужым доме. Зойка азірнулася і пранізліва віскнула, скокнула да дзвярэй і раскрыла рот, каб хапануць паветра і закрычаць. Федар, які ў гэты час трымаў у руках шланг, адкуль бруілася ў ёмістасць вада, заўважыў у дзвярах каханку правакацыйна голую, і голас ягоны сарваўся на злое сіпенне. «Отставить голае! Змяя!» Залямантавала ўрэшце Зоя, віскат панёсся па лецішчах. Федар уздрыгнуў ад крыку, павярнуўся. Вада са шланга лінулася міма ёмістасці прама пад ногі ваенкаму, на зямлю, яшчэ раней змочаную ім, калі выплюхваў тую агідную брудную плёнку. Яго дробна затрэсла усяго адразу. Твар перакрывіўся ў жудаснай грымасе, з паўадкрытага рота папаўзла сліна. Вада са шланга цяпер лілася на адну ягоную нагу. Зоя зразумела, адбылося нешта страшнае з яе каханкам, і да яго нельга падыходзіць. Спераду была невядомая небяспека, ззаду змяя. Яна заверашчала звярком, што патрапіў у смяротную пастку. Федар раптам рухнуў проста плазам, галавой на край металічнай ёмістасці. Жанчына пачула жудасны гук, цвёрдае вострае жалеза сустрэлася ва ўдары з чалавечым мясам і косцю. І закрычала яшчэ мацней і няўцешней, прысела, адчуўшы сябе раптоўна бездапаможнай, прыкрываючы рот рукамі, гледзячы, як б'ецца сутаргава цела яе каханка.
Мимо яе ног праслізнула чорнае цела вужыхі, жанчына ад гідлівасці кінулася ў бок, павалілася і пабачыла тонкі чорны провад, які поўз па сцяне з уторкнутай на канцы вілкай у разетку. Падскочыла, схапіла і шмарганула з усяго адчаю. Цела Федара сціхла і рванулася ў дамок, ліхаманкава перакідваючы прасціну і пакрывала на канапе, знайшла і нацягнула трусікі, сукенку. Адзіная думка авалодала ёй хапіць сваю сумачку і бегчы адсюль, але тут успомніла, што яе рэчы ў машыне, а тая замкнёная. За акном мільганула цень ля веснічак, нехта ўжо спяшаўся на дапамогу, пачуўшы зойчын крык. Фрагмент 43. Сцяпан Галоўчыц, суддзя. Жонка гукнула з каміннага пакоя працяжна, з вінаватасцю, і Сцяпан Галоўчыц падумаў пра сапсаваны вечар, бо ягоная Вольга ўмела распавесці аб сутнасці навін усяго толькі сваёй інтанацыяй. Вольга стаяла ля каміна і глядзела на яго цагліны, быццам заўважыла там і прачытала, які таемны знак аб канцы свету ці будучым сямейным няшчасці. Скупы плоціць двойчы, вось жа такая простая ісціна. Здавалася, старшыні раённага суда за гады практыкі трэба было б упэўніцца, што народныя ісціны не таму былі прыдуманыя, каб жартаваць, а дзеля таго, каб папярэджваць. Так і з камінам атрымалася, быў варыянт набыць цэглу спецыяльную менавіта для камінаў. Так, яна даражэйшая за звычайную, так, з ёй працаваць абы каго не ноймеш, пад яе адмыслова трэба было шукаць і карніз, і засаўку для дымахода. Падказалі, бярэш звычайную цэглу, а затым, як добра прасохне, лакам. Усё блішчыць, пыл сціраецца на раз-два. Жонка Вольга, як пачула слова «лак», ажно засвяцілася ўся, бо была апантаная бліскучай паверхняй усяго магчымага. Нават невялікая кампазіцыя з валуноў у двары дома, якую сабраў сын Слаўка, была праз некаторы час кратком пакрытая Вольгай некалькімі слаямі бясколернага лаку. На блішчастую паверхню не так асядае пыл, не збіраецца бруд, і мне такое працерці 2 хвіліны. Апраўдвала яна перад мужам і дзецьмі сваё жаданне бачыць у доме ўсё бліскучым. Тым і пераканала Сцяпана, цэгла таннейшая, лак яна знойдзе таксама танны, вунь колькі выйграюць. Так і зрабілі, бо ў гаспадарскіх пытаннях Сцяпан ніколі надта не спрачаўся з жонкай, калі ішла гаворка аб аздабленні дома. Што праўда, цэгла пад лакам набыла насычаны памаранчава-чырвоны колер, камін глядзеўся досыць дыхтоўна. Пасля першага шпалення самыя блізкія да агню цагліны пакрыліся тонкай сеткай маршчынак, то патрэскаўся слой лаку, якога Вольга ніяк не пашкадавала. Далей болей, і ўрэшце больш за палову цаглін выглядалі непрыгожа. І вось цяпер Вольга, разгубленая і вінавата, краналася пазногцем паверхні цаглін, якія былі быццам пакрытыя ўжо не маршчынкамі, а белаватай луской. Лак пачаў злуплівацца. Сцяпан з сынам Слаўкам спрабавалі аблупліваць лак з дапамогай нажоў, стамескі, але лускавінне, дзе адходзіла лёгка, дзе трымалася мёртва, а на цаглінах заставаліся непрыгожыя драпіны. Не хапала клопату шліфаваць пасля цэглу, заставалася купіць добры растваральнік і спрабаваць. А які то быў лак, масляны ці нітра? Сцяпан акуратна загарнуў у паперку колькі большых лускавінак, назаўтра зайшоў у крамку, паказаў. Прадавец, хлопец дасведчаны, вызначыў хутка, які лак, прадэманстраваў сваю адказнасць перад пакупніком, дастаў мо 5 гатункаў растваральніку, капнуў кожным па асобных лускавінках. Разам яны назіралі, якая вадкасць падзейнічае эфектыўней. Аказалася, самы дарагі і самы ж смярдзючы. Сцяпан зусім не быў уражаны гэтым, якаснае не можа быць танным, жыццё давяло. Прадавец паслужліва папярэдзіў, растваральнік надта атрутны, усё рабіць пажадана ў рэспіратары, тут жа прапанаваў, пальчатках з адчыненым дымаходам каміна, ну і, канешне, ніякага агню. Тым жа вечарам паспрабавалі, лак здымаўся без праблем.
Вольга не дала папрацаваць, смурод пайшоў па ўсіх пакоях. Вырашылі, на выхадныя прыедзе Васілінка, дачка, то ёй і Слаўку будзе на дзень работа. Самі бацькі збіраліся праведаць бабулю Зосю, цешчу Сцяпана Галоўчыца. Васілінка, студэнтка перадапошняга курса юрыдычнага факультэта, любіміца бацькі, прыехала ў чацвер. Вышэй сярэдняга росту, з густой цяжкай хваляй выбеленых валасоў за плячыма, светлай усмешкай на твары, такой пабачыў Сцяпан дачку, сустрэўшы яе на пероне. Прыгажуня, што і казаць, праўда, Вольга іншы раз казала на задак дачкі бабулін, шырокі ў косці. Але тое ніколькі не псавала, на погляд Сцяпана, вытанчанага маладога стану дачкі. Да таго ж, што было важней, Васілінка была не па гадах разумнай, адказнай і разважлівай дзяўчынай. Праўда, іншым часам Сцяпан крывіўся ад рэзкіх выказванняў дачкі адносна існуючай дзяржаўнай сістэмы, найбольш правасуддзя. Тата, не спрачайся, бо ты ж не са мной спрачайся, а з самім сабой. Ушчувала яго дачка, бы меншага па ўзросце. Пра якую незалежнасць судоў можа ісці гаворка ў нашай краіне, дзе галоўных суддзяў назначаюць і яны цалкам залежныя ад выканаўчай улады. Ці мне табе расказваць? У Сцяпана хапіла тады такту і мудрасці прамаўчаць, не затыкаць рот дачцэ строгім бацькоўскім «ты яшчэ нічога не разумееш». Усё яна разумее, і гэта нават трошкі палохала. Дзякуй Богу, у яе хапае мазгоў прыхоўваць, дзе належыць свае меркаванні. Затое з сынам у гэтым сэнсе ніякіх праблем, яго цікавяць адны камп'ютары. Ён намерыўся стаць айцішнікам, у гэтай сферы Сцяпан цяміў мала, галоўнае ведаў новая тэхналогія, у якой самыя вялікія заробкі. То ў мінулым годзе адшкадаваў сыну на новы, асабіста для яго ноутбук, не скупіўся на аплату самага хуткаснага інтэрнэту ў доме. І хлопца не трывожыў лішні раз, як той заседжваўся ў сваім пакоі, не папікаў і жонку за яе звычку часцяком падносіць прыгатаваную вячэру сыну за ягоны стол. Хай хлопец займаецца справай. Адзінае, чаго патрабаваў ад дзяцей Сцяпан Галоўчыц бескампрамісна, ніякіх цыгарэт ці, крый Божа, іншага курэння, ніякай дурноты з наркотыкамі. Дзеці, якія з малога раслі і ў ласцы, і ў строгасці, засвоілі правілы найлепшым чынам. Нішто не паказвала на навальніцу, Вольга паспела сабраць на стол, цёпла пасядзелі ўсе разам чацвёра, гэта ўжо была рэдкасць, і па чарцы самаробнага мінулага ўраджаю віна выпілі. Васілінка разабрала свой заплечнік, які стаяў у куце, заікнулася аб тым, што няблага б было і сам заплечнік памыць, бо пазашмальцоўваліся лямкі і іншыя месцы, і пайшла сабе ў свой пакой. Вольга якраз набівала пральную машыну джинсамі сына, вырашыла заадно кінуць і заплечнік. Перавярнула ды патрэсла над ваннай, пасля яшчэ і абмацала. І адчула пад пальцамі нешта, пабачыла маленечкую кішэньку ў вялікай, адшпіліла яе, а там тонкі і вузкі пачак цыгарэт. Часцяком Вольга раўнавала дачку да мужа, ёй бачылася, між імі было больш даверу, чым між ёй і дачкой. На сур'ёзныя тэмы з ёй, з маці, Васілінка цяпер амаль не размаўляла. Даўно, гадоў з 14, мінуліся іх шчырыя бяседы, ды і доўжыліся яны тады мо цягам паўгода. Потым Васілінка пачала саромецца размаўляць аб сваім дзявочым. А падрасла, маўчыць таксама, маці не стала ёй сяброўкай. Яно, канешне, хай бы заканчвала вучобу, пазней пра замуўства думаць, але во заўважна, ніколі хлопцаў Васілінка ў размовах не ўспамінала. Прыязджае дадому на выхадныя ці на канікулы, ніхто з хлопцаў да яе ў госці не прыходзіць, не тэлефануюць, сама яна на танцулькі не бяжыць, хіба з сяброўкамі выйдуць на шпацыр. Пыталася неяк у яе Вольга, дык дачка аджартоўвалася. Няма калі мне пра адносіны такія бедаваць, вельмі ж час адказны, паспею. Супакойвала сябе Вольга, а сэрца ныла.
Не прывядзі Божа тое, пра што сёння тэлевізар балбоча, каб жа была яе дачка нармальнай жанчынай, а не гэтай, каторыя адна з адной жывуць, як такі жах перажыць. Таму знойдзены пачак стаў для Вольгі нагодай узнавіць ранейшыя шчырыя адносіны. Схавала той пачак пад крысо халата, зайшла да дачкі. «Ой, донечка, як ты так, га? Бацька, як даведаецца, крыку хопіць. Не даруеш, ведаеш. Ён для вас усё гатовы пакласці, адно просіць вас падалей трымацца ад падобнага». Дачка сканфузілася, маўчала, потым прамармытала нешта кшталту «сяброўка забыла, мне ёй вярнуць трэба». «Я прамаўчу, не скажу нікому, ды ты мне абяцай, добра?» «Мам, абяцаю», — падціснула вусны Васілінка і дадала нягучна з лёгкай крыўдай. «Ніяк вы зразумець не можаце, мне 20, а не 15. Вольга зразумела, што дарэмна разлічвала на адкрытасць і падкусіла вусны. «Мы за цябе ў адказе, пакуль вучышся, пойдзеш на свой хлеб, станеш сама сябе ўтрымліваць, тады мы не ўказ. А пакуль, як бацька сказаў, каб і не чулі і не бачылі, толькі распуста з-за гэтага ўсякая». «Я ж паабяцала, мам», — міралюбна загаварыла дачка, усміхнулася. «Не перажывай за мяне, усё будзе добра. Глядзіш, а гэта я выкіну, каб ніхто і не бачыў». Вольга з пачкам цыгарэт выйшла з пакоя. Фрагмент 44. Віктар, суддзя Сцяпан Галоўчыц. Чарговы раз у краме Віктар спыніў сябе на думцы, што зараз, выходзячы з дому па прадукты, нават у думках не складае нейкі спіс. А раней жа Антаніна абавязкова давала яму паперку з поўным пералікам неабходных пакупак. Віктар без цяжкасцей пабачыў прычыну гэтых змен. Цяпер ён ведае дакладна, што ў доме ёсць, а чаго няма. Як зараз будзе гатаваць бульбу тушаную. Значыць, найперш мяса, рабрынкі, соус таматны, алей ёсць, хлеб не счарствеў, а булку на бутэрброд ранішні трэба. Для бутэрбродаў жа сыр, кефір, смятана для салаты, на салату агуркоў, іх на рынку лепш узяць, а не крамных. Няцяжка запомніць. У горадзе яшчэ не перасталі абмяркоўваць страшную трагедыю ў інтэрнаце, калі пашкодзіла сабе пазванкі, упаўшы з лесвіцы, маладая жонка участковага міліцыянера, як у рэанімацыю паступіў мужчына, ваенкам. Зноў няшчасны выпадак, яго біла токам ягоная ж помпа для вады на лецішчы, упаў галавой на край металічнай ёмістасці, рассек твар, пераламаў нос. Звязаць у адно два гэтыя здарэнні дапамагаў артыкул у сеціве, пра які цяпер мала хто не ведаў. Навіны абмяркоўвалі на рынку бабулькі, якія гандлявалі тут зяленівам. Віктар прыслухаўся, пакуль браў гуркі, спецыяльна не адыходзіў, перабіраў памідоры, хоць такіх вось ранніх з цяпліцы не любіў, ні смаку, ні наедку. Пра ваенкама ён даведаўся учора. У раённай газеце была змешчана заметка нейкага начальніка з электрасетак пра тое, як важна выконваць правілы бяспекі пры абыходжанні з электрычнасцю, і там з адной літарай замест прозвішча згадвалася тое здарэнне. Так грамадзянін Т, выкарыстоўваючы для падачы вады электрычную помпу з пашкоджанай ізаляцыяй, трапіў пад крокавае напружанне, упаў, атрымаўшы пры гэтым цяжкае пашкоджанне галавы. Не, радасці або задавальнення Віктар не паспытаў. Было дзіўнае спалучэнне адчування справядлівасці разам з веданнем пра пясок як дэтальку ў гэтых здарэннях. Чаму Федар Тарасенкаў раптам уключыў помпу, тое ўжо 10-я справа, навошта гэта ведаць? Віктар нядоўга чакаў суддзю Сцяпана Галоўчыца, той выйшаў з будынка праз 10 хвілін пасля афіцыйнага заканчэння работы. Размераным крокам чалавека, які стаміўся ад шчырага выканання свайго доўгу, наблізіўся да аўтамабіля. Віктар паспяшыў да яго. «Добрый дзень, грамадзянін суддзя», — павітаўся ён. «Добрый дзень», — павярнуўся да яго Сцяпан Галоўчыц. «Якія пытанні, папярэджваю адразу, калі яны тычацца маёй службовай дзейнасці, то там». Ён махнуў рукой у бок будынка суда. «І не іначай». «Як паглядзець?»
Трохі разгубіўся Віктар. У любым выпадку не скардзіцца афіцыйна, не прасіць аб нечым я не буду. Тады што? Незадаволена спытаў суддзя, памяць якога вышуквала сярод знаёмых твараў гэты. Трошкі праставаты, але не рабацяга, паголены акуратна і сёння раніцай, невялікія залысіны, прамы нос. Вы судзілі мяне нядаўна. Так, стоп! Рэзка перабіў Сцяпан Галоўчыц. Я паўтараю, пытанні па маёй службовай дзейнасці ў маім кабінеце. Парадак вам патлумачаць, усё да пабачэння. Не, чакайце, мякка, але настойліва заўпарціўся Віктар. Я таксама паўтару, я не збіраюся ні скардзіцца, ні прасіць. Я хачу спытаць, усяго спытаць. Мне ж можна атрымаць усяго адзін адказ на пытанне, і хай гэты адказ будзе гучаць нават так ці не. Добра, задавайце. Згадзіўся суддзя, дастаў з кішэні кашулі пачак цыгарэт, не адкрываў пакуль. Толькі хутка. Дык такое пытанне. Вы асудзілі мяне на 5 сутак арышту, паверылі паказанням сведкаў. Участковаму міліцыянеру і галоўурачу бальніцы, нібыта я лаяўся матам у грамадскім месцы, скандаліў, а міліцыянта хапаў за пагоны. Я вам казаў тады, паўтару яшчэ раз, майго сына прызвалі ў армію хворым, цяпер ён у такім стане, з якога, кажа доктар, наўрад ці вернецца ў чалавечы. Моя жонка Антаніна паехала па лекі для сына, вярталася з імі назад. Калі б прывезла іх у час, хвароба б не зайшла так далёка, але Антаніна не даехала. Яна тэлефанавала мне, а я быў асуджаны. У той дзень званіла, у які вы мяне судзілі. Зразумела, захвалявалася, хацела знайсці некага, хто б падказаў, дзе я, і калі яна званіла, то страціла пільнасць, канешне, а тут знянацку на дарогу выскачыў лось, і яна загінула, а лекі прапалі. Дык вось, грамадзянін суддзя, калі б я змог адказаць ці сам пазваніць сваёй жонцы, яна б была жывая, каб не ваш прысуд. Скажыце, калі цяпер вы ведаеце ўсё, вы ўсё адно лічыце справядлівым свой вырак з арыштам, а не выпісваннем мне якога вялікага штрафу. Сцяпан Галоўчыц выслухаў моўчкі, круцячы ў руках пачак цыгарэт і чытаючы надпісы на ім. Пры першых словах Віктара ён успомніў яго, тую справу, успомніў і званок ад начальніка міліцыі даць суткі, бо так просіць галоўурач. І што, яму зараз пра ўсё расказаць, а пакрыўджаны заўтра пабяжыць даваць інтэрв'ю розным незалежным сайтам? Яму губляць няма чаго. Ён адкрыў нарэшце пачак, дастаў адну цыгарэту, трымаў у пальцах. Чытаў у сеціве пра вашу бяду, пра яе сёння ўсе гавораць. Я не абавязаны адказваць на такія пытанні, чыста па-чалавечы скажу. Я, як суддзя, заўсёды знаходжуся ў тых межах, якія дыктуюць мне закон і абставіны. Гэта ўсё. Віктар саўгануў руку ў кішэню, быццам збіраўся адтуль нешта дастаць, памацаў там, глядзеў на суддзю амаль са шкадаваннем. Тады дазвольце пазычыць у вас закурыць. Неспадзявана для сябе папрасіў ён, адчуваючы ў гэты момант жадання хаця б нейкага фізічнага кантакту з суддзёй. Гэта калі ласка. Сцяпан Галоўчыц працягнуў яму пачак з цыгарэтамі, сам з запальнічкай адвярнуўся, каб прыкурыць. Віктар пальцамі левай рукі, якімі толькі што пераціраў пясок у кішэні, узяўся за адну цыгарэту, пасля перадумаў, выцягнуў іншую. Падумалася, забрудзіў, нельга так, ды быццам нехта збоку шапнуў. Зроблена. Вярнуў пачак, узяў працягнутую запальнічку, прыкурыў, аддаў яе і, не кажучы больш ні слова, пайшоў. Ля бліжэйшай сметніцы прыпыніўся, кінуў яе недакурак. Сцяпан Галоўчыц пазіраў яму ўслед, а спачуванне я быў проста абавязаны выказаць. Незадаволена падумаў пра сябе. Чалавек страціў усё. Ён завёў аўтамабіль, зірнуў, у які бок вуліцы накіраваўся Віктар і з прыкрасцю заўважыў не ў той, куды трэба яму. Бо яшчэ не аціхала жаданне дагнаць мужчыну і сказаць хоць нешта чалавечае. Наўпрост нельга вось так, ён да цябе з усёй сваёй бядой, а ты яму запішыцеся заўтра на прыём.
Пад'язджаючы да дома, ён выкінуў цалкам з галавы і сустрэчу і сваю прыкрасць, бо аднойчы і назаўсёды вырашыў службовае не цягнуць у сваю хату, дзе жонка, дачка і сын. Вечар пятніцы быў зноў прыемна сямейным, за сталом сядзелі доўга, гутарылі пра рознае. Сцяпан напрыканцы пракансультаваў дзяцей, як абыходзіцца з растваральнікам, папярэдзіў, каб многа не рабілі, само жарало каміна і па яго перыметры. Прасохне цэгла, будзе бачна, як атрымалася. Васілінка улучыла хвілінку, нячутна шмыгнула на балкон і выхапіла з бацькавай пачкі, якая ляжала на століку побач з папяльнічкай, цыгарэту, схавала ў кулак і вярнулася да сябе. Суботняй раніцай а 8 гадзіне бацькі з'ехалі. Брат з сястрой прачнуліся пасля 9, паснедалі, у камінны пакой прынеслі калонкі, грала музыка. Працавалі ўдвух адразу, жарало было шырокім, адно аднаму не заміналі, а хацелася ж хутчэй вызваліцца. Растваральнік смуродзіў, але да паху хутка прывыклі. Ватныя кружэлкі, якія забруджваліся знятым лакам, скідвалі на пот каміна. Рэспіратар быў адзін, бо ж думалі працаваць па чарзе. Спачатку яго нацягнуў Слаўка, праз хвілін 10 зняў і прапанаваў Васілінцы. Макрэй у ім, бяры ты. Ат, хапае чым дыхаць, не дзень жа нам сядзець. Адмовілася Васілінка. Слаўка пакруціў галавой, куды падзець рэспіратар, каб не адыходзіць ад каміна. На вочы трапілася ручка заслонкі дымахода. Ён пацягнуў за яе, каб стала прамей, павесіў. Дымаход перакрыўся. Непрыкметна пацямнела ў вокнах, шугануў вецер і рвануліся да столі фіранкі. Навальніца насоўвалася на горад. Васілінка падхапілася, зачыніла акно, пасля прайшлася па астатніх пакоях дома, пазачыняла ўсе вокны. Буйныя рэдкія кроплі гучна заляпалі па бляшаных падаконнях. У доме стала вусцішна з-за павіслай цішыні. Слаўка якраз выбіраў новыя трэкі ў тэлефоне. «Слаўка, ты шаруйся мяне, а я каву зраблю». «Ага», — прапанавала Васілінка. «Рабі, мне вялікі кубак». Калі яна прыйшла, музыка грала, Слаўка шараваў цагліны. Дзяўчына паморшчылася ад густога паху растваральніку. Нічога, прывыкне. Прыселі за столік. Васілінка схадзіла ў свой пакой і вярнулася з цыгарэтай і запальнічкай. «Дасць табе бацька», — паківаў галавой брат. «Як мама не здасць, дык не дасць», — адмахнулася Васілінка. «Ці ты закладзеш?» «Вось жа, дзякуй за такія думкі, а маці адкуль ведае. Учора пачак цыгарэт з заплечніка вывалакла і канфіскавала. Мне давялося красці цыгаретку ў роднага бацькі. Уяўляеш, я, студэнтка перадапошняга курса юрыдычнага факультэта, дробны злодзей. За гэта не судзяць», — усміхнуўся хлопец. «Ведаў бы ты, за што ў нас судзяць і садзяць», — уздыхнула Васілінка. Яна паспела прыкурыць, пыхнуць дымам, а пасля скрывіла вусны ад гідлівасці. «Фу, гадасць!» Стала церці вусны. «Што такое?» «Дрэнь нейкая на фільтры, пясок ці пыл, фу!» Дзяўчына ўскочыла, зрабіла 3 крокі да каміна, прысела і церанула прыпаленай цыгарэтай па ягоным подзе. Паляцелі чырвоныя іскрынкі. Аднекуль з дымахода раптам глуха хакнула блакітнае з жоўтым тугое полымя і рванулася на пакой з жарала і імкліва схавалася назад, пакінуўшы пасля сябе запалаўшую кубку скарыстаных ватных кружэлкаў. Васілінка павалілася на падлогу, выгінаючыся і круцячыся, на ёй гарэлі валасы, сінтэтычная майка. Слаўка выскачыў з-за століка, трымаючы кубак з гарачай кавай у руках, той выплюхнуўся яму на жывот. Хлопец кінуў кубак, заскакаў апечаны, разгублены, перапалоханы да немагчымага. Праз колькі імгненняў яму на вочы трапілася аконная фіранка, якую ён і рваў, а яна трымалася, нарэшце ўпала разам з карнізам, і ён упаў на калені побач з сястрой, накінуў на яе галаву тонкую матэрыю, якая ад агню распаўзалася на дзіркі, а ён хапаў, камячыў і тушыў. Фрагмент 45. Віктор Антон. У нядзелю Віктор пазваніў у бальніцу, як і заўсёды раніцай, ля 9 гадзіны.
Але доктарка попрасіла на гэты раз патэлефанаваць крышку пазней. Праз гадзіну яна з прыхаванай радасцю распавяла, 2 дні таму адбыўся кансіліум, прыязджаў прафесар з Мінска, якому дагэтуль накіравалі ўсе матэрыялы. Было вырашана змяніць тэрапію, прымяніць новыя лекі, і яны далі вельмі добры эфект. На сёння аднавіліся здольнасці вестыбулярнага апарата, хворы пачуваецца значна лепш. Прагрэс відавочны, таму не трэба страчваць надзею. Яна, доктарка, будзе чакаць Віктара ў сераду. Да гэтага дня назіранні пакажуць дакладны вынік, трэба будзе перамовіцца аб далейшым лячэнні сына. Віктар падзякаваў стрымана, адчуў лёгкую цеплыню, на якой баяўся нават засяроджваць увагу, каб не спудзіць яе. Няхай будзе неасэнсаванай да рэшты. Ён сабраўся запытацца, чаму яна не гаварыла яму раней пра кансіліум, ды доктарка, мабыць, зразумела яго пачуцці і дадала сама. Я не хацела вас надта абнадзеяваць наперад, зразумейце правільна. І ўсё ж у яе словах Віктар адчуў недагаворанасць, нібы яна сама была здзіўленая не столькі вынікам новай тэрапіі, колькі фактам праведзенага кансіліуму. Сусед Антон дзынькнуў дзверы за поўдзень. Віктар адчыніў, кіўнуў: «Заходзь». Той трохі сарамліва запрасіў: «Мая на вёску падалася, свята нейкае там рыхтуюць у мясцовай царкве, і дзяцей забрала. А ў мяне бутэлечка белай зарабілася, адварыў сабе пельменяў, ды надта многа. То хадзем да мяне, а?» «Хадзем», — згадзіўся Віктар. «Я тут сам вырашыў падацца па пельмені ў краму». Выпілі моўчкі па першай, елі, пасля Антон наліў яшчэ па адной і сказаў, трымаючы шклянку ў руцэ, гледзячы некуды ў кут пакоя: «А я вот часам думаю, не такая ўжо ў мяне дурная жонка. Канешне, баба з бзыкамі, тут ніц не паробіш. Але ж калі яна столькі пра Бога кажа, мож не здарма, і не зусім з ёй паспрачаешся, бо чалавечым розумам такое не прыдумаеш. Мож ёсць на свеце ён, каб бачыць усё». «Гэта ты да чаго?» — насцярожыўся Віктар. «Дык жа ты пра дзяцей суддзі нашага чуў? Нешта гаманілі на рынку. Дык от, меншы апёкся, жывот там пах, тое не страшна, дома ўжо. А дзяўчына, студэнтка, такая прыгажуня, казалі, абгарэла галава, твар, шыя. Павезлі ў апёкавы цэнтр. Дык бачыш, участковага жонка упала і не паднялася. У суддзі во якая бяда з дачкой, а ваенкам сам пакалечыўся. От як. Выходзіць, праўду мая Тацяначка кажа, ёсць той, хто ўсё бачыць і чуе, і судзіць. У горадзе пра гэта толькі і кажуць, як ты мяркуеш?» «Мабыць, ёсць». Віктар выпіў, адламаў кавалак хлеба і дадаў: «Бог ці нешта яшчэ. Яно так, ды ўсё неяк. Дзеці ж не вінаватыя». «Во як?» — ускінуўся Віктар, пасля прымусіў сябе спытаць спакойна: «І далей?» «Ды во, разумееш, сам я казаў, няма ніякай сістэмы, там людзі адно. Калі той цукар сыпаў на стол, крупінкі бачыў, пра крупінкі думаў, крупінкі і ціснуў. А вот цяпер зірнуў не крупінкі, а жывыя людзі. І іх пазногцем без шкадобы у мяне не выйдзе. Значыць, тады лепш было б, каб усё ў іх добра заставалася? У іх, за каго мой сын зараз хворы, з-за каго Таня ў зямлі ляжыць. Хай у іх усё добра будзе, так? Яно, вядома, трэба, каб чалавек адказваў, але ж дзеці, страшна гэта. І моя вот Тацяначка кажа, кожны з нас. Ну, як што здараецца з намі непрыемнае, дык значыцца недарэмна. Не толькі нехта збоку вінаваты». «Стой, стой!» — пачаў нервавацца Віктар. «Ты спрабуеш давесці, як мяне гора накрыла, значыць, і мне было за што, так?» «Ды скуль мне ведаць?» — уздыхнуў Антон. «Як з імі такое здарылася, а мы вот з табой ведаем, быў за імі грэх, то з табой з-за чаго? Вось як значыцца, па-твойму, зла без прычыны не бывае. То Тацяначка так моя кажа, а я з ёй пагадзіўся». Вінавацячыся, зірнуў Антон на суседа, пацягнуўся па бутэльку. «Мы ж от жывём, ходзім, ездзім, ды як той ваенкам, ці суддзя, ці участковы.
Яны ж не хацелі менавіта твайму сыну табе злое зрабіць, правільна? Не хацелі, каб Тоня загінула, яны як тыя калёсікі ў гадзінніку, кожны круціцца быццам і сам па сабе, а стрэлку адну рухаюць. Не знаюць, куды тая стрэлка паверне. От, няма бязгрэшных. Віктар засоп, але стрымаў сябе. Нешта ёсць лагічнае, праўда, не хацелі яны, ніхто не хацеў. Тая доктарка не хацела ж спецыяльна, каб Максім захварэў так цяжка, і участковы не лгаў дзеля таго, каб жонка Віктара страціла пільнасць і наляцела на лася. Тады, атрымліваецца, не яны зло зрабілі, а так склаліся кавалачкі, так абставіны павярнуліся, што Віктара расплата напаткала. За што? Ён задаў гэтае пытанне ўслых, не чакаючы адказу, выпіў, паўтарыў. За што, якому чалавеку злое зрабіў? Ну, з дзяржавай так, не зусім сумленна апошнімі гадамі, тут брахаць не буду. Але ж людзей не падманваў, не драў лішнія грошы, не подлічаў, не здраджваў, не прадаваў. Бацькоў пахаваў па-чалавечы, сабак не забіваў, кацянят не тапіў. Дзе ж мае грахі, за якія ў мяне трэба забіраць сына і жонку? Антон крэкнуў і глынуў, заеў, сказаў з апраўданнем. Ды я ж не кажу, што ты вінаваты. Тацяначка вунь казала, ад сёмага калена грахі лічацца. Віктар прамаўчаў у адказ, думаў над нечым сваім, пасля ціха прызнаўся. Быў у мяне адзін грэх, халасты толькі з арміі. Дзяўчына з вёскі на завод прыйшла, закруцілася ў нас з ёй. Не каханне так, абое даволі дарваліся. Я з арміі, яна з вёскі, жаніцца я тады зусім не збіраўся, а яна зацяжарала. Сказаў ёй тады кшталту, яе гэта праблемы. Яна і зрабіла аборт, як мне пасля пераказалі. Гэта той грэх. Мы былі маладыя і дурныя, у нас не было б ніяк сям'і, ды ўрэшце я ж яе не прымушаў аборт рабіць. Нарадзіла б, хто ведае, мой жылі б, ва ўсякім разе ад бацькоўства б я не адкруціўся. Дык за адмову замуж браць мне адплата? Спытаў настойліва ў Антона. І чаму не я знявечаны ці забіты, а мая жонка? Тое не мне рашаць. Нечага аж напужаўся Антон. Вось, падвысіў голас Віктар. І лухта ўсё пра сёмыя калені. Бацькі з мазаля жылі, то іх прыніжалі ўсё жыццё. Зло чалавекам пачынаецца, і чалавек яго спыняць павінен. Конь на 4 нагах, а спатыкаецца. Не здаваўся Антон. Віктар і разумеў суседа, таму было шкада невінаватых ні ў чым дзяцей суддзі і жонку участковага, і не мог ён прабачыць гэтую дробную здраду. Яшчэ колькі дзён таму Антон казаў пра неабходнасць адказу кожнага за свае асабістыя правіны, а цяпер вояк прабачаць трэба, бо спатыкаюцца людзі. Нейкі час ён маўчаў, няўлоўная пакуль думка блукала ў яго галаве. Успыхвалі сцэны ягоных сустрэч суддзёй, участковым, ваенкамам. Ён засяродзіўся, нават вочы далонню прыкрыў, упёршы локці ў стол і апусціўшы галаву. Налі патрошкі. Прапанаваў Антону, той дагодліва адразу схапіўся за бутэльку. Вось што я табе скажу. Віктар закінуў у рот халодны пельмень, раскусіў і каўтнуў. Спатыкаецца кожны, канешне, і я падумаў, а каб Антаніна не ў лася ўрэзалася, каб яе участковы той на сваім аўто выпадкова, не жадаючы, канешне, збіў. Я б дараваў яму? Ці каб гэта быў суддзя, толькі вось дзе дробязь важная, каб ехалі яны, ну, як звычайныя людзі, скажам, у нейкі выхадны дзень адпачываць куды. І вось аварыя, загінула Антаніна. Дараваў бы я? Ты знаеш, мабыць, так. Бо яшчэ я ўпэўнены, кожны з іх сам спяшаўся б да мяне прасіць прабачэння. А тут яны вінаватыя. Яны мяне адправілі ў камеру, з-за іх Антаніна загінула. Але і адзін, і другі на той момант не людзі былі, а службовыя асобы. Ты тады грунтоўнае казаў, іх сістэма бароніць, яны ўпэўненыя, быццам ніякім чынам не дакажу я іхняй віны. І кожны з іх, суддзя, участковы, ваенкам, усе яны стаяць перада мной, ведаюць.
Зрабілі супраць мяне і майго сына зло, паступілі няправільна, але ты гэта зразумей, ні друзачкі сваёй віны не прызнаюць і не адчуваюць, вось галоўнае. Я перад імі ніхто, я не чалавек, моя Антаніна не чалавек, сын не чалавек, мы лічбы і прозвішчы. Антон, ты мне скажы, чаму яны робяць зло і бачаць тады перад сабой радкі літар замест чалавека? А як адказваць за свае ўчынкі, хочуць, каб літары сталі людзьмі жаласлівымі, і на іх ужо не як на чыноўнікаў, а як на людзей жывых глядзелі, дзяцей іх бачылі. Патлумач мне, як мне ваенкаму ўсё дараваць, калі ён за хабар, а гэта мне дакладна сказалі, не таго, каго трэба, а майго хворага сына ў войска прызваў. А як я да яго прыйшоў, ён мяне з лецішча гнаў бы старшына Салагу, не пытаўся нават пра сына. Мне з гэтым жыць? Мяне ж растапталі 2 разы. Першы, калі цягнулі ў кайданках, як забойцу вар'ята, і зараз топчуць, ніхто ні слова спачування не прамовіў. Віктор закончыў усхваляваны, счырванелы. Антон насцярожана, нават з невялікім страхам пазіраў на суседа. Віктор выглядаў зусім не ціхамірным, але спытаў Антон іншае. Дык гэта ты, значыць, прыходзіў да іх? Чуеш, кажуць у горадзе, як ты сустракаўся, тады і здаралася страшнае. У інтэрнаце цябе прыкмецілі, да суддзі ты падыходзіў і на лецішча ездзіў? Я ж табе казаў, ніводны з іх не тое, што выбачацца, а і слова спачування не выказаў. Канешне, да кожнага я прыходзіў, а чаму так здарылася, тое мне не зразумець. Антон заёрзаў на табурэце, выціснуў. І да гэтай доктаркі пойдзеш? А яна ні ў чым не вінаватая? З-пад ілба скасіў вочы на суседа Віктор. Пайду, а пасля пайду ў пракуратуру. Цяжарная яна. Выдыхнуў Антон, жончынай сяброўкі дачка. Павісла маўчанне, тым часам за акном імкліва пацямнела. Апошнія дні навальніца бліжэй да абеду накрывала горад залевай, рэдкімі сполахамі маланак і лянівымі грымотамі. Перад навальніцай бывяшчун яе налятаў кароткі, дзікунскі ў сваёй моцы шквал, зрываў бялізну з балконаў, ляпаў адкрытымі аканіцамі і форткамі, урываўся прахалодным прывідам у кватэры. Антон устаў і прычыніў акно. Віктор доўга маўчаў на гэты раз, стрымліваў сябе, каб не крычаць, каб казаць узважана. Чаму ж так адбываецца, як доктарка халата пране, як міліцыянт у форме і ваенкам у сваім кабінеце, яны іншыя? Чаму мы тады перад імі не суседзі, не сябры, не людзі, а ўсяго грамадзяне, запісы ў пратаколах, актах? Я многа думаў. Я ж таксама на работу прыходжу, павінен іншым быць, а не раблюся. Чаму? Бо мне людзі плацяць за маю работу, я ім паслугі, яны мне плату. А гэтыя на работу і ўладу атрымалі. Вось у чым розніца. Кожны хоць крышачку, доктарка над хворымі, ваенкам над прызыўнікамі, міліцыянт над усімі. І гэтая ўлада дазваляе ім нас зневажаць, з нас здзеквацца, пагарджаць нашымі правамі, пазбаўляць нас магчымасці быць людзьмі. Так выходзіць. От я з суддзёй сустрэўся, расказаў яму пра ўсё, як было і што выйшла. Ён мне адказаў у тым сэнсе, быццам у сваёй рабоце дзейнічае ў рамках закона і абставінаў. Я неяк і не задумаўся надта, адгаворка ды і ўсё, а пасля паразважаў. Не простыя словы, тут сэнс глыбокі, бо пра абставіны сказана. Цяміш, суседзе? Суддзя не толькі закон згадвае, але і нейкія абставіны. І дайшло да мяне, былі ў яго такія абставіны, каб мяне ўпячы менавіта на суткі. Былі. Нехта яго аб гэтым папрасіў ці яму загадаў. Антоне, ты скажы, от бы ведаў суддзя, што за такі несправядлівы вырак, які на лжы заснаваны, ягоныя дзеці пацерпяць, ён бы яго выносіў? Ну, скажы. Што тут гаварыць? У гэтым і справа, а пра Бога? Канешне, я тваю жонку і паважаю, і ўдзячны я ёй за ўсё. Не ведаю, як бы справіўся без яе дапамогі, і вучыць яе не збіраюся, і не смяюся з веры яе. Кажуць, бабулі дзяцей да веры прыводзяць.
Так, моя по мячы про Бога рассказывала много и про пекло, вырай, а другая пакудзелі мяне атэістам лічы зрабіла. Колькі разоў летаваў я ў яе, абразы былі ў хаце, жагналася часам бабуля, а каб казаць мне нешта пра Бога ў тым сэнсе, нібыта ён усё бачыць, усё лічыць ды караць будзе, не помню такога. Тая Богам палохала, а гэтая не. Царкву ў тыя гады ў вёсцы аднаўлялі, бабуля адзін раз там і была. На наступным тыдні суседка яе гукае, а бабуля ёй у адказ: «На які ляд мне туды перціся, глядзець, як гэты п'яны гіцаль у расе ківаецца. У царкве з п'яным папом не Бог жыве, а чэрці. А да чарцей яго ў балота схаджу, яшчэ і шчаў я назбіраю». Здзівіўся я тады вельмі і прыстаў да бабы з роспытамі, а які Бог у царкве павінен быць, а якія чэрці ў балоце. Пра чарцей бабуля мне сказала, яны мурзатыя і врэдныя, то бок як я, калі не слух. А пра Бога так яна мне мовіла: «Чаго ты прыліп смалой? Бог, Бог, людзей не крыўдзі, во табе Бог». Ты разумееш, адна бабуля кажа: «Бог на небе, суровы дзед», а другая: «Бог не нехта, а нібыта правіла, закон». Пазней ужо даводзілася чуць: «Бог твоё сумленне». І залатое правіла чытаў: «Як жадаеш, каб з табой абыходзіліся людзі, так і ты з імі». Ты чуеш, Антоне, як проста: «Людзей не крыўдзі, во табе Бог». І правіла тут тое залатое, і сумленне тут. Дык калі Божы закон не крыўдзіць людзей, не чыніць ім зла, хіба сам Бог можа зло людзям чыніць, крыўдзіць іх? Што ж атрымліваецца? А тое атрымліваецца усякае зло на зямлі ад чалавека, і толькі ад чалавека. Ты тут не думай, я не барацьбіт нейкі. Я ўсяго толькі хачу, каб адказалі ўсе па справядлівасці, хто датычны смерці Антаніны і хваробы сына. Мне гэтага хопіць. Ды я, Віктор, хіба супраць? Здаецца, пакрыўдзіўся Антон, крыху захмялелы. Яно, канешне, сярод людзей так. Каб кожны запатрабаваў адказу ад крыўдзіцеляў сваіх, дык яно б быў бы парадак, а не гош. Гэтым вечарам, правяраючы электронную пошту, пабачыў ліст ад Змітра Карпекі, таго журналіста. У паведамленні была адно спасылка. Віктор памарудзіў і націснуў. Яна вяла на адзін з незалежных сайтаў, дзе была зноў выкладзена ўся гісторыя Віктара, ягонага сына і жонкі, і ў дадатак усё тое, што адбылося з ваенкамам, жонкай участковага, дзецьмі суддзі. Віктор пачытаў першы дзясятак каментароў, людзі радаваліся, адкрыта, злавесна. І гэта непрыемна ўкалола, няхай бы ўсё засталося ў меншай вядомасці. І разам з тым пачало грэць іншае пачуццё. Яго падтрымліваюць, ён усё робіць правільна. Хоць што ён робіць, па сутнасці ён ніхто ў гэтых гісторыях. Ён толькі маленькая дэталька, ягоны пясок, адна з сотень выпадковасцей, якія сабраліся ў кожным выпадку ў адну вялікую ліхасць. Сын пазнаў Віктара. У нейкі момант яго блукаючы позірк знайшоў вочы бацькі. Віктар здрыгануўся, першы раз за столькі часу ён убачыў свядомасць у вачах сына. І хай у тым позірку была пакуль няўцямнасць і бездапаможнасць, ды там было галоўнае, Віктар адчуў жывую роднасць. Ён крануўся з худнелых сынавых рук. «Усё будзе добра, сынок. Ты захварэў, але ты паправішся». Доктарка казала праўду, яна нават змаўчала ў тэлефоннай размове пра тое, што сын выйшаў з бяспамяцтва. У бальніцы Віктар затрымаўся гэтым разам даўжэй, дамаўляўся з санітаркай, каб яна асабіста апекавалася сынам, каб пазбегнуць пролежняў. Напрамую, як тое і намякнула доктарка, спытаўся пра суму, ніколькі не здзівіўся з агучанай лічбы, тут жа дастаў грошы, якія зняў з карткі загадзя, аддаў жанчыне, мажной і дужай, якая ўдавала на загадчыцу якога склада, чым на санітарку. Тая нетаропка, уважліва, як касірка, якая пералічыла грошы, сказала, як нешта трэба будзе купляць для хворага, то зробіць тое сама, а пасля скажа суму Віктару, ён паспешна згадзіўся. Доктар-тэрапеўт не званіла, маладая, цяжарная.
З усіх яна то найбольш павінна ведаць сваю віну. Канешне, і яна чула пра ўсе падзеі. Жанчына не тэлефануе, не прыходзіць, значыць, не баіцца. Яна, доктар, бачыла, у чалавеку няма нічога незвычайнага. Унутры ён разрэзаны, як усякая жывая істота. Сэрца там, страўнік, кішкі, ныркі, косткі, мяса. Невытлумачальнага ў свеце не існуе. Ёсць толькі выпадковасці, ёсць шлях багоўкі па крыжы, і яна не ведае, чым скончыцца кожны з напрамкаў. Бяжыць, перабірае лапкамі. Тацяначка з тыдзень не траплялася на вочы, толькі за колькі дзён да 40 па Антаніне перасіліла сябе. Мабыць, доўг, які ёй дыктавала яе Вера, стаўся мацнейшым за прымхі. Яна прыйшла вечарам, ціхая і паслужлівая, як заўсёды, застаючыся з ім сам-насам. Усе сёння занятыя забываюцца, дык ты кожнаму нагадай, каго за сталом пабачыць хочаш, з тых, хто на хаўтурах быў. Хто быў на хаўтурах, ці ж ён помніць? Разам склалі спіс, 2 вечары абзвоніваў, скарыстаўшы даведнік з тэлефона Антаніны. Набралася каля 20 чалавек, хто найбольш верагодна прыйдзе. На гэты раз сам рабіў замову ў кавярні, меню прапаноўвалі работніцы. 40 былі ціхімі, Віктар трымаўся, ці яго трымалі асобна ад усіх. Да яго падыходзілі, выказвалі спачуванне, але размоў ніхто не заводзіў, адыходзілі ў бок. Пыталіся пра сына, ён дзякаваў, расказваў, сыну значна лепш, праз тыдні 3 выпішуць, далей лячэнне будзе весці дома. Ён змоўчваў пра тое, што мусіць звальняцца з працы, вырашаць пытанні з інваліднасцю сына, жыць на мізэрную пенсію. Зрэшты, грошай яшчэ ставала. За 3-й чаркай запрошаныя пачалі выходзіць з-за стала, спяшаліся, быццам іх нешта гняло тут у даволі утульнай невялікай залі кавярні. Віктар успрымаў гэта са спакоем, ён ім не суддзя. Не змог пазбавіцца ўсіх рэчаў Антаніны. Бялізну, сабраўшы ў клунак, вывез за горад і спаліў у лесе, верхнюю вопратку аддаў Тацяначцы, яна казала, перадасць у царкву. А некалькі сукенак пакінуў, сам не разумеючы, навошта яны яму. У асобную шкатулку сабраў упрыгожванні. Касметыку, крэмы, шампуні выкідаў, бы рабіў якое злачынства. Фрагмент 46. Андрэй, Людміла, кошка. Андрэй і Людміла разводзіліся. Гэта стала абсалютна зразумела тады, калі пасля 3 месяцаў нібыта пошукаў работы Андрэй ад ранку і да вечара стаў заседжвацца ў сваіх танчыках. Ім раптам авалодала ідэя стварыць магутны танк з непераможнай бранёй і поўным боекамплектам і прадаць яго выгадна. Але ў яго пакуль атрымлівалася добра адзінае – канькаць грошы ў Людмілы і назіраць за тым, як яго шансы ў сеткавай гульні ніяк не ўздымаюцца вышэй за ўзровень навічка. Бацькі падаравалі Людміле 2-пакаёвую кватэру, у маладой сям'і, кажучы вобразна, была добрая стартавая пляцоўка. З грошай, якія падарылі на вяселле ў рэстаране, палову Людміла ўклала ў свой кветкавы бізнес. Закупіла модных на той час сукулентаў, зладзіла рамонт у сваім міні-кіёску. І справы пайшлі шпарчэй і прыбытковей. Яна спадзявалася, і не беспадстаўна, бо на першых месяцах Андрэй гэтаксама загарэўся ідэяй кветкавага бізнесу на дапамогу маладога мужа. Але той, звольніўшыся з камунальнай гаспадаркі, дзе працаваў тэхнікам-тэхнолагам ачышчальных збудаванняў, страціў усякую цікавасць да жончынай справы, навіна пра тое, што ў танчыках можна зарабляць, ствараючы і затым прадаючы добрыя акаунты, захапіла яго. Хіба ж гэта не зайздросная праца, сядзіш дома, гуляешся ў танчыкі, прадаеш акаунт за колькі сотняў даляраў. Але першае, на чым спатыкнуўся Андрэй, такіх ахвочых было многа, і мелі яны вопыт вайны куды большы. Таму даводзілася шмат грошай траціць на ўзбраенне, боепрыпасы, якія расходаваліся вельмі хутка і не давалі чаканай аддачы. Статус акаунта павышаўся больш ад перамог, а не ад набытага за грошы. Гуляў Сергей ад вечара і да амаль раніцы адсыпаўся днём.
На тое, што ў яго ёсць не проста жонка, якая гатуе есці, прыбірае і мые, але і жанчына па-маладому прагная да ласкі, ён забываўся на тыдні 2-3. Неяк цярпенне Людмілы закончылася, адважылася, зайшоўшы сярод ночы ў пакой, дзе ваяваў Андрэй без анічога на сабе, адарвала ягоную руку ад клавіятуры ды прыклала да свайго паху. Ты адчуваеш, якая зараз там вайна? Зноў хочаш, каб я сама з сабой ваявала? Мілы, 3 тыдні я без сексу, а мне 25, і я мужняя жонка, у мяне ложак двуспальны. А ну, хадзем. І пацягнула Андрэя за шкірку. І тут ён успыхнуў, падхапіўся і крычаў. Людміла не можа зразумець важнасці таго, чым ён займаецца. Ягоны занятак у адзін дзень зможа прынесці ім 1000, ты падумай, $1000. Варта ж пацярпець, ахвяраваць. У пакоі гарэла святло, голая жонка стаяла перад ім, раптоўна збянтэжаная і прыгнечаная. Яна ведала пра свае караткаватыя і залішне поўныя ад каленяў ногі і шырокія сцёгны. Саромілася іх нават перад мужам, таму прыхоўвала заўсёды іх спадніцамі і сукенкамі, а перад Андрэем цалкам агалялася без сарамлівасці, адно лежачы ў ложку. Яна спадзявалася на інтымную гульню, жарты. Андрэй многа яшчэ казаў абразлівае і крыўднае, ды яна не чула. Першы раз асмелілася сама падысці да мужа і прама сказаць, як сумуе па ягоных ласках, і вось такі фінал. Пасля яна плакала ў падушку ў пакоі, а Андрэй працягнуў гульню, упэўнены, што выхаваў жонку, і заўтра яна яму дасць грошай не менш, чым ён папросіць. Зрэшты, так і здарылася. Але ў кватэры павісла маўчанне, затым адчужэнне, далей варожы нейтралітэт. Андрэй лічыў жонку дурнічкай, якая нікуды не дзенецца, варта яму свіснуць, і ён аднойчы свіснуў, папярэдзіў паблажліва, бы адорваў каралеўскай ласкай сваю служку. Каб Людміла яго чакала, ён хутка завершыць адну аперацыю, яму мроілася вялікая перамога. Але прайграў. Гарачая вада ў душы не здолела змыць прыкрасць чарговай паразы і пройгрышу буйной сумы. Людміла ляжала ў кароткай зваблівай сародцы на бялюткай прасціне, усміхалася спакусліва і ажно трошкі распусна. Яна гатовая была дараваць. Але ў Андрэя нічога не атрымалася, узбуджэння не наступіла. Ён псіхануў і тут жа абвінаваціў Людмілу ў яе няўменне распаляць мужчыну, бо ж ён эмацыйна спустошаны адказнай гульнёй, да яго трэба падыход. Кпліва дадаў, як яна не выклікае ніякага ўзрушэння сваёй далёкай ад дасканаласці постаццю, то магла б пастарацца неяк іначай. Людміла знешне не зрэагавала ніяк. Паднялася, без сарамлівасці ад свайго нізкага азадку і непрыгожых ног, выйшла на кухню. Праз 3 дні яна прынесла дадому кошку, рудую з чорным, з белымі лапкамі, і сказала, што гэта іх цяперашні новы жыхар у кватэры, завуць яе Грызлі. У кухні паставіла талерачкі з кормам, у туалеце латок, Андрэй толькі хмыкаў. Пасля таго, як разы 2 ён шпурнуў нагой кошку ў адсутнасць жонкі, тая хавалася недзе пад канапай, ажно пакуль не вярталася Людміла. Пакрысе Андрэй сам перастаў верыць у чароўную магчымасць разбагацець на сайце гульні, але спыніцца ўжо не мог. Ці не ўсе грошы, якія пакідала яму Людміла на прадукты, ён спускаў на гульню, пераконваючы Людмілу, што купляў, гатаваў і еў нейкія асаблівыя прысмакі. Ён пахудзеў, зрабіўся нервовым і раздражнёным. Андрэй ад пачатку бачыў сябе разумнейшым за Людмілу. Яе занятак для яго значыў усяго купіў-прадаў без аніякіх хітрасцей, маўляў, так і дурань зможа. Тым часам Людміла закончыла курсы пры цэнтры занятасці, з поспехам і ухваленнем мясцовых спецыялістаў ад улады абараніла новы бізнес-план па расшырэнні бізнесу і атрымала на тое бязвыплатную пазыку. Замест простага кіёска ў яе запланаваны сапраўдны магазін з продажам дэкаратыўных, хатніх і іншых кветак, спадарожных тавараў, аксесуараў і стварэннем 2 новых рабочых месцаў. Калі яна распачала сваю мадэрнізацыю, адзін з нанятых рабочых раптам праявіў асаблівы спрыт. Ён у адзін дзень паказаў сваё бачанне дэкору адной са сцен павільёна, і Людміла ўразілася.
Створаная ў адмысловай праграме выява выглядала самавіта і крэатыўна. Яна ўхваліла гэты малюнак, а рабочы Віталік выказаў ёй ідэю адзін куток кветкавага павільёна ўвасобіць у куточак нявесты з адначасовым прыёмам замоў вясельных букетаў. Канешне, з прыцягненнем дадатковага спецыяліста. Калі трэба, ягоная сястра праз сеціва даўно рыхтуе такія букеты і марыць аб пастаяннай працы. Людміла раздумвала над прапановай Віталіка і ў той дзень пільней прыгледзелася да яго. Драбнаваты на выгляд, каротка стрыжаны, трошкі каржакаваты, твар чысты, вочы глыбокія і сумнаватыя. Яна нечакана злавіла сябе на думцы аб тым, што ён надзейны, цвёрды. Вось неспадзявана абаперціся на Віталіка, дык ён не схібіць, не адскочыць у бок, утрымае. Да свайго сораму яна падумала пра тое, якім будзе Віталік у ложку, і не змагла адпрэчыць уяўлення пра яго як пра моцнага і адначасова пяшчотнага каханка. Але ж яна замужняя жанчына. Тым не менш, Людміла, як гаспадыня, мела права на простае пытанне. Чаму яму, Віталіку, так цікавы гэты аб'ект? На гэтае пытанне хлопец устаў, якраз прысеў на калені і свідраваў нешта ў падлозе. Хаваючы няёмкасць, адказаў. Па-першае, ён любіць кветкі, як яго маці, як яго сястра. Па-другое, ён дызайнер з вышэйшай адукацыяй і яму баліць ад сузірання яўнай халтуры. А па-трэцяе, яму падабаецца Людміла як чалавек і падабаецца як жанчына. Мажліва, думкі пра Віталіка, мажліва, фанаберыстасць мужа, які зноў сядзеў са сваімі танчыкамі, а на кухні грувасціўся ў ракавіне брудны посуд, штурхнулі Людмілу да нечаканага дзеяння. Пакуль Андрэй прымаў душ, а рабіў ён тое грунтоўна і доўга, яна прысела за камп'ютар. Прынамсі, ніякай віны яна не адчувала, гэта быў іхні агульны камп'ютар. Людміла пазней набыла сабе ноутбук для работы. І там яна зрабіла тое, што Андрэю б і ў галаву не прыйшло, бо ён быў перакананы ў яе няздатнасці да такіх думак і дзеянняў. Людміла паглядзела гісторыю браўзера, куды, на якія сайты заходзіў яе муж, і пабачыла цэлы спіс парнаграфіі. Калі Андрэй вызвалі ў ванны пакой, яна пайшла мыцца і, перасільваючы гідлівасць, глянула ягоную бялізну і спраўдзіла сваю здагадку. Ён мастурбіруе за камп'ютарам, праглядваючы парнаграфічныя ролікі, у той час, як у суседнім пакоі чакае ягонай мужчынскай любові жонка. Не, яна не збіралася літаральна назаўтра здраджваць мужу. Усё выйшла неяк само сабой. Віталік праз некалькі дзён прынёс новыя эскізы. Яны сядзелі побач, адчувалі цеплыню адно аднаго. Потым ён прапанаваў ёй паглядзець розныя варыянты ў яго дома на камп'ютары ў праграме, дзе імгненна можна ўсё мяняць, колеры, памеры. Яна згадзілася. На яе здзіўленне і адначасова заспакаенне ў намерах Віталіка іх сустрэла ягоная маці, якая падалася адразу ў нечым нават манернай, хоць гэта была ўсяго толькі яе інтэлігентнасць, ад якой Людміла даўно адвыкла. Ганна Мікалаіўна зрабіла чай са сваім пірагом, а Віталік сканфузіўся, зачырванеўся. Яны пілі чай, елі пірог і незаўважна для сябе пачалі абмяркоўваць будучы салон, спрачаліся, нават псіхавалі і сварыліся. Зазірнула маці Віталіка і паведаміла сыну: «Я паеду да дачкі, ты ўжо сам тут глядзі, каб госця не пакрыўдзілася», нібы між іншым. І ніхто з іх быццам не надаў гэтаму значэння. Але як толькі шчоўкнуў замок, яны раптоўна сцішыліся, нібыта спалохаліся цішы, якая апанавала кватэру, чакалі і пацягнуліся насустрач, як спражаныя да вады, без сарамлівасці і спеху, з надзеяй на жыватворнасць наступнай хвіліны і даверлівасцю ёй. Людміла не засталася на ноч, і Віталік пра тое не прасіў. Дзіўна, але гэты факт, Віталік не прасіў яе застацца, а цішком правёў ледзь не да дома, хаваючыся ў ценю, усхваляваў яе больш, чым сапраўдны выбух жарсці гадзіну таму на канапе ў ягоным пакоі, дзе ў сутонні свяціліся зялёным стрэлкі гадзінніка.
І Людміла спалохалася тады сваёй думкі, якая мільганула няўзнак: гэты гадзіннік абавязкова выкінем. Яна прыйшла, разулася, распранулася. Андрэй не выйшаў з пакоя, дзе яна чула, працягвалася вайна. Яна накіравалася спаць адразу, не хацелася ні есці, ні піць, а ў душ яна не заходзіла знарок, каб захаваць пах забароненай любові. І з асаблівай цеплынёй успрымала ціхамірнае мурлыканне кошкі-грызлі ля сябе. Раніцай Людміла сказала Андрэю будзённа, яна вырашыла падаваць на развод. Ён насмешліва гмыкнуў, куды яна ад яго падзенецца, такая нягеглая, хай дзячыць, што ўзяў. Але Людміла напісала і аднесла заяву, ён атрымаў па пошце паведамленне аб даце слухання справы. Тады Андрэй запанікаваў. У нейкі дзень Людміла заўважыла, што хлеб счарсцвеў, скіс суп на пліце. Яна пацікавілася з усмешкай, вырашыў памерці ад голаду, і усмешка яе вывела Андрэя са стану пакрыўджанага і незразуметага. Ён запатрабаваў усё пароўну. Яна усміхнулася адно горка, прынесла з кухні відэльцы і лыжкі, рассыпала па падлозе і падзяліла ўсё на 2 часткі. Забірай і вымятайся. Прыціснула да грудзей кошку і пайшла ў спальны пакой. Апошняе напружыла Андрэя не на жарт. Яму, як і было куды ісці, дык адно да маці ў старую хату ў вёску непадалёк райцэнтра. Да дня разводу, а што іх развядуць, Людміла не сумнявалася. Яна ведала чароўную формулу. Варта толькі сказаць суддзям «няма кахання», прайшло, і ніхто не зможа супрацьстаяць гэтай фразе. Заставалася 2 тыдні. Ён запатрабаваў, каб жонка аддала яму палову бізнесу, ды тут Людміла ўпершыню за гэтыя гады праявіла поўную непавагу да мужа і скруціла ля ягонага носа вялізную дулю. Яна выходзіла замуж, маючы бізнес. Жыла з ім, грошы ўкладвала ў справу і амаль столькі ж у кватэру, мэблю, адзенне і ягоную гульню. Гэта можна праверыць у самой гульні. Не такая яна дурында, каб не пабачыць. А ўкладзеная зараз у бізнес грошай пазыкі. Людміла не стала дабіваць гэтага цяпер нікчэмнага, які выклікаў адно шкадобу мужчыну, сваімі думкамі ў голас наконт яго мужчынскіх здольнасцей. Апранулася, папярэдзіла, начаваць дома не будзе. І пазваніла Віталіку. Той прыехаў па яе усхваляваны, смешны ў сваёй хлапечай разгубленасці ў першыя хвіліны. Яны не засталіся яшчэ адны, маці яго была дома ў сваім пакоі, а Віталік выдыхнуў, як прадаваў сваю душу. «Людачка, ідзі да мяне жыць. Абяцаю, усё, што змагу і не змагу, але зраблю, каб ты пра гэта ніколі не пашкадавала». Людміла не паспела адказаць, пазваніў Андрэй. Ён ачомаўся і здзекліва паведаміў, ён таксама не дурны, пры падзеле маёмасці суд не будзе ўважаць на тое, дзе чые грошы, бо ўсё нажытае ў шлюбе аднолькава належыць абаім. Яна спытала здушана, колькі ён хоча. Андрэй на момант разгубіўся, не чакаў такой лёгкай згоды. Сказаў, памарудзіўшы, палову ад кошту ўсяго і не менш, і хай не спрабуе падмануць, ён нойме адваката. Яна адключыла тэлефон, сядзела разгубленая як ніколі, бо разумела рацыю пакуль яшчэ свайго мужа. Кватэра, падораная мне бацькамі, ён хоча атрымаць палову ад бізнесу, майго бізнесу. Ціха прызналася яна Віталіку. Той маўчаў, пасля крануўся яе твару пальцамі, прыўзняў за падбародак, каб зірнула яму ў вочы. «Прадай бізнес мне і аддай палову выручанага». Людміла глядзела яму прама ў зрэнкі, бачыла там свой сферычна скажоны твар, пацягнулася, пацалавала іх вочы мужчыны. «Канешне», — усміхнулася яна, — «бізнес мой, я маю на гэта права». За тыдзень яны аформілі здзелку, у натарыуса абое пачуваліся няёмка, ды той, навучаны вопытам, тактоўна не здзіўляўся нязначнасці да смешнага сумы. У той жа дзень Людміла прыехала дадому з паперамі, тыцнула Сергею пад нос дамову аб куплі-продажы бізнесу, кінула на кухонны стол некалькі пачак рублёў.
Твоя полова завтра до конца дня вызвалишь кватэру. Можешь забирать усё, что полічыш сваім. Не вызвалишь, приеду з міліцыяй і выкіну. Маю права. Вечарам наступнага дня кватэра была пустая. Андрей вывез мэблю. Людмила зайшла і спужалася. Яна адчула, што знікла штосьці вельмі значнае для яе. Не змешвальнікі вады з ваннага пакоя і кухні, не сталы і шафы, не канапа і не лыжкі. Не было нідзе яе кошкі, грызлі. Усю мэблю Андрей мо бы не стаў вывозіць, калі б не адразу злавіў кошку. Але яна уцякала, нырцавала то пад канапу, то пад ложак. І грузчыкі, два алкашы з суседняга дома, былі рады ацягнуць усё, бо ведалі, болей пацягнуць, болей ім нальюць. Кошка з-пад канапы кідалася пад ложак, Андрей загадваў цягнуць і яго вонкі, згробшы бялізну на заляпаную бруднымі слядамі ног падлогу. Кошку Андрей злавіў на кухні між халадзільнікам і сцяной, як выносілі ўжо сам халадзільнік. Схапіў яе, кошка, мабыць, адчула нешта смяротнае для сябе, бо выгнулася неверагодна і запусціла свае кіпцюры Андрею ў руку. Ён сцярпеў, укінуў яе ў палатняную торбу, закруціў. На выездзе з горада папрасіў кіроўцу прыпыніцца, тут якраз была тэрыторыя бальніцы. Забіць жывое Андрей не змог бы, таму шпурнуў торбу з кошкай у кусты ля дарогі. Тут бальніца, тут хворыя, да якіх прыходзяць і прыносяць прысмакі, не здохне. Ды і навошта яе забіваць? Галоўнае, у той сучкі цяпер няма кошкі. Фрагмент 47. Ларыса Стральчак, тэрапеўт, Мікалай Вашчыла, галоўны доктар бальніцы. Скаванасць, часам штучную весялосць і занадтую гуллівасць Ларысы ў першыя ночы ў ягонай кватэры Мікалай Вашчыла тлумачыў проста, трохі саромеецца, не прывыкла. Як і дамовіліся, пасля таго, калі Ларыса сказала аб сваёй цяжарнасці, на наступны дзень яны пайшлі і падалі заяву. У ЗАГСе папрасілі аб самым хуткім часе рэгістрацыі, абавязкова неўрачыстай. Галоўурач ёсць галоўурач, ім пайшлі насустрач, праз тыдзень заяву яны напісалі заднім чыслом, яны прыйшлі ўдвух. Не згаворваліся раней, але выявілася, абое апранутыя святочна, і рэгістратарка, загадчыца ЗАГСа, мякка ўпікнула. Ну такія прыгожыя, такія мілыя, увесь раён сочыць за іх адносінамі і чакае, сапраўды ж чакае, калі галоўны ўрач, паважаны чалавек і не менш паважаная маладая доктарка-тэрапеўт стануць сям'ёй, а яны хаваюцца, не хочуць урачыстасцей. І атрымалася ў яе непасрэдна і шчыра, хвалююча і насамрэч урачыста правесці рэгістрацыю шлюбу. Потым яны сядзелі ўдвох у новай кавярні, іх пачалі віншаваць. Падыходзілі да століка, спачатку прыхоўваючыся, знаёмыя і не вельмі знаёмыя, з'явіліся кветкі, а далей ужо і ды-джэй вечара выдаваў адну за другой кампазіцыі ў знак віншавання нашым маладым ад. Іх столік хутка апынуўся цэнтральным, увесь у кветках, і выйшла сапраўднае вяселле, і іх маладых трымалі ў крузе танцаў, крычалі горка і неслі шампанскае, ішлі з бакаламі да іх стала. У першыя тыдні сумеснага жыцця нацягнутасць Ларысы ў паводзінах, якая раз-пораз прарывалася вонкі вінаватай усмешкай ці занадта стрыманай позай сядзення, ляжання, не праходзіла, абы ўзрастала. Мікалай Вашчыла спісваў усё на капрызлівы стан цяжарнай жанчыны. Ён не надаваў гэтаму надта ўвагі, не паказваў ніяк, што і яго часам напружвае настрой Ларысы. Нават не ўпікнуў і словам ці позіркам, калі яна папрасілася начаваць не ў спальным пакоі, а на канапе ў другім. Ён бы і надалей заставаўся упэўненым у тым, што Ларысе добра ў ягонай кватэры, каб аднойчы яна, стоячы ля акна на кухні, не ўздыхнула, прамовіла: «Тут столькі твайго былога жыцця». Мікалай няўцямна зірнуў на падаконне і раптоўна яго ажно скаланула. Там стаялі кветкі, якія заводзіла Лідія, якія ён паліваў спраўда, пакуль жыў адзін, якія цяпер палівае Ларыса. Лідія ў мінулым ягоным жыцці купляла гаршчэчкі і вазоны.
Мікалай сеў на табуретку з невыказнай пяшчотай, гледзячы на маладую цяжарную жонку, адначасова думаючы аб асабістай чэрствасці і тугадумстве. Яна цярпела гэтулькі часу, яна ні словам не абмовілася аб сваім бачанні ў кватэры дагэтуль ягонай першай жонкі. Для яе Лідія заставалася ў кватэры, у мэблі, якую яна выбірала, у вялізным ложку ў спальні, у фатэлях і часопісным століку, у шпалерах на сценах, у невялікіх дыванках ля дзвярэй. Ларыса тактоўна маўчала ад першага свайго з'яўлення тут. Магчыма, яна думала, што Мікалаю да гэтага часу цяжка развітацца з мінулым, не хацела кранаць балючае, як мроілася ёй. Божа, які ж ён дурны! Няўжо складана было здагадацца, невыносна жанчыне быць з табой на тым самым ложку, на якім ты, хай 3 гады таму, хоць 10, але ж займаўся каханнем з іншай жанчынай. Мікалай устаў, пяшчотна абняў Ларысу за плечы, пацалаваў у шыю. Яна любіла гэты пацалунак, для іх абаіх ён нейкім чынам страціў сваю сексуальнасць, а стаўся выказваннем ціхай замілаванасці з аднаго боку і даверу з другога. Усё будзе добра. Назаўтра ж ён наняў машыну, грузчыкаў, збег сам са свайго рабочага месца, я па справах. Праз 2 гадзіны працы ў кватэры засталіся літаральна толькі сцены, нават кухонную мэблю ён выкінуў. Бо ўсё тут куплялася і ставілася толькі па жаданні і густах Лідіі. Заехаў у мэблевы магазин, выбраў вялізны матрац, часова яны будуць спаць на ім. Да заканчэння змены Ларысы паспеў абадраць шпалеры ў спальным пакоі. Ён стаў пусты, вялізны, шэры, але іншы, і гэта было галоўным. Ён прызнаўся па дарозе Ларысе: «Ты не здзіўляйся толькі, калі ласка, і прабач, толькі цяпер надумаўся тугадум гэтакі. Карацей, я падумаў, патрэбна зрабіць рамонт у кватэры і мэблю змяніць цалкам». «У цябе праз месяц адпачынак», — усміхнулася Ларыса. «Паспеем да адпачынку, бо ён для цябе», — запярэчыў Мікалай. «Ужо ўсё пачалося, мэблі няма, спаць будзем на падлозе. Я матрац купіў вялікі, мяккі». У спальным пакоі з абадранымі сценамі, дзе на вымытай падлозе ляжаў вялікі белы матрац, Ларыса застыла, затым павольна паварочвалася, нібы на шэрай тынкоўцы сцен пабачыла неймаверна прыгожыя фрэскі, вочы яе блішчалі вільготна. Яна апусцілася на калені на матрац, затым лягла, пацягнулася, выцягнулася асцярожна. «Сёння мне хочацца кахаць цябе тут, пяшчотна-пяшчотна, я буду шчаслівая, як ніколі не была». Назаўтра яны выбралі камплект мэблі ў спальны пакой і шпалеры. Праз 3 дні, ужо лежачы ў новым ложку, чытаючы, Мікалай Вашчыла пабачыў, як з ваннага пакоя, аголеная, яго Ларыса заходзіла ў спальны пакой гаспадыняй. Ягонае сэрца поўнілася ласкавасцю і ціхім шчасцем, і хацелася некаму нябачнаму выказаць сваю ўдзячнасць за падказку. Новае павінна пачынацца на новым падмурку, на новым месцы з чыстага ліста. У старыя мяхі не наліваюць маладое віно. Так было ў Бібліі, здаецца. Ён чакаў Ларысу ў кабінеце, каб выйсці разам, але яна патэлефанавала і сказала пасядзіць унізе на лаўцы, падыхае. Зноў днём быў дождж, на лужку перад бальніцай свежым пахла трава і абмытае лісце каштанаў. Яна была без настрою, і Мікалай без цяжкасці здагадаўся пра гэта. Больш за тое, ён зразумеў па маўчанні Ларысы, па яе кроках, што справа не ў яе самаадчуванні, нешта іншае. Яна не стала чакаць яго пытанняў, разумела, варта самой казаць, пакуль надта не ўстрывожыла мужа. «Ты ведаеш, Любы, сёння расказалі, якая бяда здарылася з дзецьмі суддзі. Але ўжо іншыя казалі, да суддзі падыходзіў перад гэтым той мужчына, бацька салдата, які зараз ляжыць з энцэфалітам. І яшчэ казалі, ён дакладна прыязджаў на дачу да ваенкама у той самы дзень». Мікалай гэтаксама чуў пра здарэнні, бо бальніца — найпершае інфармацыйнае агенцтва. Тут сустракаюцца людзі з усяго раёна, заўсёды знойдзецца той, хто ведае больш за іншых.
Тут жа ў бальніцы фарміруюцца і свае чуткі, устойлівыя і пераканаўчыя. І апроч іншага ён пачытаў у сеціве пра гісторыю Віктара. «Я ведаю», – ціха адгукнуўся, няспешна выязджаючы на дарогу. «Ведаю», ён прыходзіў да ўсіх трох. Ларыса пільна ўглядвалася ў яго твар, чакала, верагодна, яшчэ нейкіх слоў, не дачакалася і сказала сама: «Нам трэба ісці да яго. Я не хачу, я баюся, я вельмі баюся, каб ён не прыйшоў да нас». Мікалай загаварыў спакойна, як быццам хвораму казаў перад складанай аперацыяй: «Ларыса, мілая, гэта супадзенні. Пачакай, я табе раскажу пра адно. Уяві, бабуля захварэла, і яе кошку ўзяла да сябе дачка, а самой тэрмін ехаць у адпачынак яна ўгаварыла прыгледзець за кошкай суседку, у суседкі малое дзіця. Ёсць камп'ютар, стол для яго, дзе ёсць шуфляткі. У нейкі вечар у кватэры з'яўляецца малая котка, якая забіваецца за канапу. Мужчына садзіцца за камп'ютар, працуе, адкрывае шуфлятку. У гэты час жонка заве яго вячэраць. Яны вячэраюць, котка з-пад канапы кратком хаваецца ў шуфлятку. Жонка пасля бачыць шуфлятку адкрытай, засоўвае яе, усе кладуцца. Раніцай не знаходзяць коткі, шукаць няма калі, на работу час. Зноў вечар, муж за камп'ютарам, жонка прыносіць яму гарачы чай, дачушка нясе талерачку з блінцамі. Муж у гэты момант нахіляецца і высоўвае шуфлятку. Адкуль кіпцюрастай куляй вылятае котка на жанчыну. Кубак з гарачым чаем на дзяўчынку, апёкі галавы і твару другой ступені. Хто вінаваты, мы не разбіраліся тады, лячылі. «Не супакойвай мяне», – папрасіла Ларыса. «Давай сходзім да яго, сходзім самі». Мікалай маўчаў, ён не мог задаць пытанне, навошта ісці, бо ведаў, навошта. «Ларыса, не бяры адна ўсю віну на сябе». Знайшоў ён патрэбныя, як падавалася яму, словы. «Ты магла пры ўсіх маніпуляцыях не пацвердзіць, нават не западозрыць пачатак хваробы. Другое, я звязваўся раней з абласной бальніцай, мы выйшлі на Мінск, запрасілі прафесара, там прайшоў кансіліум. Новая тэрапія дала вынік, стан з цяжкага кваліфікуецца як стабільны з паляпшэннем. Штодзень мне расказваюць пра яго стан, павер, лепшага кантролю і лепшага лячэння, чым ёсць цяпер, ва ўмовах нашай краіны сыну гэтага Віктара ніхто не забяспечыць. Я зрабіў усё, што мог». Гэта было праўдай, але іншую праўду Мікалай Вашчыла хаваў ад маладой жонкі і ад самога сябе. Як сам уздрыгвае кожны раз, калі нехта не з медработнікаў заходзіць у прыёмную. Цвіком у ягонай галаве сядзела думка, менавіта ён папрасіў начальніка міліцыі, каб Віктара Анішчука не аштрафавалі, а пасадзілі на суткі. Суддзя выканаў просьбу, і суддзя пацярпеў. Не сам, дзеці, што яшчэ страшней. Мікалай Вашчыла глянуў на Ларысу, яна глядзела невідушча перад сабой. «Мы пойдзем, Ларыса», – ціха адказаў ён. «Я даведаюся яго адрас, тэлефон, пазваню яму, і заўтра бы пасля работы сходзім да яго. Усё будзе добра». «Я баюся, Любы, я так баюся, так баюся». Ларыса ўздрыгвала ад нечаканага для яе самой плачу. Фрагмент 48. Віктар, іншыя і кошка. Кошка, схопленая і засунутая ў торбу, а пасля выкінутая ў прыдарожныя кусты, абгадзілася ад перажытага стрэсу і болю пры падзенні. У дзікай паніцы яна круцілася ў пастцы торбы, урэшце рэшт задам знайшла выхад і кінулася бегчы, ашаломленая ўбачаным, пачутым і унюханым. Для кошкі то быў неверагодны і чужы свет. Яна, 7 месяцаў пражыўшы ў кватэры, не ведала нічога з таго, у чым апынулася. Халодная трава пад лапамі, востры пах зямлі, адкрытая такая страшэнная прастора над ёй і вакол яе. Яна ляцела стрымгалоў, не арыентуючыся, не разбіраючы дарогі, убілася ў гушчар дэкаратыўных кустоў. Там было зацішна, над галавой закрыта, з усіх бакоў лістота, быццам і неварожая.
Жывёліна трэслася ад страху, пакрысе адыходзячы. Недзе блізка за гэтымі кустамі гучна цокалі абцасікі, тэпалі падэшвы, праходзілі людзі. Котка чуйна прыслухвалася, інтуітыўна суаднёсшы галлё і лісце над сваёй галавой са сваёй бяспекай. Як іх ніхто не кранаецца, яна ў адноснай бяспецы. Прама перад коткай рассцілаўся лужок, далей унізе па чорнай дарозе праносіліся зрэдчас аўтамабілі. Кошка ўздрыгвала на пачатку ад іх, пакрысе мусіла прывыкнуць, яны не набліжаліся. Надыходзіла ноч, аднекуль пацягнула халоднай сырасцю. Кошка звярнулася ў клубок, сілы пакідалі яе, ад перажытага яна адчувала неміласэрную стому. Ноч хоць і не была халоднай, ды яна, прывыклая да цёплай кватэры і ложка, дзе спіць ласкавая гаспадыня, зараз калацілася ўсім сваім невялікім цельцам. Ранішняя прыкрасць, аўтамабіль не завёўся, непрыемна ўсхвалявала Мікалая Вашчылу, галоўнага доктара бальніцы, не давала сканцэнтравацца на рабоце, засяродзіцца на будзённых пытаннях, якія хай і былі будзённымі, патрабавалі ўдумлівасці. І раней пры павароце ключа раптам выскоквала папярэджанне аб памылцы. Адкуль яна бралася ў гэтым электронным начынні новага аўтамабіля, Мікалай Вашчыла не ведаў, ды і на станцыі тэхнічнага абслугоўвання разводзілі рукамі. Глядзець трэба тады, калі памылка выскоквае пры падключаным блоку тэсціравання і не прападае. Было прападала, 3-4 разы павярнуць ключ, пачакаць, і аўтамабіль ездзіць цэлы дзень, бы самы спраўды, ды ты адчуваеш, што выбрык электронікі можа здарыцца ў любое імгненне і станеш бездапаможна на ўзбочыне. Гэтай раніцай не хапіла 10 хвілін чакання і перыядычнага павароту ключа, памылка не знікла. Урэшце, мой да лепшага, зараз трэба адцягнуць аўто на СТА. Ён пайшоў на работу пешкі, па Ларысу, якая прыходзіла ў паліклініку на 9 раніцы, папрасіў пад'ехаць свайго намесніка. Ларыса гэтаксама нечага разнервавалася ранішняй непрыемнасцю. Яны збіраліся пасля работы пад'ехаць да Віктара Анішчука. Спачатку пазваніць і адразу потым пад'ехаць. Мікалай Вашчыла супакоіў жонку, на СТА выявіць сучаснымі прыборамі праблему з аўтамабілем за лічаныя хвіліны. Ён разграбецца з цякучкай і зоймецца. Не атрымалася, выклікалі ў райвыканкам. Пытанне тычылася ФАПа ў адной аддаленай вёсцы. Зачыняць яго было нельга, а будынак стары, вялікі, халодны, з ацяпленнем праблемы. Свае праблемы і ў паштавікоў, у іх будынак пошты цагляны, ацяпленне 2 групкамі. А мясцовая школа, некалі пабудаваная на 1000 вучняў, мае на сёння іх менш за 200. І вось прапанова па аптымізацыі, частку першага паверха школы перадаць пад пошту, ФАП, бібліятэку і аддзяленне банка. Камісійна далучыўся начальнік вузла паштовай сувязі, спецыяліст з культуры, намеснік дырэктара банкаўскага філіяла выехалі на месца. Мікалай Вашчыла выказаўся пра тое, што першым выбіраць яму. Усё ж для работы медыкаў месца, сюды людзі з хваробамі ісці будуць, то каб і зручна, цёпла і светла было. Урэшце хвалявацца не было з-за чаго. Прасторы хапала, усю палову першага паверха дырэктар школы гатовы аддаць, адно каб дапамаглі з ацяпленнем гмаху школы. У школьнай сталоўцы ж і абедалі, спяшацца ў райцэнтры ніхто не збіраўся, то па дарозе назад у ляску прыпыніліся. Справа для ўсіх была новая ды агульная, няблага пачынаць яе з сяброўскай шчырасцю. Ларыса ў момант адчула пах спіртнога, запытальна ўскінула бровы. Мікалай коротка патлумачыў, дзе сёння давялося пабываць. «От завялася б твая машына, дык бы і лепш было», – буркнула Ларыса. Яе надта раздражняў цяпер пах алкаголю. Потым асцярожна спытала, прытуліўшыся да пляча: «Ты даведаўся пра гэтага мужчыну?» «Так, мілая», – кіўнуў Мікалай Вашчыла, прамаўчаўшы аб тым, што адрас і тэлефон Віктара Анішчука ён даведаўся адразу ж, як той быў у ягонай прыёмнай. «Мы пойдзем да яго, ён далёка жыве?» «Не, не вельмі», – адказаў Мікалай Вашчыла. Усё ўнутры яго працівілася тэлефанаванню, тым больш сустрэчы з гэтым мужчынам.
Так, ён вінаваты, але ж ён выправіў сітуацыю, наколькі можна. Калі яны прыйдуць сёння да Анішчука, яны прама прызнаюцца ў сваёй вінаватасці, а гэта значыць, ён панясе заяву ў пракуратуру. І няхай следчыя не знойдуць ні следу супрацьпраўнага ў дзеяннях Ларысы, бо ўсё з ёй і даўно абгаворана, і ў карце медыцынскай адпаведныя запісы папраўлены, ды само следства. То не толькі нервовасць для Ларысы, якую якраз неабходна берагчы ад негатыўных эмоцый, пляма на бальніцу і ягоную рэпутацыю. І чуткі папаўзуць па горадзе, хадзілі, дык вінаватыя. А чуткі валодаюць вялікай сілай, яны здольныя падпіхнуць слабага да супрацьстаяння, пакрыўджаны пачне шукаць праўду. Будуць паласкаць кожнага ўрача паасобку і ўсіх разам. І той, хто ўчора бег да ўрача з пакетикам, у якім каньяк і цукеркі, угодліва зазіраў у вочы і шчыра дзякаваў, заўтра пачне ахвотна плявацца ў сеціве, у якіх кантактіках, называючы хабарнікам і заклікаючы ў сведкі свой асабісты горкі вопыт. Наступіла золкае ранне, прыйшоў дзень, які прынёс цяпло, але не спакой для кошкі, а яшчэ большыя трывогі. Мноства незразумелых, таму страшных гукаў поўнілі прастору. Пакрысе да страху, які авалодаў жывёленкай і надаваў яе цельцу жыцця, дадаўся голад. Вылезці са схованкі кошка не магла, жах перад невядомым варожым светам трымаў яе на месцы. Дзень стаў хіліцца да вечара, з-за пякучага голаду і смагі нарэшце пачалі меншаць іншыя пачуцці. Кошка сузірала лужок, ён падаваўся быццам не такім і страшным. Нешта прашалясцела ў паветры, то на зямлю апусцілася чародка вераб'ёў. Інстынкт спрацаваў, кошка ўстрапянулася, напружылася, пачала перабіраць заднімі і пярэднімі лапамі. Пракавечнае пачуццё драпежніка абудзілася ў ёй і зараз авалодала мышцамі яе цельца і не ўсім, а часткай мозгу, бо страх па-ранейшаму прымушаў яе чуйна ўслухоўвацца ва ўсе гукі за спінай і над галавой. Тратуар падымаўся ад дарогі да бальніцы з невялікім ухілам. Віктар міжволі адзначыў гэта для сябе, не разумеючы, навошта яму гэты факт. Ён ішоў нетаропка, узіраючыся ў постаці людзей, якія выходзілі з дзвярэй паліклінікі. Міма прайшла маладая маці, адной рукой трымаючы каляску, другой маленькага хлопчыка года паўтара. Яны не спяшаліся, хлопчык прыпыніўся, зацікавіўшыся лужком ля тратуара. Там кучка вераб'ёў з стракатай коўдрачкай варушылася ў траве. Хлопчык таргануў сваю ручку з мамінай, яна адпусціла, і той ступіў колькі крокаў па лужку, заварожана гледзячы на птушачак. «Верабейчыкі там, Максік, верабейчыкі, птушачкі малыя», патлумачыла яму маці. Хлопчык дзівіўся на птушак, азіраўся і радасна усміхаўся матулі. Віктар адышоўся падалей, адчуўшы раптоўны востры боль. Антаніна гэтаксама называла сына ў маленстве не Максімкам, а Максікам. Ён заўважыў, як Мікалай Вашчыла выйшаў з дзвярэй паліклінікі, прытрымаў дзверы маладой жанчыне. Жанчына даверліва ўзялася за ягоную руку, і яны пайшлі па тратуары насустрач Віктару. І ён разам зразумеў, гэтая маладая жанчына з заўважным характэрна круглявым жыватом, тая самая доктар-тэрапеўт. Мілавідны дзявочы тварык. Зразумеў, чаму бараніў яе галоўурач, чаму так зазлаваўся, пачуўшы з вуснаў Віктара абразлівыя словы. Тратуар практычна апусцеў, адна гэтая пара, больш ніхто за імі ў гэтым напрамку не пайшоў. За спінай Віктара стаяла тая маладая маці, размаўляла па тэлефоне. Хлопчык пераступаў ножкамі па падстрыжаным лужку. Віктар засунуў левую руку ў кішэню пінжака. Спужаўся, там была добрая прыгаршча пяску, цяжкага, бы вогкага. Яны спыніліся за 3 крокі ад яго. Віктар моўчкі зазірнуў ім у вочы. Спачатку галоўурачу і ўбачыў там страх і нянавісць, такую халодную і пякучую, як жалезіна на вялікім марозе. Жудасць і жаль былі ў вачах жанчыны, якія расплюшчыліся шырока, ажно сталі пукатымі, і неспадзявана, як пасунуліся долу, доктарка стала апускацца на тратуар, бы ёй адмовілі ногі.
Мікалай Вашчыла спалохана зірнуў на жонку, падхапіў, імкнучыся ўтрымаць, але яна настойліва шмарганула сваю руку і стала на калені, прыгожымі каленямі з белай пяшчотнай скурай на чорны ў ямінках і вострых каменьчыках асфальт. «Даруйце мне, Богам прашу, дзеля будучага дзіця прашу, даруйце!» Здаўлена выгукнула жанчына да Віктара, гледзячы яму ў вочы, не міргаючы, а па шчоках яе пабеглі блішчастыя дарожкі слёз. «Я вінаватая, я не дагледзела». «Ларысачка, Ларыса, устань!» Апамятаўся ад неспадзяванкі Мікалай Вашчыла, падхапіў ззаду жонку пад пахі, прыўздымаючы, зіркаючы з нянавісцю на Віктара і па баках. Ля дзвярэй паліклінікі застылі некалькі чалавек. «Устань, ты ні ў чым не вінаватая! Няхай ідзе ў пракуратуру, няхай правяраюць кожны наш крок! Нашай віны няма ў ягоным горы!» Апошнія словы Мікалай Вашчыла крычаў ужо ў твар Віктару. Віктар сціснуў пясок у кішэні так моцна, быццам хацеў выціснуць з яго кроплі вады. «Ідзіце!» Ціха вымавіў ён, прайшоў праз іх далей да бальніцы. Стаў ценю дрэва. Яго разрывала надвое пачуццё, якое ён раней ніколі не зазнаваў. Хацелася спыніць іх, доктарку і Мікалая Вашчылу, сказаць доктарцы «прабачаю, не бойцеся, прабачаю», а яму, мужчыну, кінуць у твар усю гэтую цяжкую жменю пяску, каб пясок апаліў вочы, каб воспінамі пабраліся дагледжаныя лоб, шчокі, барада. Ды яны ж муж і жонка, яны адно. І нельга дараваць і адпомсціць адначасова. Віктар бачыў, як паволі яны спусціліся ўніз да дарогі. Мабыць, доктарка плакала, бо ішла, унурыўшы галаву, распора скраналася твару рукой, у якой была насоўка. Мужчына нешта выгаворваў ёй, падтрымліваючы пад локаць. Маладая маці трымала каляску, дзівілася ў тэлефон, хлопчык усё цікаваў за верабейкамі. На тратуары, акрамя іх, застаўся адно Віктар. Глухі крык амаль што вырваўся з ягоных грудзей, ён стрымаўся ў апошні момант. Выхапіў левую руку з кішэні, у якой быў сабраны ўвесь пясок, крутнуўся і шпурнуў жменю ў куст ля тратуара. Кошка, якая пільна сачыла за птушкамі, раптоўна ўскінулася ад рэзкага шоргату ў лісці над ёй і некалькіх пякучых удараў драбнюсенькімі каменьчыкамі ў спіну. Спалох выбухова падкінуў яе ўверх і далёка наперад, яна панеслася па лужку, кідаючыся ў паніцы ў розныя бакі. Верабейчыкі ўспырхнулі нечакана і шумна. Малы хлопчык ад неспадзеўкі шлёпнуўся на задак і гучна заплакаў. Ягоная маці спуджана кінулася да дзіцяці. Каляска вольна пакацілася з гары, няўхільна набіраючы хуткасць, быццам хацела дагнаць маладую доктарку і яе мужа, якія за гэты час перайшлі дарогу і ішлі тратуарам. Жанчына падскочыла да хлопчыка, пасля азірнулася, пабачыла сваю каляску, якая імчала ўніз, і пабегла за ёй. Кіроўца светлага колеру пяску аўтамабіля заўважыў перад сабой каляску за некалькі метраў і жанчыну, якая бегла за ёй. Ён адно зафіксаваў для сябе, што сустрэчных няма, і крутнуў руль улева. Тратуар выглядаў пустым, дзве постаці за дрэвамі ён заўважыў позна. Мікалай Вашчыла пачуў віск тармазоў, паспеў азірнуцца і прыкрыць сабой Ларысу, але іх збіла абаіх. Віктар глядзеў зверху, як у кіно асобнымі кадрамі пранікала ў мозг рэчаіснасць. Вось галоўны доктар падхопліваецца і, прыпадаючы на адну нагу, імкнецца да жанчыны, прыўздымае яе, а яна хапаецца за жывот, курчыцца. Вось ужо ляціць да іх машына хуткай, жанчыну кладуць на насілкі. Вось на пустым шэрым тратуары застаецца вялікая няроўная пляма такой неміласэрна чырвонай крыві. Фрагмент 49. Незнаёмы Віктар. Палова з тых, каго Віктар сустракаў у горадзе на тратуарах ці дарозе, імкнуліся перайсці вуліцу ці збочыць, абы не перасячыся з ім. Ён не здзіўляўся, не злаваўся, не пасміхаўся горка. Кожны мае права паступаць так, як лічыць патрэбным.
На тое чалавеку і воля, каб выбіраць, у яго таксама меўся выбар. Двойчы яму тэлефанаваў Зміцер, журналіст, з просьбамі ад нейкіх газет даць інтэрв'ю. Адмовіўся на адрэс, папрасіў, каб яго тэлефон не даваў нікому ўвогуле і забыўся на ягонае існаванне. За тыдзень Віктар аб'ездзіў блізкія да райцэнтра вёскі, адшукаў патрэбнае. Невялікі дамок, не зусім каб стары, не сярод вёскі, наводшыбе. Грошай з тых, якія ашчаджаліся некалі з Антанінай на будаўніцтва новага дома, цяпер якраз хапіла, каб набыць гэтую хатку, будматэрыялы і тэрмінова наняць брыгаду будаўнікоў, бо ўзважыў свае сілы, пачне рабіць рамонт у доме самастойна, усё можа зацягнуцца да зімы. У доме спланаваў і адгарадзіў 3 пакоі, асобныя для сына, для сябе. Нямала часу патраціў на падключэнне да электрычнасці, устаноўку газавага балона. Вырашыў справу з вялікім агародам. На яго па вясне яшчэ паклала вока суседка, гадоў 45 жанчына з непрыгожым грубым тварам, мужападобная. Дзіўна было чуць яе ціхі і спагадлівы голас, тым больш, калі яна пачала прасіць, каб Віктар дазволіў ёй дарасціць ураджай, бульба-буракі. А яна ўжо тады ўсё прыбярэ, заарэ і заплаціць Віктару з таго ўраджаю. Ён згадзіўся, канешне, прызнаўся нязмушана, што сам не ад зямлі, весці гаспадарку не ўмее, будзе вучыцца, пачынаць з градкі другой, то як на наступны год яна захоча садзіць зноў на гэтых 20 сотках бульбу ці што з гаротніны, няхай садзіць, ён і дапаможа, як па восені атрымае мяхоў пару бульбы. Яна аддзячыла вечарам 3-літровым слоікам густога малака, прынесла сама, зайшла ў хатку, і яе адразу стала многа ў пакойчыку, адгароджаным пад кухню. Такая яна была вольная і адначасова няўклюдная ў сваіх рухах. Апранутая ў шырокія чорныя джинсы, сінюю ў клеткі мультанавую сарочку, крысы якой ляжалі на шырокіх сцёгнах, а ў кішэнях, што размясціліся акуратна вялікіх, высока задзёртых, ці то цесным бюстгальтарам, ці то ад прыроды такіх грудях ляжаў пачак цыгарэт у адной і коробка запалак у другой. Віктар адчуваў сябе ніякавата, а суседка, «Заві мяне Валюхай, так усе завуць», доўга тапталася на месцы, бы не ведаючы, ці можна ёй ужо паварочвацца ды выходзіць. Перавёз з кватэры мэблю, хацеў зрабіць невялікі касметычны рамонт. Там-сям на сценах кватэры задраліся шпалеры, цёмны насычаны колерам кавалак сцяны паказваў, дзе стаяла камбінаваная шафа, але перадумаў. Размясціў аб'явы, адну аб здачы кватэру пад жыллё, другую, каб набыць інвалідны вазок. На першую адгукнуліся хутка і шмат, у абвесцы указаў кошт, цяпер прымаў патэнцыйных жыхароў, паказваў. За 3 дні ўсё было закончана, нават падпісаны дагавор. Вазок давялося купляць новы, бо з прапанаванага выбіраць не было чаго. Былы гаспадар хаткі ў невялікім садку, 2 старыя яблыні, 3 вішні і колькі сліў самасеек, раней зладаваў кшталту месца адпачынку, 2 лавы з нізенькім столікам, застаўся стары мангал і ржавы ў дзірках. Віктар не стаў пакуль тут нічога бурыць, адно падцягнуў лавы і столік да самай сцяны. На захадзе сонца літасціва асвятляла гэты бок, было зацішна і спакойна. Першыя часы ніяк не мог звыкнуцца з цішынёй, у вушах тоненька звінела. Паступова звыкся, заседжваўся тут з кубкам кавы надоўга. Без думак, проста гледзячы на захад сонца, прыхінуўшыся да нагрэтых бярвёнаў. З гэтага боку хата была не абшаляваная. Ён адвык ад тэлефанаванняў, пасля звальнення з канторы яго практычна ніхто не турбаваў. Як былі званкі, то па аб'явах апошнія. Таму здзівіўся незнаёмаму нумару, хоць падумалася, занадта позна ты звоніш, мілы чалавек, ахвочых жа хапае зняць жытло. «Вы Віктар Анішчук?» – пачуўся голас крыху напружаны. «Так», – адказаў Віктар, – «хто вы і па якой прычыне?» «Маё імя вам нічога не скажа. Я не адсюль, здалёк. Ваш нумар тэлефона даў мне карэспандэнт, Зміцер. Вы яму даруйце, я надта прасіў, вельмі трэба з вамі сустрэцца». «Па якім пытанні?»
насцярожыўся Віктор. Гэта не тэлефонная размова, прабачце, а пытанне тычыцца мяне больш, а не вас. Я зараз у вашым горадзе. Магу пад'ехаць туды, куды вы скажаце, вельмі прашу аб сустрэчы. Штосьці было ў голасе такое надрыўнае, што выдавала бяду. Віктар амаль уявіў твар незнаёмага мужчыны, яго самога, які ў самоце стаіць сярод доўгай вуліцы, чужы сярод людзей у чужым яму горадзе. Прыязджайце, як можаце, я не ў горадзе, 15 кіламетраў ад яго. І назваў вёску, вуліцу і дом, расказаў, у які бок з горада выязджаць. Ён прыехаў праз паўгадзіны, рослы і дужы, у памятай кашулі, мабыць, ад доўгага сядзення за рулём. З тых, якія падабаюцца жанчынам, адкрыты позірк, застылая маска абыякавасці на твары, сум у вачах. Калі ён сеў на лаве насупраць, Віктор мусіў прызнаць, што ў ім не было нічога штучнага, такі твары, вочы сапраўднае, а не паказное для маладых жанчын. Яму было ля 30 ці менш. Магчыма, думаў Віктор, варта прапанаваць гэтаму чалавеку чай ці каву, ды увогуле пакарміць, ён жа надта здарожаны. Я прачытаў вашу гісторыю. Пачаў мужчына, і Віктор адмовіўся ад сваёй думкі нешта прапаноўваць яму. Пачытаў пра тое, хто ў чым быў вінаваты і як пацярпеў. У сеціве ўсё доўга абмяркоўвалі, рознае казалі, гіпотэзы строілі, лаяліся між сабой. Не, вы не падумайце, я сабраўся ў вас не нейкія сакрэты выведваць. Не пра сакрэты, я думаю, у мяне свой план, калі будзе. Я хачу спытаць пра іншае. Чаму вы вырашылі, што я абавязаны гаварыць? Непрыязна адказаў Віктор. Мужчына прамаўчаў, спытаў дазволу, дастаў з пачка цыгарэту, прыкурыў. Потым загаварыў роўна, бы які дыктар расказваў пра надвор'е. То было паўгода таму, маю малодшую сястру, ёй споўнілася толькі 20, на пешаходным пераходзе на смерць збіў аўтамабіль. Яна з 2 сяброўкамі вярталася з кавярні. Кіроўца нават не паспрабаваў тармазіць, спыніўся метраў за 100 ад пераходу, затым падаў назад. Машынай кіравала жанчына, сяброўкі сястры ад пачатку казалі, што ад яе несла перагарам, яна хісталася. Там абмежаванне хуткасці 40 кіламетраў, аўто ляцела ў 2 разы хутчэй. Прыехала хуткая, міліцыя, нам паведамілі раніцай, сястра была ўжо ў моргу. У маці здарыўся інсульт. Яна да гэтага часу ў ложку. Мне расказалі тады ўсё. За рулём была жонка аднаго ўплывовага ў нашым горадзе чалавека. Раніцай ад яго пазванілі і прапанавалі мне суму, вялікія грошы. Ад мяне патрабавалася маўчаць, я не ўзяў грошы. Следства цягнулася 2 месяцы, то нейкія экспертызы дадатковыя, то следчыя мяняліся, адбыўся суд. У крыві сястры раптам выявілі вялікую дозу алкаголю, яе сяброўкі далі паказанні, нібыта яна літаральна скочыла пад колы. Жанчына-кіроўца ехала з дазволенай хуткасцю, зразу затармазіла. І, канешне, ніякага алкагольнага ап'янення. Я пытаўся на судзе пра тармазны след, пра запіс з камеры назірання, там побач аддзяленне банка павінны былі быць запісы. Суддзя не чуў маіх пытанняў, прысуд апраўдальны. Нейкі мужчына, пасля я даведаўся, брат той жанчыны, прыпыніў мяне на калідоры суда і сказаў: «Нікога з зямлі не паднімеш, а так мог бы хоць помнік паставіць добры». Я абскардзіў рашэнне суда, адвакат раіў не рабіць гэтага, маўляў, лішнія траты. Так і выйшла, у Вярхоўным судзе вырак пакінулі без змяненняў. Вось так. На якое пытанне вы хочаце пачуць адказ ад мяне? Віктор падняў галаву. Прабачце, пытанне, можа, нечаканае для вас. Мужчына зірнуў Віктару ў вочы з сумам і спагадай. Вы абралі для сябе іншы шлях, па якім у нас не ходзяць. Я не пытаюся пра акалічнасці, не падумайце, не выпытваю штосьці іншае. Скажыце, цяпер, калі для вас усё закончана, вы нешта адчуваеце?
Прабачце, патлумачу, маці кажа мне: сынок, пакінь, Бог ёсць, ён усё бачыць. У сеціве чытаю, помста дурное, яна спусташае чалавека. Ды і колькі фільмаў і іншага на гэтую тэму. А я жыць не змагу. Тая ездзіць, як некалі на сваім дарагушчым аўто, адкрыта пасміхаюцца з мяне людзі. Дурань, трэба было браць грошы. Вы не шкадуеце, што так у вас атрымалася? Пайшлі б яшчэ раз тым шляхам, якім аднойчы пачалі ісці. Калі б я пытаў вас парады, як мне быць, што б вы сказалі? Сонца кранулася сваім рэзка ачэрчаным чырвоным дыскам к краю зямлі. Недарэчная думка вілася ў галаве Віктара, замінала. Нехта нябачны там апускае распалены круг балгаркі, каб разрэзаць у спародзе гарызонт. Зараз, вось зараз кранецца, адтуль пырсне крывавым, а затым даляціць сюды вісклівы гук бязлітаснага рэзання. Маленькі чырвоны кружок раптам успыхнуў на шэрай дошцы лаўкі побач з Віктарам. Апусцілася багоўка, замёрла, папаўзла бордзенька, вільнула ў адзін бок, у другі. Віктар асцярожна паклаў перад ёй пальцы. Багоўка торкнулася ў іх, павярнула назад, але як пальцы зніклі, яна зноў рушыла наперад з адзінай ёй вядомай мэтай. Я пайшоў тым шляхам, якім у нас не ходзяць. Паўтарыў Віктар словы мужчыны. Я зразумеў у адзін момант, што ранейшага жыцця ўжо няма. Сёння я пачынаю жыццё наноў. Тут вось цалкам наноў. Раіць не буду, кожны сам вырашае для сябе, бо кожны з нас багоўка на крыжы, і ў кожнага свой крыж. Ці шкадую, шкадаванне трэба сённяшняму часу, а не мінуламу. Адно дакладна скажу, мы пачынаем, нам гэта дадзена, ды не нам заканчваць. Ніколі не нам, і таму нам не ведаць, якім будзе канец. Дыск сонца ўрэзаўся ў лінію гарызонту, а адтуль нічога не пырснула. Вакол было ціха, бязгучна, ажно мёртва. Здавалася, не толькі тут, а па ўсёй зямлі.